Так, усім прывітанне. Напішыце, ці добра мяне чуваць. Ці добра мяне бачна. Зараз сам яшчэ праверу картинку, таму што у мяне траблы ўзніклі з правадным інтэрнэтам. І мы сёння будзем стрыміць чыста з Wi-Fi. Спадзяюся, гэта не адаб'ецца моцна на якасці. Ці добра мяне бачна. Ну, нібыта ўсё больш-менш адэкватна. Будем спадзявацца, што спалучэнне застанецца стабільным. Вось голас у мяне сёння трошкі сеўшы, таму што я прыхварэў апошнімі дзенькамі, але пастараюся сёння нармальна адстрыміць. Проста калі вам будзе падавацца, што у мяне голас прасядае, то вам не падаецца гэта сапраўды так. Я буду хрыпець, сапець, а вы будзеце сядзець і цярпець. Усё паклясацца, як нам усім падабаецца. Так, я пакуль параскідваю спасылку яшчэ. Тут пачынаем стрым. Так. Мабыць, не трэба будзе сюда закинуть. Everyone. Начинаем стрим. Текс. Йоу, добрага стрыму, як дыплом. Дыплом добра, дыплом ёсць. Экзамен здаў добра. Здаў дыплом, так. Ну як здаў, я яго абараніў. Ён вымушаны быў падацца маёй абароне, яму пагражала сур'ёзная небяспека. Але я прыйшоўся акурат па месцы і задэфаў карацей малютку. Усё будзе добра. Таму вы зараз глядзіце фактычна ўжо на цалкам сабе дыплямаванага неўрабіёлага, прынамсі на ўзроўні бакаляўра. Текс. Дзе наш X? Так. Запостили на Иксе. Народ потихонечку, гляджу, збіраецца. Віншую. Дзякуй, дзякуй. Віншаванні, дарэчы, з донатамі таксама прымаюцца і вітаюцца. Текс. Чат сабе выведу. Ну і здаецца, можам пачынаць. Здаецца, можам пачынаць. Калі будуць нейкія памехі, зноў ж такі пішыце, таму што я сёння стрымлю без праваднога інтэрнэту, чыста на Wi-Fi, таму што правадны не працуе, на жаль. Вядуцца нейкія ремонтныя працы ебанутыя. Пачаць стрым варта хіба што сапраўды з таго, што я учора абараніў дыплом.
3 гады навучання ў польскім універсітэце яны скончыліся, ну прынамсі гэты этап навучання. Я планую ісці ў магістратуру, гэта яшчэ там 2 гады. Вось. І паралельна, вядома, я вас не пакіну, буду старацца весці канал па меры магчымасцяў. І гэтым летам у мяне досыць шмат вольнага часу з'явілася. І адпачыць трэба, у прынцыпе, ад усялякіх вучэбных і навуковых абавязкаў. Я буду больш стрыміць. Можаце чакаць больш стрымоў ад мяне. Вось у перыяд з ліпеня па верасень прыкладна. А далей там уже паглядзім, як пойдзе. То бок фактычна я зараз пераходжу ў рэжым фул стрымінгу і пагляджу, як гэта ў прынцыпе запрацуе. Ну, ва ўсіх аспектах, што датычна там гледачоў, донатаў і гэтак далей. Просто цікава будзе паэксперыментаваць. Таму што дагэтуль я стрыміў там раз на тыдзень спачатку, потым 2, выключна ў рамках хобі. А зараз я паспрабую перайсці на фул стрымінгавы такі рэжым і паглядзець на вашу рэакцыю. Кожны раз нязвыкла чуць пра бакалаўраў 3 гады. Ну так, праблема беларускага бакалаўрыяту заключаецца ў тым, што ты вымушаны 4 гады вывучаць прадметы, якія абсалютна ніякага дачынення не маюць не тое, што да тваёй канкрэтнай спецыяльнасці, твайго канкрэтнага кірунку, а наогул да нават смежных кірункаў. Вось у Беларусі я 3 гады хадзіў на фізру, дзе мы проста па лесе шлёндаліся. У Польшчы фізра, яна таксама абавязковая, але, па-першае, там можна абраць сабе канкрэтную секцыю. Я хадзіў, напрыклад, у басейн. Калі я вучыўся ў БДУ, у мяне такой магчымасці не было. Ну, там ёсць былі вельмі розныя, там хтосьці хадзіў у мацоўню, хтосьці на грэблю нават запісаўся. Яны проста павіслі, хуярылі і спявалі гэтыя камандныя нейкія песні грыбчарскія. А акрамя таго, гэтая фізра цягнулася толькі год. Астатнія 2 гады займалі іншыя важныя прадметы. Я ўжо не кажу пра адсутнасць прадметаў тыпу псіхалогія, сацыялогія, эканоміка, беларуская мова. У асобных выпадках там спатыкаюцца ў нас усе яшчэ ў Беларусе пары па ідэалогіі. Нічога падобнага, вядома, у польскіх універсітэтах. Ну, прынамсі, ва універсітэце, у якім я навучаўся, я не сустракаў. Адпаведна, больш часу на важнейшыя прадметы застаецца. 3 гады. Так, 3 гады. А ў Беларусі нядаўна, у прынцыпе, большасць спецыяльнасцяў трывала 5 год. Нават не 4, а цэлых 5. І да гэтай пары, ну, прынамсі, калі я яшчэ навучаўся на біяфаку БДУ, у нас адна, прынамсі, спецыяльнасць, біятэхналогія гэта была, яна трывала цэлыя 5 год. Колькі з гэтага часу сапраўды вылучалася на тое, каб пашырыць праграму, можаце самі здагадацца, асабліва хто вучыўся у беларускіх вышэйшых навучальных установах. Бухаць. Ды я не бухаю адзін. І на стрымах я таксама не бухаў ніколі. Максімум псіхаактыўных сродкаў, якія я магу сабе дазволіць падчас трансляцыі, гэта вось кака-кола або там кава. Ну, зараз няма сэнсу піць каву, таму што і так апошнія дзянькі былі як у пекле, гарачыня амаль пад 40 градусаў. Я піў кака-колу. І вось зараз п'ю кака-колу. Хаця вось акурат у гэты момант прыдалося б хутчэй нешта гараченькае, скажам, гарбата, таму што горло ў мяне трошкі пабальвае яшчэ. І па голасе гэта таксама чуваць. Гэта той самы момант, калі я павінен пачаць парадыраваць Гжэгожа Брауна, але просто так без замовы ад гледачоў я не хачу гэтым займацца, я хачу хутчэй перайсці да тэмы сённяшняга стрыму. Таксама фізра была і таксама можна было абраць, але вельмі абмежавана, плюс рэфераты па фізрэ. Мы рэфераты...
Блять, там трэба было нейкую одну такую хуйню напісаць, калі ў цябе былі необацносці. Караці, калі ты не прысутнічаў на занятках. І, па-мойму, мне один раз прыйшлося нешта такое даслаць. Але, ну, зноў ж такі, гэта гадавы курс. Не ведаю, куды тут яшчэ літару Х сунуць. Самі ўсоўваеце сабе. Хаця, ну, вядома, хацелася б, каб фізры ніякай не было, каб гэта было добраахвотна, то бок, напрыклад, каб давалі якія-небудзь зніжкі на паход у залу або ў басейн. Каб можна было запісацца ў якую-небудзь спартыўную секцыю бясплатна або, прынамсі, ільготна. А не проста ўсіх прымусова заганяць, марнаваць на гэта дохуя грошай. Мне здаецца, калі б гэта фізра была добраахвотная, то універсітэт проста нашмат менш грошай на гэта марнаваў бы. Белмова, памятаю, добра прыдалася знаёмствам з крутой выкладчыцай, якую пасля пасадзілі. Ну, белмова асобным курсам гэта крынж проста. Калі ты навучаешся ў беларускім, не беларускамоўным універсітэце, і адзіны прадмет, які выкладаецца па-беларуску, гэта беларуская мова. То бок, зноў ж такі, мы прыходзім да таго стэрэатыпу, да фармавання таго стэрэатыпу толькі ўжо ў цалкам дарослых людзей, якім у школе патлумачылі на працягу 11 год. Ім гэта перадавалі такі канкрэтны устойлівы стэрэатып, што беларуская мова па-беларуску можна размаўляць толькі пра беларускую мову і пра гісторыю Беларусі. На крайняк пра беларускую літаратуру. Вось, то бок, гэта, вось, як уявіць сабе, напрыклад, у польскім універсітэце пары па польскай мове. Ну, гэта ж проста несуразіца нейкая. А ў Беларусі гэта прадмет, на які глядзяць так сур'ёзна. Тыпу, вось у нас ёсць ангельская мова, дзе мы вывучаем ангельскамоўную тэрміналогію біялагічную, ну, у маім выпадку. І ёсць беларуская мова, дзе мы вывучаем яе таксама як замежную мову у рамках там тэрміналогіі, хаця нам нават тэрміналогію біялагічную ніякую не давалі, нам з нейкага хуя вырашылі распавесці пра гісторыю беларускай мовы, блядь, пра еўфрасінню полацкую, пра ебаныя статуты ВКЛ, всю гэтую парашу проста са школьнай праграмы. Абсалютна бессэнсоўная лухта. А вырашэннем гэтага пытання было проста ўвесці беларускую мову як мову навучання ва ўніверсітэце, як гэта зроблена ў польскіх навучальных установах. Сёння канфа будзе? Не, канфы не будзе. Спачатку будзе мазгінез, а потым відосы глядзець пойдзем. Маргінез пойдзе далей у навуку пасля ліцэнцыяту. Пляны такія ёсць, так. Пляны такія ёсць. Блядь, калі вам хочацца паглядзець на Олега Фрэна, зайдзіце на ягоны канал, паглядзіце ягоныя відосы яго самога, таму што я цудоўна разумею, што вам канфа патрэбная не для таго, каб мы з правым кутом 2 гадзіны проста ўрад распавядалі пра фільмы, якія мы нядаўна глядзелі. Вы хочаце, каб вам базы навалілі. У тым ліку пра біялогію пола, пра гендары, я разумею, вельмі хочацца, але калі вы прыходзіце выключна за такім контентам, то чаму б вам не перайсці проста па спасылках, якія пакідае для нас Олег вось на свае соцсеткі. Заходзіце туды і насалоджваецеся. Гэта нон-стоп фан. Я вас туды накіроўваю. А тут мой канал, і я тут галоўны персанаж. Далан, нікуды ты не пойдзеш, данос дойдзе раней, чым ты скончыш магу. Так, данос. Ну уж гэтыя даносы. Вось сапраўды, дарэчы, гэта проста ахуець, блядь, наколькі людзі тупыя проста. Тупыя, блядь, вось не тое, што каб дрэва, гэта, блядь, камень, нахуй. Просто, нахуй, Міха Сільгін, нейкі стендап-комік,
пра існаванне которага я даведаўся выключна калі мне пачалі дасылаць скриншоты з твиттеру, дзе ён сутыкаецца з рандомнымі ананімнымі аккаунтамі ў твиттары і пачынае з імі спрачацца, звяртаючыся да мяне па імені і прозвішчу. Просто, блядь, да рандомных людзей, нахуй. Я, калі што, пра Міхася Ільіна ніхуя не ведаў, не ведаю і ведаць не хачу. Гэта нейкі проста нормісны стендап-комік беларускі, які там робіць нейкія праграмы з Мірзалізадэ, якога мы таксама нядаўна глядзелі. Гэта ўсё, што я ведаю пра Міхася Ільіна, і даведаўся я ўсё гэта ўжо пасля таго, як ён пачаў на мяне высірацца ў інтэрнэце. Прытым ён, блядь, мяне ўзяў забаніў, і піша, блядь, у сваіх каментарях, што я з цыкунішка прыходжу да яго размаўляць з ім, спрачацца, срацца, блядь, праз фейкі. Прытым, што ён, блядь, мяне забаніў з нейкага хуя. Я таксама пра гэта даведаўся ўжо постфактум. Наколькі вялікую плошчу у ягонай галаве я займаю рэнт-фры. Вы разумееце гэта? Я проста існую. Тым часам Міхась Ільін, блядь, 50 паведамленняў у мой адрес пры гэтым, абсалютна нейкім рандомным твітарскім аккаунтам. Прычым гэта здараецца ўжо не ў першы раз. І ён вядзецца, блядь, кожны раз. І там дастаткова зайсці на гэтыя аккаунты, каб зразумець, што гэта не я. Там апошнім часам пісаў яму нейкі чалік, у якога ўся сценка апошнім часам забіта нейкімі навінамі пра футбол. Любы чалавек, які глядзіць, хаця б часткова мой контент, хаця б часамі заходзіць на мае стрымы, можа зрабіць выснову, што мне, блядь, похуй на футбол. У прынцыпе-то я нават хейтер футболу, можна сказаць. У што можна паверыць з большай верагоднасцю? У тое, што я настолькі вырашыў заканспіравацца, што пачаў, блядь, сачыць за навінамі футболу і пісаць адпаведны блог на гэтую тэму ў твітары. Ці у тое, што насамрэч, блядь, мне похуй на гэтых людзей, я даўно пра іх забыў, і адзіная прычына, па якой мне прыходзіцца іх узгадваць, гэта тое, што яны на мяне працягваюць высірацца. Уся гэтая тусоўка Еўрарадыё. У прыватнасці вось Міхась Ільін вылучыўся. Герой, блядь, геній. Геній нашага пакалення, герой проста. Чаму менавіта вакол Еўрарадыё уся гэтая братва тусуецца? Рабіце высновы самі. Мне абсалютна насраць. Я і дэкларатыўна неаднаразова заяўляў экспліцытна на сваіх каналах, што мне абсалютна похуй там, блядь, на Ціханоўскую, на ёбаное Еўрарадыё, у прынцыпе на апазіцыю як такую. Мой канал не пра гэта. Мой канал не пра вось гэтае вашае капашэнне ў дробязных нейкіх палітычных сёймінутных канфліктах. Мой канал, ён пра рэчы сур'ёзныя, вечныя, пра рэчы высокія. Нават калі перыядычна я апускаюся ўніз, каб павесяліцца, пазабаўляцца. Насамрэч, мой канал, ён выключна для людзей з высокім густам. А вось усю гэтую шушару, калі ласка, пакіньце па-за маім полем абшару. Проста пакіньце яе недзе вось там. Гэта ў тым ліку зварот да самой гэтай шушары. Ад'ебіцеся ад мяне. Я, блядь, вас забываю перыядычна. Вось ідзе, блядь, 2 месяцы, я пра вас ніхуя не памятаю, вы высіраецеся на мяне. Абсалютна беспадстаўна. Потым я зноў, блядь, пра вас забываю на 2 месяцы, вы зноў высіраецеся. Я не разумею, чаму на працягу так доўгага часу вы не можаце дастаць мяне са свайго роту. В прынцыпе, я разумею, што я умею раздражняць людзей, але нібыта я нават не намагаюся. Я проста існую, я проста вяду сваю інтэрнэт-дзейнасць, а нават не нападаю, блядь, ні на каго. І пры гэтым, блядь, там яшчэ каментары пішуць. Хто глядзеў мой відос, той разумее, што я, блядь, з аднаго боку стрымера на 60 праглядаў, з другога боку я, блядь, публічна абражаю людзей, траўлю іх, блядь, даводжу, не ведаю, там, да самазабойчых думкаў.
Як гэта ўжываецца ўсё ў адной канцэпцыі, я не разумею. І пры гэтым я сцыкунішка, і пры гэтым мяне, блядь, забанілі. Я запісаў відос на там 1700 праглядаў, гэта таму, што я такі сцыкунішка. Яны мяне забанілі і працягваюць на мяне высірацца пры тым, што я пра іх нават не ведаю, таму што яны, безумоўна, гігачэды самцы. Альфа-самцы вось такія, ну, чыста як вось з мемасаў. Вялікая сківіца. Збольшага, канешне, расійскамоўная сківіца, але мы на маім канале не дыскрымінуем людзей па прызнаку мовы звычайна. Ну, гэта такі невялічкі адступ. Я, у прынцыпе, хацеў пра іншае сёння паразмаўляць. Нахуя я пайшоў у гэтую сцезю. Было б цікава пра абарону паслухаць на нейрабіялогіі, калі яшчэ не было. А что ты хочешь конкретно послухать? Подставка под Олега. Мама твоя. Так, твой канал Правобаза. Так ты не футбольный фанат, пиздец, відписк, дизлайк. Ну, кто б мог подумать, что правда, что человек вот с таким ебальником и с таким складом тела, и он не футбольный фанат. Человек, який вивчає нейробіологію, які, не ведаю, абірае... Не хочу для сябе такі стэрэатып ствараць, што я сяджу дома пастаянна, але, ну, ўсё ж такі, так ці іначай, я паміж нейкай спартыўнай гульнёй на вуліцы і гульнёй у кампуктар са сваімі сябрамі па інтэрнэце абіраю другое. Хаця, з іншага боку, людзі, якія глядзяць футбол, яны... прыкладна так же і выглядаюць, блядь, яны ж не спартсмены ніхуя. Окей, гэта хуёвы аргумент. Трэба прыдумаць які-небудзь лепшы аргумент на карысць таго, што я не фанат футболу. Прыдумаць, калі ласка, для мяне вось у чаце. Я паспрабую скласці спіс і выслаць ва ўсе беларускія апазіцыйныя незалежныя СМІ. Хай яны надрукуюць, каб абараніць маё шчырае імя, мой гонар. Мазач, не налягай на вугляводы, шокі наеў. Мне можна. Стрэсавы быў перыяд апошнім часам. Для людзей з высокім густам, ну тады я пайшоў. Да ты-то, блядь, лепей не заікайся нават, сядзі маўчы. Прайшоў па квотах мужыцкіх і яшчэ выёбваецца. Так, ладненько, давайте тады будем паступова пераходзіць да асноўнай тэмы нашай сённяшняй размовы. Таму што мы павінны сёння паразмаўляць з вами пра пол і ягоную актуальнасць. Наколькі катэгорыя полу з'яўляецца актуальнай у біялогіі. Аргументы на карысць таго, що ти не фанат футболу, ну ти не скуф. Не, недостаткова. Трэба больш, трэба мацней. Не поверыць, не поверыць. Так. Толькі мне трэба адкрыць спачатку свае матэрыялы дапаможныя. А сёння мы з вами разбярэм тэзіс трансактывістаў і некаторых нават акадэмікаў, навукоўцаў, філёзафаў аб неактуальнасці катэгорыі полу менавіта ў кантэксце біялогіі. Пэўным натхненнем такім паслужыла мне для таго, каб запісаць на гэтую тэму асобную лекцыю, быў пост вядомага нам усім Валянціна Конана у ягоным інстаграм-аккаунце. Так, зараз мы сюды гэта захаваем, каб вам паказаць гэты пост. Выява. Так. Опа.
Ось, значыць, быў такі пост у інсце нашага Конана Ви, у якім ён распавядаў пра сексуальнасць, пра гендер, пра пол у тым ліку. Ну, наша сённяшняя дыскусія не будзе датычыць гендеру, не будзе датычыць пытанняў самаідэнтыфікацыі. Мы засярэдзім сваю ўвагу выключна на пытанні біялогіі, пытанні полу, тое, што па-ангельску называецца секс. Ось, і Трэш Смэш у сваім інстаграм-аккаунце піша наступнае. Спектр. Сучасная навука дае нам усё больш сведчанняў. Ні біялагічны пол, ні гендер, ні сексуальнасць не з'яўляюцца строга бінарнымі, толькі М ці Ж. Гэта спектры. Небінарныя і квір-персоны сваім існаваннем паказваюць, што гендерная экспрэсія і ўнутранае адчуванне чалавека нашмат багацейшыя за састарэлыя прыдуманыя грамадствам рамкі. Вось, і паколькі пост быў напісаны на беларускай мове, я вырашыў звярнуць на яго ўвагу, таму што так ці іначай беларускамоўны дыскурс, ён замкнуты сам у сабе, і вялікая колькасць людзей пачынае спажываць выключна беларускамоўны контент. Такім чынам, для іх асноўным аўтарытэтам у пытаннях там полу, гендеру, самаідэнтыфікацыі будуць вось такія людзі, як Трэш Смэш, таму што ён адзіны фактычна падымае гэтыя тэмы. І я, як чалавек, які таксама робіць контент па-беларуску, вырашыў на гэтыя тэйкі адрэагаваць. Ну, прынамсі, на частку з іх. А менавіта на тое, што ён напісаў і ўзгадаў тут пра біялагічны пол. Сучасная навука дае нам усё больш сведчанняў. Ні біялагічны пол, ні там наступнае не з'яўляюцца строга бінарнымі. Гэта спектры. З чаго вынікае, што пол Трэш Смэш у гэтым пасце таксама разглядае як спектр. І вось пытанне таго, ці з'яўляецца пол спектрам, будзе прысвечаная сённяшняя лекцыя. І лекцыю гэтую я уладкую такім чынам. Дарэчы, можаце задаваць свае пытанні па тэме з прыпіскай «Сабака Маргінез». Іншыя я буду чытаць ужо пасля. Ну, каб не збівацца з думкі. І як я збудаваў гэтую лекцыю, спачатку у першай палове я буду прадстаўляць вам аргументы за тое, што пол сапраўды з'яўляецца спектрам. То бок, гэта будуць аргументы людзей па тыпу Трэш Смэша, і не ўсе яны, дарэчы, будуць нават абмяжоўвацца чыста актывісцкімі тэйкамі, бо значная частка гэтай аргументацыі ўжо знайшла сабе месца ў акадэмічнай літаратуры і, магчыма, нават у падручніках. Таму першая палова лекцыі будзе прысвечаная абароне тэйку пра тое, што пол гэта спектр. А ў другой частцы я паспрабую раскрытыкаваць гэтыя аргументы. Итак, у жывёлаў пол вызначаецца па-рознаму. Бываюць жывёлы, у якіх пол вызначаецца яшчэ перад тым, як сустрэнуцца дзве гаметы і сфармуюць зыготу. Гэта так працуе, напрыклад, у калаваротак і некаторых іншых арганізмаў беспазваночных. Ёсць арганізмы, у якіх гэты самы пол вызначаецца ўжо пасля таго, як зліліся гаметы і стварылася зыгота. Напрыклад, у рэптыліяў, у которых тэмпература атачэння вызначае, ці з яйка вылупіцца самка ці самец. І гэта вось такі знешні ўплыў на тое, там я не памятаю канкрэтна, якая тэмпература, які пол вызначае, можаце пачытаць пра гэта падрабязней у інтэрнэце, сёння не пра гэта. Да нас, як для людзей, цікавей за ўсё, што у нас пол фармуецца менавіта ў момант сутыкнення двух гаметаў. І вызначаецца ён храмасамальна. Гэта ўсе яшчэ са школьнага курсу біялогіі ведаюць, што XX палавыя храмасомы азначаюць жанчыну,
а XY палавыя храмасомы азначаюць мужчыну. Чаму, у прынцыпе, гэтыя самыя храмасомы для нас так важныя? Уся справа палягае ў тым, што Y-храмасома, нашая мужчынская, яна змяшчае ў сабе такі ген. Называецца SRY ген, SRY, калі скарочана. Ген гэты адказвае за актывацыю генаў іншых, звязаных з развіццём мужчынскіх першасных і другасных палавых прызнакаў, праз тое, што ён проста адказвае за выпрацоўку мужчынскіх палавых гармонаў, андрагенаў, галоўным з которых з'яўляецца тэстастерон. І адпаведна, калі у арганізма у геноме палавыя храмасомы XY, тэстастерон будзе вырабляцца і арганізм будзе развівацца па мужчынскім тыпе. А у арганізмах, у которых няма Y-храмасомы, адпаведна, няма SRY гену, андрагены не вырабляюцца, і арганізм проста па дэфолце развіваецца як жаночы. Вось, напрыклад, чаму у мужчынаў ёсць саскі, пры тым, што мы не кормім сваімі ціцкамі нашых дзяцей, таму што усе чалавечыя арганізмы развіваюцца па дэфолце як жаночыя. І толькі потым ужо ўплыў гармонаў выклікае развіццё тых самых першасных, напрыклад, ганады, нашыя палавыя залозы, або другасных палавых прызнакаў, такіх як шырокія плечы, больш выражаная мускулатура, валахня на твары і гэтак далей. Але і тут пачынаецца аргументацыя трансактывістаў, назовем іх так у рамках нашай дыскусіі, трансбоку падыходу да гэтага пытання. Ёсць такая мутацыя, якая называецца анеуплаідія. Гэта мутацыя, калі адна з нашых храмасомаў падвойваецца у працэсе міёзу ці у нейкім далейшым этапе развіцця клеткі, так ці іначай атрымліваецца, што у нас пры зліцці двух гамэтаў у зыгоце будзе не дзве палавыя храмасомы, а, напрыклад, 3. Або можа наадварот быць толькі адна, таму што другая была страчаная, бо клеткі неправільна падзяліліся. І ў такім выпадку у нас узнікаюць досыць цікавыя выключэнні з гэтага правілу XXXY. Зараз я вам покажу. Я не паляніўся, зайшоў на Вікіпедыю, дзе вельмі выразна гэта ўсё прадстаўлена у выглядзе таблічкі. Вось, значыцца, у нас з вами, акрамя класычных варыянтаў XX і XY, якія вы бачыце тут вось у першым шэрагу трэці гэта XX, і ў другім слупку другі радок гэта XY. Гэта вось наша класычная жанчына і мужчына. А ўсе іншыя варыянты гэта тыя ці іншыя опцыі анеуплаідіі. І найбольш вядомыя з іх гэта выпадак, калі у жанчын прысутнічае толькі адна храмасома X, гэта называецца сіндром Шырышэўскага Тёрнера. Гэта канкрэтны сіндром, які характарызуецца рознымі фенатыпічнымі адрозненнямі ад класычнай жанчыны, тым не менш развіваецца такі арганізм хутчэй як жаночы. І падобны ён на жанчыну, таму што ўсё ж такі там так ці іначай першасныя і другасныя палавыя прызнакі развіваюцца. Другасныя, прынамсі другасныя. У выпадку, калі у нас у мужчынаў да XY дадаецца яшчэ адна храмасома X, у нас развіваецца сіндром Кляйнфельтера. Таксама гэта канкрэтна апісаная хвароба, можна сказаць, генетычны стан, генетычны сіндром, пры якім мужчыны маюць пэўнае адхіленне ў сваёй фізіялогіі, будове цела ад класычнага
такога, не ведаю, вобразу мужика, скажем гэта так, назовем. Адпаведна, у нас бываюць жанчыны з іксом, бываюць мужчыны з 2 іксамі, бываюць жанчыны, напрыклад, вось калі тут паглядзець далей на нашыя варыянты прысутнічаючыя, 3 іксы, гэта тое, што называецца суперсамка. Гэта таксама варыянт хромасамальны, які развіваецца як жанчына. І тут, у прынцыпе, вельмі зручна паказана, што вось першы радок у нас гэта ўсё, што вядзе да жаночага фенатыпу, а ўсё, што падсвечана такім сінім або блакітным колерам, гэта ў нас фенатыпы мужчынскія. Як вы бачыце, не ўкладаецца гэта неяк у звычайную схему XX жанчына, XY мужчына. Адпаведна, мы не можам карыстацца гэтым крытэрыем для дакладнага вызначэння полу асобы. Больш за тое, здараюцца выпадкі у біялагічным свеце, калі палова арганізму развіваецца як жаночая, а палова як мужчынская. І гэта называецца генандрамарфізм. Зараз вам таксама прыклады пакажу. Вось. І яшчэ адзін. Вось. Так. На жаль, беларускіх назваў часта няма для гэтых усіх жывёлаў, яны экзатычныя, і на беларускай вікіпедыі хуй знойдзеш. Гэта або перакладаць неяк дзіўна з чатам ГПТ, або шукаць па слоўніках. Карацей, гэта у нас, калі па лаціне чытаць, птушка Тениопыгия гутата, па-ангельску зебра фінч, а справа у нас Heteropteryx dilatata. Это вось прыклад сярод пазваночных і беспазваночных. І што такое генандрамарфізм? Гэта з'ява, пры которой палова цела арганізму належыць да мужчынскага полу, то бок прадстаўленая клеткамі з геномам XY, а другая палова цела прадстаўленая клеткамі з геномам XX. І тут вось на прыкладзе гэтай самай птушкі бачна, што ў яе правы бок цела мужчынскі, такі каляровы, таму што звычайна самцы у біялагічным свеце стараюцца выглядаць прыгажэй для сваіх самачак. А другая палова цела гэта жаночая звычайная палоўка. Тое ж самае мы бачым у выпадку беспазваночных. Адна палова цела мужчынская, другая жаночая. То бок на палову самец, на палову самка. Тут, правда, я у выпадку гэтай шасціножкі не магу сцвердзіць, які канкрэтна бок да якога полу належыць, я не энтамолог, і гэтай інфы загадзя не праверыў. Але, ну, як вы бачыце, у рамках аднаго арганізму можа спатыкацца нават цэлыя два розныя наборы храмасомаў палавых. Зноў ж такі неясна, як вызначаць пол такіх асобнікаў. Ну добра, гэта што тычыцца храмасомаў. Не аднымі храмасомамі адзіныя, і патрабуецца вельмі шмат розных этапаў для таго, каб ад этапу храмасамальнага полу мы дайшлі да развіцця адпаведнага фенатыпу. І здараюцца выпадкі, калі нават пры наяўнасці XY храмасомаў, нашых мужчынскіх канкрэтных, чалавек развіваецца як жанчына, праяўляе жаночы фенатып. Як так атрымліваецца? Ёсць такі стан, зноў ж такі, ёсць такая кандыцыя, якая называецца ЦАИС. ЦАИС перакладаецца як Complete Androgen Insensivity Syndrome. То бок гэта синдром поўнай, або ёсць там варыяцыі частковай нечуллівасці да андрагенаў, то бок да мужчынскіх гармонаў.
Што гэта азначае? Гэта азначае, што нягледзячы на прысутнасць у нашых клетках гену SRY, які адказвае за прадукцыю андрагенаў, нягледзячы на тое, што гэты самы тэстастэрон сапраўды сінтэзуецца і сапраўды вылучаецца ў кроў, рэцэптары, якія павінны ўспрымаць гэты самы тэстастерон і іншыя андрагены, на гэтыя гармоны не адказваюць. Вось тое, што называецца нечуласць на андрагены. Адпаведна, развіваючыся гэтыя арганізмы, што на этапе эмбрыянальным, што на этапе постэмбрыянальным, маючы у сваёй крыві нармальны мужчынскі ўзровень тэстастэрону, развіваюцца цалкам як жанчыны. І гэта датычыць не толькі нейкіх чыста знешніх паказчыкаў, у іх развіваецца жаночая фігура, яны валодаюць такой жа самай будовай шкілету, яны, скажам, не развіваюць валасянога пакрову мужчынскага, выглядаюць як звычайныя жанчыны, больш за тое у біхавіяральных розных тэстах. Напрыклад, ёсць такі тэст, у якім мужчыны і жанчыны досыць істотна адрозніваюцца. Гэта тэст ратацыі. То бок, ёсць нейкая фігура у 3D фармаце, якая павернутая, скажам, на некалькі градусаў управа у ходзе гэтага тэсту. І трэба сказаць, вось, у які канкрэтны бок яна павярнулася, судзячы толькі па карцінцы, якую ты маеш перад сабой. Вось, па гэтай плоскай карцінцы. Або, груба кажучы, можна іншымі словамі сказаць, што гэта тэст, у якім перад табой ёсць карцінка. Вось ведаеце, як на чарчэнні у вас у школе было, калі вас піздзілі лінейкай па руках і прымушалі роўненькія лініі чарціць, гэтыя простыя. Трэба было сабе быць у стане уявіць, як бы гэтая фігурка выглядала, канкрэтная плоска намаляваная на лісце паперы, калі б мы яе павярнулі на 90 градусаў, на 180, на 30 градусаў. На уроках труда у нас, дарэчы, такая херня таксама выкладалася. І вось апыняецца, што мужчыны, яны нашмат лепей радзяць сабе з гэтымі тэстамі, чым жанчына. Гэта такая класычная такі класычны паводзінны маркер, той самы дымарфізм на ўзроўні працы мазгоў. І жанчыны, яны мала таго, што горш спраўляюцца з гэтымі задачамі, яны яшчэ і выкарыстоўваюць для іх і іншыя абшары мазгоў. І што б вы думалі? Людзі, якія нараджаюцца генетычна мужчынамі, але з цаіс, то бок з нечуласцю да андрагенаў, яны ў гэтых тэстах праяўляюць сябе як жанчыны. Яны таксама горш радзяць з ратацыйнымі тэстамі і таксама выкарыстоўваюць для іх іншыя абшары мазгоў. Куды ні паглядзі, гэтыя асобы з цаіс, яны выглядаюць як абсалютна нармальныя жанчыны, пры гэтым маючы генатып XY мужчынскі. Часамі бывае яшчэ весялей. Часамі бывае яшчэ весялей, таму што маючы генатып XX, чалавечы арганізм можа развівацца як мужчынскі. Таму што існуе такая мутацыя і такі адпаведны звязаны з ёй сіндром, як XX сіндром. У яго там ёсць яшчэ там нейкая назва іменная, хуй бы з ёй, не памятаю. Можете таксама загугліць. Мутацыя гэтая заключаецца ў тым, што SRY-ген, які звычайна распалагаецца на Y-храмасоме, ён перакідваецца на X-храмасому. Такім чынам, X-храмасома, нягледзячы на тое, што яна не нясе класычна мужчынскіх палавых генаў, робіцца крыніцай андрагену ў жаночым целе. І такая жанчына, яна развіваецца па мужчынскім прынцыпе, як мужчына, у адказ на дзеянне андрагенаў, нягледзячы на тое, што генатып жаночы, XX. Яшчэ адзін сіндром, называецца па-ангельску ён
По-ангельску ён называецца як Congenital Adrenal Hyperplasia, CAH, або CAH. Гэта синдром, пры якім у жанчын не прадукуюцца, не працуюць ферменты, якія прадукуюць гармоны ў нашых корах наднырышнікаў. Я думаю, тут трэба нам выкарыстаць Paint для таго, каб гэта ўсё прадставіць наглядна. Тыя, хто слухаюць стрым, таксама вам буду зараз словамі гэта тлумачыць. Так. Дарэчы, нагадваю, задавайце пытанні па тэме з прыпіскай «Сабака Маргінез», каб я адразу іх бачыў. А гак у іх ёсць, а гак у каго? У гэтых жанчын з ЦАІС? У іх няма гаку. А вось у жанчын, якія маюць той самы XX синдром з генам SRY, у іх сапраўды клітар развіваецца як такі невялічкі пеніс. Текст. Захоп окна. Так, тут треба. Вось. Павінна быць бачна вам. Зараз я яшчэ гэта абрэжу. Патлумачу, у чым заключаецца синдром вось гэтай гіперплазіі наднырышнікаў. Ось так лепей будзе. У нас у арганізме ёсць ось, якая называецца, як же гэта па-беларуску, гіпаталамус, гіпофіз, наднырышнікі. То бок у нас ёсць нашы мазгі. Так іх намалюем неяк схематычна. Тут у мазгах ёсць невялічкая структура, якая вылучае у нас адренакортыкатропны гармон. Нават не так. Пачаць трэба не з гэтай маленькай структуры, а з той, што нават вышэй. У нас ёсць структура, якая называецца гіпаталамус. І яна вылучае гармон, які называецца ЦРХ. Зараз буду згадаць яшчэ ягоную расшифроўку. Гэта, па-мойму, кортыкаліберын. Так, кортыкарелізин гормон. Гэта у нас у гіпаталямусе. Ён вылучаецца. Ніжэй, вельмі побач гэтай структуры гіпаталямусу, ёсць гіпофіз, які вылучае гармон адренакортыкатропны. Я спадзяюся, вам бачна там на стрыме. Я не ведаю, ці тут можна пашырыць. О, тут же ось. Во, так лепей будзе. І сувязь паміж імі такая, што кортыкаліберын, ён стымулюе вылучэнне адренакортыкатропнага гармону. Адпаведна, гэты адренакортыкатропны гармон з гіпофізу, давайте яшчэ на усялякі напішам. Вось, заадно вам патлумачу. Вось гіпаталямус, гіпофіз, наднырышнікі. Дзе тут тэкставыя функцыі? Вось, гэта у нас гіпаталямус. Так. Тут у нас гіпофіз. А тут, у самым низе, над нырками нашими, есть такие залозы, называются наднырышники. Вот нырка. Тут такая шапочка теплая, якую крот покинул. І яе структура у гэтай шапачцы досыць цікавая. Яна прадстаўленая часткай каровай і ядравай. І вось гэтая каровая частка нас будзе найбольш цікавіць, таму што наш адренакортыкатропны гармон, ён будзе ўплываць на гэтую коркавую частку,
і з гэтай коркавай часткі будуць у нас вылучацца гармоны, якія адказваюць за абмен вуглеводаў і салявы абмен. Але акрамя таго, у нас тут вылучаюцца гармоны палавыя. Калі я правільна гэта распавядаю. Секунду. Так. Не. Палавыя тут не вылучаюцца. Выбачаюся. Схема тут такая, что у нас у гэтых гармонаў, якія вылучаюцца тут, і ў тэстастэрону ёсць адзін прекурсор. Ёсць адзін прекурсор, з якога звычайна яны ўсе сінтэзуюцца, але ў выпадку, калі у гэтым сіндроме CAH увесь прекурсор будзе ісці ў тэстастерон, таму што ферменты, якія ператвараюць прекурсор у гармоны, звязаныя з абменам вугляводаў і салявым абменам, не працуюць. Адпаведна, у крыві такіх жанчын з CAH будзе падвышаны ўзровень тэстастэрону, мужчынскага палавога гармону, які ў жанчын таксама вырабляецца у нармальным стане, але ў гэтым стане, улічваючы тое, што у іх не працуюць гэтыя ферменты, плюс паколькі гэтых гармонаў, звязаных з абменам вугляводаў і салявым абменам, у крыві няма, а яны звычайна ў нас блякуюць выработку гармонаў гіпаталямуса і гіпофіза. Адпаведна, гэты блок здымаецца, і гэтыя гармоны пачынаюць усё больш і больш уплываць на нашу кару наднырышнікаў, і тэстастэрону ў крыві робіцца яшчэ больш. Што цікава у кантэксце нашай размови, так, а можеш ще раз пояснити, як SRI-ген, що кодує андрогени, переносяться з Y хромосоми на X, і жінка, маючи XX, стає схожою на чоловіка, якщо я правильно зрозумів. SRI-ген просто активує інші полові гени, які адказваюць за выпрацоўку тэстастэрону. То бок гэта ген, які адказвае у тым ліку за тое, каб у нашых клетках былі ферменты, якія перарабляюць прекурсоры палавых гармонаў. Гэта, по-мойму, прэгнаналон, то бок гэта вытворнае холестерыну. І праз некалькі этапаў гэта ўсё ператвараецца у мужчынскія палавыя гармоны, а потым за кошт працэсу араматызацыі мужчынскія палавыя гармоны ператвараюцца ў жаночыя. Вось. Жаночыя палавыя гармоны, дарэчы, у мужчынскіх арганізмах таксама прысутнічаюць. А як ім пераносяцца з Y хромосомы на X? У выніку мутацыі проста. Мутацыя, якая называецца транслякацыя, то бок у нас на працягу стварэння клетак палавых гаметаў адбываецца працэс меёзу, і ў гэтым самым меёзе адбываецца абмен інфармацыяй паміж хромасомамі. І ў некаторых выпадках гэты самы абмен, гэты кроссінговер можа адбыцца неправільна, і некаторая частка інфармацыі перанясецца з адной хромасомы на другую. І ў гэтым выпадку, у выпадку XX сіндрому, гэтым кавалкам генетычнага матэрыялу будзе SRY-ген, які перанясецца на X хромасому. Такім чынам, жанчына звычайная генетычная атрымае сабе ген, які будзе ў яе выклікаць выпрацоўку андрагенаў. А як яна робіцца падобная на мужчыну, зноў ж такі праз уплыў гэтых самых андрагенаў, праз тое, што андрагены яны на этапе эмбрыянальнага развіцця і постэмбрыянальнага развіцця выклікаюць фармаванне першасных і другасных палавых прызнакаў. А ў выпадку CAH мы маем
нармальных генетычных жанчын XX. Вось як я тут намаляваў гэта ўсё. Высокі ўзровень тэстастэрону праз тое, што наднырышнікі занадта павялічаныя, праз занадта вялікі ўплыў гіпаталямуса і гіпофізу. Звычайны XX генатып прыводзіць да таго, што ў прынцыпе гэта нармальная жанчына. Нармальныя класычныя жанчыны, але ёсць даследаванні, якія кажуць нам цікавыя. Па-першае, у жанчын з ЦАХ значна часцей спатыкаецца гомасексуальнасць. Акрамя таго, у жанчын з ЦАХ у даследаваннях на дзецях нашмат большая перавага аддаецца лялькам, характэрным для хлопцаў. Я нагадаю, што вось гэтыя самыя тэсты на лялькі, яны досыць сур'ёзныя, досыць рэпрэзентатыўныя, досыць вялікія ўжо былі выбаркі і рэплікаваліся таксама неаднаразова. Ёсць вялікая літаратура на гэтую тэму, якая сапраўды паказвае, што дзяўчынкі проста ад нараджэння, нягледзячы на тое, як іх выхоўваюць, будуць абіраць у лялькі сабе куклы і іншыя класычна дзявочыя лялькі, а хлопцы будуць абіраць машынкі, нават калі ты будзеш ім падсоўваць гэтых самых лялек кукол. І у гэтых жанчын адбываецца ухіл у бок хлопчыкавых лялек. То бок праз гэты самы ўплыў тэстастэрону змяняецца не нейкі проста звычайны фенатып жаночы, які ў прынцыпе застаецца на нармальным узроўні, гэта звычайная жанчына. Але пры гэтым на ўзроўні паводзінаў мы заўважаем такія мужчынскія рысы у іхніх патэрнах паводзінаў. Так. Акрамя таго, мы можам прадставіць канцэнтрацыю тэстастэрону як пэўны спектр. І калі звычайныя мужчыны маюць высокі ўзровень тэстастэрону і звычайныя жанчыны маюць нізкі ўзровень тэстастэрону, то паміж імі ёсць такая прамежная зона пераходная, у якой жанчыны маюць высокі тэстастерон, а мужчыны маюць нізкі тэстастерон. І шматлікія даныя паказалі, што гэтая самая прамежкавая зона прадстаўленая гомасексуальнымі мужчынамі і гомасексуальнымі жанчынамі. Гэта выражаецца ў тым ліку у будове іхніх тых самых структураў, якія мы сёння ўжо ўзгадвалі. Гэта гіпаталямус і гэта часткова таксама і гіпофіз. Хаця галоўным чынам гіпаталямус ёсць вось такая структура, называецца інтэрстыцыяльнае ядро пярэдняга гіпаталямуса. І яно большае у жанчын, яно большае у мужчын, чым у жанчын, але пры гэтым у гетэрасексуальных мужчын яно таксама большае, чым у гомасексуальных. Ну і з жанчынамі такая ж самая гісторыя. Нібыта гэты самы памер ядра ў гіпаталямусе вызначае, ці чалавека будзе вабіць ягоны уласны пол ці супрацьлеглы. Калі мы ў прынцыпе прытрымліваемся такога канкрэтнага падзелу на жаночы і мужчынскі пол. Я нагадваю, я зараз вам пераказваю аргументы прыхільнікаў спектру. Не аўтыстычнага спектру, а полу як спектру. І гэта, у сваю чаргу, яшчэ скарэлявана з узроўнем тэстастэрону. Высокі тэстастерон. Гетэрасексуальныя мужчыны, абніжаецца гомасексуальныя мужчыны. Далей у нас ідуць гомасексуальныя жанчыны і нармальныя жанчыны, у якіх нізкі тэстастерон. Там ёсць такая пэўная градацыя. Адпаведна, на ўзроўні абірання партнераў тэстастерон таксама грае большую ролю, чым проста наш храмасамальны набор. Зноў ж такі, на што нам трэба абапірацца ў такім выпадку, калі мы вызначаем пол?
калі мы вызначаем, як будзе сябе чалавек паводзіць, на хромасамальныя вось гэтыя нашы асаблівасці ці на ўзровень тэстастэрону і іншых гармонаў. А магчыма, трэба глядзець на канкрэтныя гены, на вось гэты самы SRY, ці глядзець нам трэба, мабыць, на рэцэптары, наколькі яны будуць чулыя да высокага ўзроўню тэстастэрону. Канкрэтна, які з гэтых крытэрыяў будзе вызначаць пол, неясна. Адпаведна, узнікае патрэба пол падзяліць проста на розныя катэгорыі. Вось ёсць у нас хромасамальны пол, ёсць у нас пол генетычны, ёсць пол гормональны, ўзровень тэстастэрону, ёсць пол біхевіаральны, неўрабіялагічны пол, то бок тое, што мы бачым у выніках псіхалагічных тэстаў. І гэта ўсё проста розныя аспекты з'яваў, якія не тое, каб нават абавязкова звязаныя паміж сабой. І ў такой сітуацыі катэгорыя полу, яна прасядае, таму што мы не можам дакладна падзяліць усе жывыя арганізмы, якія размнажаюцца палавым спосабам, на мужчынскія і жаночыя. Гэта спектр, які прадстаўлены рознымі фенатыпічнымі формамі, бліжэйшымі або далейшымі ад класычных мужчынаў і жанчынаў, ад класычных самак і самцоў. Да гэтага яшчэ далучаюцца розныя прыклады жывёлаў, якія могуць на працягу жыцця змяняць свой пол, то бок акрамя звычайных гермафрадытных якіх-небудзь чарвякоў плоскіх ці іншых гермафрадытных арганізмаў, якія могуць выступаць як жанчыны або як мужчыны ў часе спарвання. У нас ёсць арганізмы, якія літаральна нараджаюцца як жанчыны, а потым у ходзе жыцця змяняюць свой фенатып на мужчынскі. Гэта вось сінія гроўперы, дзякуй Богу, што не гройперы. Зноў ж такі не ведаю, як гэтыя назвы жывёлу перакладаць на беларускую мову. Зараз вам покажу картинки. Ёсць у нас такі выпадак, калі так, это трэба схаваць наш Paint, ён пакуль што нам не будзе патрэбны. Ёсць такая рыбка, якая, вось як вы бачыце, нараджаецца проста як у гэтым выпадку гэта у нас будзе так, яны будуць нараджацца як самкі. Самкі характарызуюцца такім афарбаваннем аранжавым ці жоўтым, жоўта-такім карычневым. Самцы будуць характарызавацца абараўленнем, афарбаваннем сінім. Ну і адпаведна там таксама змяняецца іхнія паводзіны, змяняецца іхняя роля ў размнажэнні на працягу аднаго жыцця. Зноў ж такі паўстае пытанне, а як мы можам вызначыць пол гэтых арганізмаў, калі ён будзе вызначацца ўжо пасля таго, як яны выйшлі са сваіх ікрынак у выпадку рыб і развіліся ў мужчын або жанчын проста пад уплывам асяроддзя. Пры гэтым самага пачатку гэта не было дано ў выглядзе там канкрэтнага хромасамальнага набору. Іншыя прыклады таксама у нас ёсць. Зноў ж такі рыбкі. Blue Head, як гэта называлася у нас, Blue Head. Блин, записывал сабе і згубілася паходу. Вось тут павінна быць. Так, Blue Head Wroth. Гэта рыбка, прадстаўнікі, которые таксама нараджаюцца як самкі, потым адзін з гэтых арганізмаў развіваецца
у паўнавартаснага мужчынскага асобніка, вялікага, такога альфа-самца, які асемяняе, апладняе большасць ікры і не дае вось гэтым мелкім падсосам да самак прычапіцца, адчуць цеплыню вось гэтага, ну, жаночага рыб'яга арганізму, хаця цеплыні там асабліва ніякай няма, таму што яны не цеплакроўныя жывёлы, не генеруюць самі з сябе цяпло. І вызначаецца гэта зноў ж такі знешнімі умовамі. Калі гэты альфа-самец памірае, узнікае новы, які развіваецца з такога ж мелкага падсосача, які раней мог толькі хадзіць і даядаць за сваім альфа-папачкай, мог там пад'ёбваць гэтых самых самак на старане, пакуль вялікі гігачэт са сківіцай асемяняў там іншыя якія-небудзь суседнія наваколіцы. І вось ён пакуль адсутнічае шэрыф, пачынае там паёбваць нейкія рэшткі, асемяняць гэтыя, апладняць рэшткі ікры, якія яму засталіся. Зноў ж такі тут гэта мы маем дачыненне з, я вось не памятаю канкрэтна, гэта знешняе апладненне ці ўнутранае, так ці іначай не шмат ім дастаецца гэтым маленькім рыбкам. Текс. І тут вы бачыце таксама на гэтым графіку, што спачатку арганізм з'яўляецца жаночым, і толькі потым ягоныя вось гэтыя тканкі, якія вытвараюць аацыты, паступова знікаюць і ўзнікаюць тэстыкулы мужчынскія. У перыяд, калі гігачэт-самец памірае. Зноў ж такі, як нам вызначаць пол такіх арганізмаў? Рыбка Немо. Нават рыбка Немо. Наш сябр з дзяцінства. І той характарызуецца зменай полу на працягу жыцця. Вось як вы бачыце, класычная сітуацыя, дамінантная самка, недамінантны самец і пул недыферэнцыяваных рыбак, якія яшчэ не развілі наогул свой пол. І знікае дамінантная самка, застаецца недамінантны самец, які ператвараецца ў дамінантную самку, пасля чаго з гэтага недыферэнцыяванага пула рыбак Немо, гэта называецца рыба-клоун, не ведаю, ці карэктна было б на беларускую мову гэта перакласці як рыба-блазан, паўстае зноў ж такі той самы недамінантны самец. І гэта адбываецца на працягу аднаго жыцця, як вы бачыце. Рыбка Немо не дазваляе нам сфармуляваць кансерватыўнага крытэрыя полу. Хаця здавалася б. Акрамя таго, некаторыя арганізмы валодаюць не тое, што больш чым 2, 3, 10, а то і сотнямі і тысячамі палоў, напрыклад, у некаторых грыбных або вадароставых арганізмах. Гэта, канешне, не выпадак чалавека, не выпадак большасці пазваночных, але гэта выключэнні, якія не дазваляюць сфармуляваць канкрэтнага правіла. І тут гаворка ідзе нават не пра адсутнасць, ведаеце, як звычайна такі аргумент прыводзяць, што спектр не азначае адсутнасці полюсоў. Тут атрымліваецца і полюсоў ніяк не фармуецца, таму што палоў тысячы у жывой прыродзе. Мы, пазваночныя, не з'яўляемся нейкай
большай часткай гэтай самай прыроды. Адпаведна, дзіўна было парыентавацца у катэгорыях полу выключна на нас. Праўда? Лепей паглядзець на грыбы і вадаросты. Або на іншыя прыклады, якія я сёння прыводзіў. Такім чынам, катэгорыя полу з'яўляецца неактуальнай, паколькі не існуе кансерватыўных крытэрыяў, паводле якіх мы маглі б дзяліць арганізмы на жаночыя або мужчынскія, на самак і самцоў. І на гэтым этапе лекцыі мне хацелася б запытаць вас, як бы вы адказалі на гэтыя аргументы. Таму што далей я буду крытыкаваць іх сам. Але цікава было проста паглядзець на тое, як людзі, якія часта, большасць з вас, прынамсі, мне здаецца, недатычныя біялогіі як дысцыпліны і могуць мець іншыя варыянты абвяржэння, крытыкі, або прынамсі некаторыя ўвагі да такой аргументацыі. Што мы назвалі сёння ўжо? Храмасамальны пол, а ён не абавязкова вызначае фенатыпічны пол. Што ў нас там? Тэстастэрон, а можа быць андрагенная нечуласць і клеткі не рэагуюць на андрагены, арганізм развіваецца як жаночы. Тэстастерон таксама не вызначае. Нават у рамках звычайных класычных нашых тыпаў XX і XY SRY ген можа перакінуцца на X, такім чынам выклікаючы адхіленне ў развіцці жанчыны. Яна будзе мужыкаватая, так скажем. Крытэрый грыбоў прымяняць да чалавека, а мы не пра чалавека, мы наогул пра жывыя арганізмы, таму што катэгорыя полу, яна крытыкуецца не толькі ў рамках чалавека. Пол гэта катэгорыя, якая стасуецца ў рамках усіх пазваночных, у рамках, у прынцыпе, усіх арганізмаў, якія займаюцца палавым размнажэннем. Чаму мы павінны засярэдзіцца выключна на прыкладзе людзей? Мы ж з вамі размаўляем зараз не пра гендары, не пра самапачуванне, не пра сацыяльныя стасункі, а менавіта пра біялагічны пол. Біялагічны пол, ён не толькі ў чалавека прысутнічае. Калі прысутнічае. Якія вашы доказательства? Аргумент, у вас барада расце, круто. Якія яшчэ варыянты? Дарэчы, вітаю ўсіх, там 16 гледачоў ужо, нармальна так. Звычайна на мазгінезах было значна менш. Тэма такая гарачая сёння. Я там заблытаўся трохі, калі тлумачу вам ЦАХ синдром, але спадзяюся, вы зразумелі. Ці можна абраць нейкі адзін крытэрый, які будзе сведчыць аб поле асобы? Ці мы можам сфармаваць нейкую супольнасць крытэрыяў, але зноў ж такі у нас атрымліваецца нейкі спектр, так, што у нас могуць прысутнічаць адныя маркеры, адсутнічаць іншыя, неясна. Ці мне ўдалося вас пераканаць, напішыце, ці мне ўдалося вас пераканаць у тым, што пол гэта спектр, што ён характарызуецца вось менавіта спектральнай арганізацыяй, ён не бінарны. Мне здаецца, я ў прынцыпе мог бы быць добрым прапагандыстам трансфілазофіі.
Так, перше, всі ці граничні випадки, набір XX, але синтез андрогенів і т.д. результат рідкісних симптомів. 1 на мільярд. 90% плюс людей нормальні чоловіки та жінки з XY та XX відповідно. Ну так, знову ж таки, ми вертаємося до того, що спектр не означає відсутність полюсов. Это не национальные люди, это агентура, это люди, які скомпрометували себе, это маргінез, які зайшли в тупик. Гэта маргінез, які зайшлі ў тупік. Так. Інструктор по фістингу задонаціў 500 рублёў расійскіх з пакрыццём камісіі і напісаў: «І са святам, і Дзякуй табе за 500 рублёў расійскіх. Вось, ты неверагодны. Свята, ты пра дзень незалежнасці беларускі. Дык гэта ж хуйня, а не свята. Это... Я таксама бачыў сёння анонс стрыму з кабрэзласці у гонар Дня незалежнасці Беларусі. Ну, праблема толькі ў тым, што 3 ліпеня гэта дзень вызвалення Менску ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Якое ён мае дачыненне да незалежнасці, не вельмі разумею. Пры тым, што гэта нават не дзень, калі была вызваленая ад нацыстаў нямецкіх уся Беларусь, а толькі сталіца БССР. Так-то Дзень незалежнасці беларусы адзначаюць 25 жніўня. Або... Не, стоп, якога 25-го? 25-го, так, жніўня, або 25 сакавіка на Дзень волі. Але дзякую за донат, так ці іначай. Так, пераканаў, то бок, я вас у тым, што пол гэта спектр, окей. Разумна пиздиш, гэта добра. 2. З відповідними поведінковими патернами і т.д. Не зразумеў вось гэты пункт твой. Паводзінныя патэрны там бываюць розныя, то бок у цябе можа быць XX, а паводзінныя патэрны як у мужчыны, XY і паводзінныя патэрны як у жанчыны. Па паводзіных патэрнах нічога не адрозніш. Але небінарныя пазіцыі з'яўляюцца выключэннем і ў вялікай колькасці выпадкаў не могуць выконваць функцыю памнажэння. Вельмі добра, вельмі добра. Так, якія яшчэ варыянты? Якая думка Фрэна аб гэтым? Фрэн сказаў, што будучыня культурная, яна за квадроберамі. Там як бы... Мне ўсё яшчэ не хочуць верыць, што Олег Фрэн гэта анархакамуніст, але я проста губляюся тады, да якой ідэалогіі яго далучыць. Нельга ж чалавека трымаць пастаянна непрыкаянным, так бы мовіць. Трэба яго запісаць у нейкую партыю. То бок і далей перадаваць сваю небінарнасць не можуць. Не, ну чаму? Калі, напрыклад... Калі мы кажам пра шырашэўскага Цёрнера, то чаму б і не. Але гэта добрая заўвага таксама. Добрая заўвага вось на ўзроўні той, што напісала Оттер 0331. Вы ў добрым кірунку думаеце. Асабліва вось тое, што напісала Оттер. Усё можна і сцішыць каляровыя сцягі, можна было б, калі б не адно але. Вось зараз мы пераходзім да крытыкі аргументаў трансактывістаў. У чым яны не маюць рацыю? З майго пункту гледжання і, шчыра кажучы, не толькі з майго. Як казаў прафесор Дабжанскі, дарэчы, эмігрант з расійскай імперыі ў ЗША, нарадзіўшыся на тэрыторыі сучаснай Украіны. Нічога ў біялогіі не мае сэнсу
па-за перспектывай эвалюцыянізму. Любую біялагічную з'яву трэба разглядаць у эвалюцыі, любую прыродную з'яву. Трымаючы гэта у розуме, нам трэба прыгадаць, навошта біёлагам спатрэбілася, і дагэтуль яшчэ можна сказаць, што біёлагі запазычылі з проста нейкага бытавога абіходу паняцце полу. Навошта паняцце полу з самага пачатку было патрэбнае? Пол мае сэнс, і размова пра пол мае сэнс у кантэксце размнажэння. Таму што размнажэнне – гэта працэс, які прывёў нас спачатку да фармавання размнажэння бясполага, потым з цягам часу да размнажэння палавога. І ў рамках палавога размнажэння ёсць сэнс казаць пра пол, таму што пол – гэта проста роля, якую прымае арганізм у спарванні для таго, каб з'явілася патомства. Фертыльнае патомства, якое зможа даваць наступнае патомства і гэтак далей. Пол, з пункту гледжання эвалюцыянізму, гэта не фенатып, з якім ён звязаны. Зараз паспрабую патлумачыць, у чым справа. На працягу доўгіх, не ведаю, ці сотняў, ці мільёнаў год, тут не спецыяліст, арганізмы размнажаліся выключна бясполым шляхам. Бясполае размнажэнне, яно добрае чым? Тым, што патомкі пэўнага арганізму яны будуць дакладнай копіяй сваіх бацькоў. З невялікімі адхіленнямі ў выглядзе мутацыяў, але звычайна узровень мутацыяў ён настолькі нізкі, што зменлівасці не будзе выстачаць, каб змяняцца на працягу цэлага мільёну год, скажам. Таму, калі арганізм жыве, арганізм і папуляцыя арганізмаў жыве у нейкіх пастаянных умовах, гэта вельмі добрая фіча, таму што умовы пастаянныя, адпаведна, зменлівасць нам не патрэбная, зменлівасць толькі нашкодзіць, і нам проста трэба штампаваць аднолькавыя арганізмы да, пасінелых пальцаў. Колькі зможам, столькі і павінны наштампаваць. Але такі механізм размнажэння дае свае хібы, калі атачэнне пачынае змяняцца. І арганізмы, якія размнажаюцца бясполым шляхам, проста не паспяваюць за зменлівасцю атачэння. Яны працягваюць капіяваць самі сябе, працягваюць рабіць дакладныя у рамках, яны працягваюць рабіць нашчадкаў, якія з'яўляюцца вылітай, як дзве кроплі вады, на іх падобнымі. І ўсе гэтыя патомкі будуць паміраць, калі яны не адпавядаюць новым умовам. І тут у гульню ўступае палавое размнажэнне. Чым характарызуецца палавое размнажэнне? Тым, што, па-першае, палавое размнажэнне прадугледжвае дзяленне клетак не мітозам, а міёзам. Міёз – гэта працэс дзялення клеткі, калі паўстае ў нас гаплоідныя клеткі, якія называюцца гаметы, якія кожны нясе палову генетычнага матэрыялу ад арганізму, з якога яны паходзяць, і для фармавання новага яны павінны сутыкнуцца, каб сфармаваць зыготу. І тут адбываецца зменлівасць на розных этапах. Па-першае, тое, якія канкрэтна храмасомы і якая канкрэтна палова храмасомаў пераходзіць у наступнае пакаленне, напрыклад, у каго ёсць дзеці, мабыць, або я думаю, для маёй аўдыторыі хутчэй будзе прасцей сабе гэта ўявіць, гледзячы на сваіх бацькоў. У кожным з вас палова генаў прысутнічае ад вашай маці і палова генаў ад вашага таты. Тое, якая канкрэтна гэта палова, вызначаецца рандомна. То бок, напрыклад, калі ў вас ёсць сіблінгі, сёстры або браты, іхнія паловы
якія таксама палова ад маці, палова ад таты, яны іншыя, чым у вас. І гэта называецца рэкамбінацыя. Ну, просто рандомна генетычны матэрыял, ён рассоўваецца па гэтых гаметах, калі клетка дзеліцца, фармуючы іх. Акрамя таго, падчас меёзу храмасомы, яны зліпаюцца разам і пачынаюць абменьвацца генетычным матэрыялам, фармуючы такія варыянты гаметаў, якія не паўсталі б, калі проста нашыя гены падзяліліся б на две часткі. Такім чынам, палавыя арганізмы, арганізмы, якія размнажаюцца палавым спосабам, здольныя фармаваць такую зменлівасць, якая з аднаго боку з'яўляецца рызыкоўнай, гэта пэўная стаўка на тое, што зменлівасць, якая будзе ў наступным пакаленні, а яе немагчыма накіраваць у пэўным кірунку, так? То бок гэта проста рандомная зменлівасць з пункту гледжання адаптацыі. Няма тут ніякага укірункаванага накірунку эвалюцыі. Проста частка з гэтых асобнікаў, якая ўжо досыць моцна адрозніваецца ад сваіх бацькоў, выжыве і дасць патомства, а частка не выжыве. І гэты эвалюцыйны працэс ужо ідзе семімільнымі крокамі. Тыя працэсы, якія адбываюцца у бясполых арганізмаў на працягу мільёнаў год, у арганізмаў палавых хапае на гэтыя працэсы некалькі тыдняў, груба кажучы. У гэтым сэнс палавога размнажэння. Секунду, мне трэба сабе кока-колу. Я сабе так ставіў. Кока-колы налить. Вось гэтыя гаметы, пра якія я ўзгадаў, кожная з которых нясе гаплоідны набор храмасом, ну, у выпадку чалавека, скажем, гэта 23 храмасомы. І гамета у нас, у людзей, калі сперматазоід сутыкаецца з ацытам, фармуецца зыгота з набором 46 храмасом. На першых этапах эвалюцыі арганізмы прадукавалі аднолькавыя гаметы. Гэта называецца ізагамія. Картинку вам зараз покажу. Ізагамія. Гаметы плюс і гаметы мінус не адрозніваюцца паміж сабой. Яны маюць адзін і той жа памер. Яны могуць быць абедзве рухлівыя, або абедзве нерухомыя. У выпадку грыбоў, вось як вы бачыце тут унізе, бываюць варыянты, калі проста асобныя кампаненты міцэлію, вось гэтых самых валокнаў грыбных, яны сутыкаюцца і зліваюцца, такім чынам забяспечваючы гэтую самую зменнасць. Пры тым, што на функцыянальным узроўні яны моцна-то не адрозніваюцца, іхняя роля абсалютна аднолькавая, функцыю, якую яны выконваюць. Што плюс, што мінус гамета шукае вось гэтага самага партнера, каб з ім зліцца. Аднак галоўныя дзве задачы у гаметаў, у прынцыпе, якія развіваліся хутчэй за ўсё у водным асяроддзі, гэта вось менавіта знайсці, па-першае, іншую гамету, а па-другое, трэба, каб колькасць рэчыва, захаванага у гэтых гаметах, хапіла для стварэння новага арганізму, каб яму проста было з чаго развівацца. Асабліва, калі мы кажам пра размнажэнне у вадзе, калі гэта проста нейкія ікрынкі ебаныя, рассыпаныя па дне акіяну,
іх ніхто не ахоўвае, іх ніхто не пітае плацэнтай, як у нас у плацэнтарных жывёлаў. Ім прыходзіцца гэтыя самыя рэчывы накапляць менавіта ў гаметах. І гэтыя дзве задачы галоўныя прывялі да таго, так, у мяне нешта залагала зараз, спадзяюся, добра ўсё, прывяло да таго, што адбылася спецыялізацыя гаметаў. Адны гаметы засяродзіліся на тым, каб шукаць іншыя, другія на тое, каб запасаць рэчывы харчовыя, каб арганізму было з чаго развівацца. І гэты этап эвалюцыі палавога размнажэння называецца анізагамія. Выбачаюся. Таксама картинку покажу. Вось. Справа у нас анізагамія. Таксама гэта могуць быць клеткі абедзве рухомыя, адна з іх можа быць нерухомай. Вось у Б прыкладзе гэта літаральна наш варыянт анізагаміі, які называецца оогамія. Калі тая клетка, якая запасае рэчывы, яна губляе вось гэтыя самыя жгуцікі, робіцца нерухомай і валодае вялікшым памерам, каб запасаць больш рэчываў. А другая клетка рухомая, яна займаецца проста пошукам гэтых самых вялікіх. Ну, часамі гэта у некаторых раслінаў адбываецца і без удзелу структураў жгуцікавых, просто таму што у іх спецыфічная сістэма размнажэння, калі пылак просто трапляе на пестык, і па пэўнай такой воднай сцежцы у глыбіню туды пранікае. Там нават не патрэбныя гэтыя жгуцікі. Так, маргінез. Якщо статеве половое розмноження потрібне для цієї змінності, то чому існують рослини з самозапиленням, коли зливаються дві гамети одного організму? Чи там все одно є змінність? Ну, па-першае, шмат раслінаў маюць забеспячэнне для таго, каб не апладняць саміх сябе. У іх, напрыклад, тычынкі могуць выставаць над пестыкамі, або наадварот, пестык над тычынкамі, каб проста парывам ветру выпадкова ў гэтыя самыя тычынкі пылак не занесся, і яны самі сябе не апладнілі. Таму што яны не хочуць самі сябе апладняць, яны не хочуць рабіць копіі сябе, яны спадзяюцца на тое, што прынамсі частка іхніх патомкаў будзе здольная адаптавацца да асяроддзя, а не застацца такімі ж самымі, як вось яны. Але сапраўды існуюць арганізмы, раслінныя арганізмы, якія размнажаюцца без пола, або самазапладненнем, або яны размнажаюцца проста пабегамі, то бок вегетатыўна. Такім чынам адбываецца, напрыклад, перасадка раслінаў. Бярэш, проста пабег зрываеш, перасаджваеш, і новае дрэва расце, дакладная копія папярэдняга. Ну і арганізмы, адпаведна, якія так размнажаюцца бясполым шляхам, яны звычайна прывязаныя да досыць сталых асяроддзяў, досыць нязменных варункаў. Гэта проста іхняя такая эвалюцыйная стратэгія. Я нагадваю, што бясполыя арганізмы, яны існуюць і па сённяшні дзень. Проста яны існуюць у досыць абмежаваных абшарах, у тых абшарах зямлі, дзе на працягу сотняў мільёнаў год нічога не змяняецца. Вось, напрыклад, арганізмы, якія жывуць там, ну, гэта, мабыць, не вельмі карэктны прыклад гейзераў, у якіх жывуць тэрмастабільныя бактэрыі, але ім таксама ніхуя не пагражае, яны мільёны год існуюць вось так, як яны існавалі дагэтуль. Проста вось мільёны год перад тым, як чалавек у прынцыпе ўзнік як від. Ёсць некаторыя іншыя тэрыторыі, ну, скажам, на экватары. Умовы на працягу года яны аднолькавыя, хаця, канешне, калі паглядзець на зменнасць у гісторыі, я маю на ўвазе гісторыю не чалавечую, а гісторыю нашай планеты,
то экватар таксама змяняўся, але ўсё ж такі экватарыяльныя умовы значна больш стабільныя. Адпаведна, бясполыя арганізмы там сябе будуць пачуваць лепей. То бок тут гаворка ідзе пра розныя эвалюцыйныя стратэгіі, якія розныя віды сабе абралі. Мы, як прадстаўнікі відаў палавых з палавым размнажэннем, абралі рабіць стаўкі на наступнае пакаленне, на зменлівасць. Спадзяюся, адказаў на твоё пытанне. Так, на чым я спыніўся? Так, на гаметах. То бок, у нас ёсць гаметы падобныя на сябе і непадобныя на сябе. Аднак, гэта у абодвух выпадках мы маем дачыненне з палавым размнажэннем. Аднак, варта заўважыць, што пра пол мае сэнс разважаць выключна ў кантэксце анізагаміі. Калі я разважаў пра прыклад 1000 палоў у грыбоў, я трошкі злукавіў, таму што гэта не пол. Не любое палавое размнажэнне характарызуецца наяўнасцю полу, як бы гэта дзіўна не гучала. У выпадку ізагаміі мы маем дачыненне з тыпамі спарвання. Як вы бачыце на экране, плюс і мінус, яны паміж сабой спалучаюцца. Аднак гэта можа быць не толькі плюс і мінус. Гэта могуць быць іншыя тыпы. Гэта могуць быць там дзесяткі, тысячы, у некаторых відаў сотні гэтых самых тыпаў спарвання. Але гэта не пол, таму што пол у нас узнікае толькі ў кантэксце анізагаміі, калі адзін тып гамет выконвае функцыю пошуку, а другі тып гамет выконвае функцыю запасання. Разабраліся. Не любое палавое размнажэнне прадугледжвае пол. Дык што ж такое ў прынцыпе пол? Пол гэта і ёсць гэты самы падзел на маленькія гаметы, хаця яны не заўсёды адрозніваюцца памерам, на маленькія рухлівыя гаметы і вялікія нерухомыя, якія выконваюць розныя функцыі. То бок, жаночы пол, ён звязаны з прадукцыяй аацытаў, а мужчынскі пол ён звязаны з прадукцыяй сперматазоідаў. То бок, калі мы размаўляем пра пол, нас цікавіць не вызначэнне полу арганізму. Нас цікавіць не ягоны канкрэтны фенатып. Нас цікавіць, якія палавыя клеткі гэты арганізм прадукуе. Таму што пол, ён пра анізагамію на ўзроўні гамет. На ўзроўні гэтых палавых клетак, а не на ўзроўні арганізмаў. Хаця далей будзем пра гэта трошкі размаўляць, канешне, пра арганізмы таксама можна сказаць, што яны належаць да таго ці іншага полу. А часамі яны належаць да абодвух, або да ніякіх. То бок, вось гэтая самая сістэма, якую я вам прадставіў, анізагамія, яна ж прадугледжвае, што будуць арганізмы, якія прадукуюць жаночыя палавыя клеткі, будуць арганізмы, якія прадукуюць мужчынскія, ёсць гермафрадыты, якія прадукуюць абодва тыпы клетак, а ёсць асобнікі, якія ў прынцыпе не валодаюць полам. Напрыклад, стэрыльныя асобнікі пчолаў у іхніх сацыяльных гэтых структурах. Але так ці іначай, нават калі мы маем дачыненне з гермафрадытамі якімі-небудзь, яны не прадукуюць трэці тып гамет. Няма ніякага трэцяга тыпу гамет, які мог бы быць прадукаваны, і ён бы зліваўся, напрыклад, з кожным з гэтых тыпаў пры оогамі. Такога няма, проста няма трэцяга тыпу гамет. Чаму няма? У 70-е гады паўстала досыць цікавая канцэпцыя, досыць цікавая мадэль, згодна з каторай гэтым займаліся людзі, якія стваралі у тым ліку сучасную сінтэтычную тэорыю эвалюцыі. Паўстала такая мадэль, якая сёння з'яўляецца шырока прынятай, што ўсе прамежкавыя варыянты паміж гэтымі двума, гэтым аацытам вялікім і меліпіздрычным сперматазоідам,
яны просто не прайшлі адбор. Яны просто недастаткова добра спраўляліся са сваімі функцыямі, вось гэтымі двума галоўнымі. Адпаведна, у нас паўсталі крайнія полюсы. І на сённяшні дзень вось прамежкавыя гэтыя варыянты палавыя, яны не захаваліся. Магчыма, у нейкім перыядзе біялагічнай гісторыі у нас існавала больш за адзін пол, так бы мовіць. Але ў сучаснасці арганізмы прадукуюць або жаночыя гаметы, або мужчынскія гаметы. І трэцяга тут не дано абсалютна. Няма ніякага трэцяга варыянта. Адпаведна, няма трэцяга полу. Таму што пол нас цікавіць менавіта ў кантэксце размнажэння. Давайте я хіба што асноўныя такія эвалюцыйныя моманты падкрэсліў. Давайте пяройдзем да абмяркоўвання тых жа самых прыкладаў, якія я вам даваў у сувязі з аргументацыяй трансактывістаў, толькі цяпер паглядзім на іх з трошкі іншага боку. Як правільна вы ўжо заўважылі ў чаце, так, трэба новую карцінку, зноў ж такі з Вікіпедыі, значная частка гэтых самых інтэрсекс варыянтаў бясплодная. Я не паляніўся на Вікіпедыі зноў ж такі па спасылках у гэтай таблічцы, якую я вам сёння паказваў ужо з рознымі варыянтамі анеўплаідзіі, папераходзіў па спасылках і зазначыў там, дзе змог знайсці, якія з гэтых варыянтаў з'яўляюцца фертыльнымі. Ну, па-першае, калі паглядзець на першы слупок, то бок на генатыпы 0, Y, 2Y і там далей больш Y, яны ўсе летальныя. То бок людзі з такім генатыпам яны нават не нараджаюцца. То бок іх мы адразу адмятаем, то бок размаўляць пра пол у кантэксце гэтых асобнікаў проста не прыходзіцца. Яны не перажываюць пачатковыя этапы развіцця. Але вось калі мы паглядзім на X, сіндром Шэрышэўскага Тёрнера, я зазначыў у жоўтым, таму што выпадкі нараджэння дзяцей у жанчынаў з сіндромам Шэрышэўскага Тёрнера ўсё ж такі прысутнічаюць, але фертыльнасць іх значна абніжана. І вось у выпадку, калі гэтыя жанчыны прадукуюць ўсё ж такі гэтыя самыя гаметы, а бясплоднасць яна з чым звязаная? З тым, што арганізм ён або не прадукуе гаметы, або прадукуе нейкія здэмарфаваныя гаметы, якія не могуць удзельнічаць у зліцці, або не могуць проста праз брак жгуцікаў даплыць да якой-небудзь вось гэтай самай яйцэклеткі, ці там, скажам, ёсць якія-небудзь парушэнні ў яйцэклетцы самой. Так, там жа ёсць генатып, які у аднапраходных у аднапраходных ёсць. Не суть. Тут зялёненькім зазначана зноў ж такі XX, XY, нашыя класычныя варыянты, якія у норме пры ўсіх іншых роўных не маюць праблемаў з фертыльнасцю. Паглядзім на Шэрышэўскага Тёрнера, паглядзім на сіндром Кляйнфельтера. Кляйнфельтера, калі ў нас у мужчынаў дадаецца другая храмасома палавая X, XXY. Іхняя фертыльнасць таксама значна зніжаная. Выпадкі нараджэння дзяцей у такіх асобнікаў здараюцца, але яны рэдкія. Зноў ж такі, у выпадку, калі ўсё ж такі ім удаецца спарадзіць фертыльнае патомства, можам казаць пра тое, што гэта мужчынскія арганізмы, таму што яны прадукуюць цалкам функцыянальныя гаметы. У іншых выпадках мы гэтага сцвердзіць не можам, таму што для іх проста катэгорыя полу будзе неактуальная. Нагадваю, для нас найважнейшае ў кантэксце не проста нейкім сіюмінутным, а ў кантэксце біялагічнай гісторыі, эвалюцыі важным з'яўляецца не канкрэтны фенатып, які не звязаны з рэпрадуктыўнай сістэмай, скажам, там пэўная праграма развіцця мазгоў. Нам цікава, каб арганізм ён пакінуў нашчадкаў, іначай ён проста знікне,
ён знікне ў папуляцыі, яго не будзе у наступных пакаленнях, пра яго можна забыць у эвалюцыйным сэнсе. Варыянты XXX і 4X у жанчын, яны фертыльныя, то бок там праблемаў ніякіх не назіраецца, наколькі я магу судзіць. Абніжаная фертыльнасць ёсць у варыянце 5X. Зноў ж такі, гаворка ідзе зараз пра аспект палавы, фертыльнасці. Там ёсць розныя іншыя праблемы з развіццём нервовай сістэмы, асабліва вось у выпадку 5X, там усё дрэнна з жанчынамі, але нейкім хуем яны прымудраюцца ўсё ж такі патомства пакінуць, калі да гэтага справа даходзіць. Але звярніце ўвагу, гэтыя вось 3X і Y, 4X і Y, XXYY, XXXYY, XYYY, яны ўсе нефертыльныя, бясплодныя. Я не знайшоў інфы для іншых, таму што проста, хутчэй за ўсё, выпадкі занадта рэдкія, і яны выклікаюць такія парушэнні развіцця, што там просто не даходзіць справа да палавога кантакту і фармавання патомства, але вось з таго, што вы бачыце, досыць нялічная частка гэтых анеуплаідзій у прынцыпе дазваляе фармаваць гаметы і прадукаваць патомства. Можна было б трошкі адысці ад тэмы канкрэтна нашых храмасомаў і ўзгадаць тое, што я сказаў на самым пачатку, што далёка, не толькі храмасомы вызначаюць пол арганізму. Як я сказаў, у калаваротак пол вызначаецца яшчэ да апладнення, у рэптыліяў пасля, наколькі моцна іхнія яйкі вось гэтыя са скарлупой, не тыя, што вы сабе ў рот засоўваеце. Хаця і гэтыя можна засунуць, так ці іначай. Гэта вызначае, нягледзячы на тое, які там храмасамальны набор. Таму глядзець на храмасомы нам сапраўды не трэба, таму што нас гэта ў прынцыпе-то і не цікавіць. Нас цікавіць выключна, якія гаметы прадукуе гэты арганізм. Адпаведна, увесь аргумент пра храмасомы ідзе па піздзе ў нас. Далей. Якія тут прыклады мы разглядалі. Генандрамарфізм. Генандрамарфізм, памятаеце тых птушак і шасціножак, якія ў нас напалову былі мужчынамі, напалову жанчынамі. Таксама бясплодныя. Але нават калі б адна палова цела ў іх прадукавала жаночыя гаметы, а другая палова мужчынскія, гэта быў бы гермафрадыт, і такім чынам ён бы проста гэты арганізм меў два полы. У нас няма ніякіх перашкодаў на тое, каб арганізм меў два полы. Але іх заўсёды можа быць максімум два. Іх не можа быць 3, 4, 5, толькі два, таму што ёсць толькі мужчынскія гаметы і жаночыя гаметы. Далей, калі мы з вами размаўлялі пра цаіс, пра жанчын, якія нараджаюцца генетычна мужчынамі, з XY, пры гэтым проста не маючы чуласці да андрагенаў, у іх нечулыя рэцэптары. Калі прыглядзецца канкрэтна да таго апісання фенатыпу жаночага, якія яны развіваюць, то з пункту гледжання неўрабіялогіі, напрыклад, не даебацца сапраўды. Там большасць функцыяў нервовай сістэмы выглядае як у мужчын. Як у жанчын, нягледзячы на тое, што ў іх мужчынскі генатып. Аднак, калі мы паглядзім на рэпрадуктыўную сістэму, якой датычыць у прынцыпе паняцце полу, то мы бачым, што ў іх, напрыклад, не фармуецца матка. У іх слепа замкнутая вагіна, влагалішча. Як гэта па-беларуску сказаць, я не памятаю. Слепа замкнутая. У іх фармуюцца мужчынскія семеннікі. Проста яны не выстаюць як у нас у выглядзе машонкі. Яны застаюцца ўнутры. Яны прадукуюць тэстастэрон, але мужчынскія палавыя клеткі яны стварыць не ў стане. Адпаведна, нават калі б удалося нейкім чынам пранікнуць туды ў гэтыя ганады у часе
аперацыі хірургічнай не было падкуль узяць гэтыя самыя функцыянальныя сперматазоiды. Не кажучы ўжо аб тым, каб гэтыя нібыта фенатыпічныя жанчыны прадукавалі жаночыя гаметы, аацыты. Гэтага проста не адбываецца. Гэта бясплодныя людзі. Жанчыны з ЦАХ, про которых мы казалі, што у іх занадта шмат тэстастэрону ў крыві, яны часцей развіваюць гомасексуальнасць і гуляюцца з хлапчуковымі лялькамі. У іх, дарэчы, фертыльнасць не парушана. То бок, зноў ж такі, нам похуй на тое, які ў нас узровень тэстастэрону. Гэта не датычыць пытання полу, як і храмасомы. Храмасомы датычыць, але зноў ж такі нам важней за ўсё, каб быў прынамсі ў мужчынаў гэты самы ген SRY, які дазволіць нам развіваць сперматазоiды. Ну і жанчынам там галоўнае, каб была прынамсі адна храмасома X. Гэтага ўжо хопіць. Нармальныя жанчыны з пункту гледжання нашага крытэрыю, нягледзячы на тое, які фенатып яны развіваюць. У выпадку жанчын з 2 іксамі і SRY, які перакінуўся ім з Y храмасомы, таксама назіраем нефертыльнасць. Таму што, на жаль, тэстастерон, то бок паўсюль, дзе з'яўляецца ген SRY, ён прыводзіць да вырабкі тэстастэрону, і калі арганізм ён чулы на гэты гармон, то развіццё ідзе па мужчынскаму сцэнару, а пры тым, што клеткі-то застаюцца з генатыпам XX, мы назіраем няплоднасць такіх асобнікаў. Зноў ж такі, гэта у нас людзі, для якіх катэгорыя полу проста не можа стасавацца. А нам гэта і не перашкаджае. Нам і не трэба пол нацягнуць на абсалютна кожную асобу. Пол мае свае функцыі ў мадэляванні эвалюцыйных механізмаў. Да іх мы таксама пяройдзем. Прыгадвалі мы з вамі яшчэ гомасексуальнасць, якая развівалася пры розных канцэнтрацыях тэстастэрону, якая была звязаная з дымарфізмам у рамках гэтага інтэрстыцыяльнага ядра у пярэднім гіпаталямусе. Зноў ж такі, нам гэта не цікава. Нас цікавіць толькі тое, ці арганізм здольны прадукаваць адпаведныя яму гаметы, мужчынскія або жаночыя. Гомасексуалы, людзі з гомасексуальнай сексуальнай арыентацыяй, яны не бясплодныя, яны здольныя мець дзяцей. Яны проста не хочуць, у іх проста біба не стаіць на людзей супрацьлеглага полу. Але чыста на тэарэтычным і практычным нават узроўні гэта ім не перашкаджала б, калі б яны захацелі стварыць фертыльнае патомства. Прыгадвалі мы з вамі яшчэ рыб. Да рыб давайте пяройдзем зноў ж такі. Узгадаем, што мы казалі з вамі пра рыбак нашых любімых і апраўдаем усё ж такі рыбку Нема, якая засталася ў нашай дзіцячай памяці як светлы ўспамін пра бестурботныя дзянькі. Так, вось, напрыклад, вернемся да нашага сіняга гройпера на пачатку. Вось, як паказвае карцінка, тут тыя, хто глядзеў уважліва, маглі заўважыць, што гаметы, якія прадукуюць рыбы, змяняючыя свой пол на працягу жыцця, яны таксама змяняюцца. То бок, спачатку арганізм фармуе, у яго ёсць пэўная такая патэнцыя у ягоных ганадах для фармавання або мужчынскіх, або жаночых палавых клетак. І калі знешнія стымулы склаліся так, што арганізм усё ж такі развіваецца ў мужчынскі, то ён пачынае прадукаваць мужчынскія гаметы,
выключна і набывае мужчынскі фенатып, то бок гэта афарбаванне, гэта паводзіны самца, які канкуруе з іншымі самцамі, усё пачынае адпавядаць ягонай палавой ролі. Зноў ж такі, у гэтым выпадку не паўстае нейкага трэцяга тыпу гаметаў, гэта ўсё яшчэ мужчынскія і жаночыя. Дакладна такая ж самая сітуацыя назіраецца у блухэт, вось гэтых рыбак нашых, таксама якія характарызуюцца зменай полу у антагенезе, так скажем. Тут сітуацыя, ў прынцыпе, досыць забаўная, таму што тут мы бачым досыць характэрную сувязь паміж канкрэтным полам і патэрнамі паводзінаў. Таму што, як я ўжо прыгадваў сёння, у гэтых рыбак ёсць адзін альфа-самец, які ябе ўсіх баб і не дае развіцца іншым мелкім підарасам вось у самога сябе. Ён кантралюе пэўную тэрыторыю, і адзіны шанец, вось, які маюць мелкія самцы на размнажэнне, гэта вось уціхара недзе там развіць сабе свае невялічкія палавыя залозы і апладніць адну там дзве самачкі. Асноўны апладняльнік у гэтай папуляцыі гэта вось у нас наш альфа-самец, які, вось, як вы бачыце, тут такі сіненькі, афарбаваны досыць характарыстычна і здаровы проста. Ён здаровы, блядь, кабан, які плавае і ябе, і трахае, блядь, і апладняе. І потым зноў трахае, блядь, і апладняе нахуй. Просто прыходзіць, развальвае бібу сваю на стол і кажа смакчы. І яны смокчуць. І як толькі гэты асобнік памірае, адразу сярод усёй гэтай папуляцыі знаходзіцца яшчэ адзін, які развіваецца ў самца і пераймае ягоныя паводзіны, якія проста з'яўляюцца адлюстраваннем тых палавых клетак, якія ён прадукуе, і адпаведна той эвалюцыйнай стратэгіі, якую ён на сябе бярэ. Апраўдаем мы з вамі і рыбку Немо. Таму што ў выпадку рыбкі Немо пол таксама змяняецца з недыферэнцыяванага у мужчынскі або жаночы, або там з мужчынскага ў жаночы. Не адбываецца транспераходу ў нейкі інтэрсекс-стан. Няма прамежкавага проста стану паміж мужчынскай і жаночай гаметай. Калі арганізм ператвараецца на мужчынскі або жаночы, у яго няма выбару, акрамя як прадукаваць мужчынскія або жаночыя гаметы, проста з дэфініцыі. І пра інтэрсекс у сэнсе размнажэння, у сэнсе вось менавіта эвалюцыйным, які для нас найбольш істотны, казаць пра нейкі спектр полу не прыходзіцца нават у выпадку арганізмаў, якія змяняюць свой пол у антагенезе. Што ўжо казаць пра людзей, у которых падобнай функцыі ў прынцыпе не існуе. Тая самая аперацыя і працэдура па змене полу, так званая, як яе проста у паточнай мове называюць, не існуе, таму што ты не можаш змяніць свой пол. Ты не можаш, як мужчына, пачаць прадукаваць жаночыя гаметы. Ты не можаш, як жанчына, пачаць прадукаваць мужчынскія гаметы. А трэцяга нейкага тыпу гамет, яго няма, у яго нельга перайсці, гэта проста немагчыма. Таму што такога няма ў прыродзе, у людзей і, ў прынцыпе, у жывой прыродзе, прынамсі ў той частцы, для якой катэгорыя полу з'яўляецца актуальнай. Нагадваю, што не любое палавое размнажэнне звязанае з катэгорыяй полу. У нас ёсць паняцце тыпы спарвання, як у грыбоў, як у вадаростаў, як у іншых прымітыўных арганізмаў, як іх часамі называюць. Дзіцячыя ўспаміны захавалі і абаранілі. Я спадзяюся, вы ўсцешаныя гэтым фактам. Так, пра што яшчэ я не распавёў?
На што яшчэ я не зрабіў акцэнт. Ну, фактычна, тут пару рэчаў засталося. Адзін з галоўных крытыкаў полу як катэгорыі з'яўляецца Джон Дюпрі, і ягоная крытыка засярэджвалася на тым, што катэгорыя полу не актуальная, паколькі ў нас ва ўсім жывым свеце няма дакладнай карэляцыі паміж канкрэтным полам і канкрэтнымі паводзінамі, канкрэтным фенатыпам. І нібыта з гэтага пункту гледжання катэгорыя полу не з'яўляецца актуальнай. Але як я ўжо сёння неаднаразова паказаў, пол з'яўляецца фактарам, досыць сур'ёзным фактарам у эвалюцыйнай стратэгіі, у стратэгіі, у прынцыпе, на выжыванне і пакіданне патомкаў у наступнае пакаленне. Таму што, як я ўжо рабіў гэта вось на прыкладзе рыбак, што змяняецца пол, змяняецца адпаведна і паводзіны, змяняецца стратэгія, змяняецца ўсё, што датычыць полу, нават калі няма нейкіх агульных біялагічных фенатыпічных катэгорыяў, звязаных з полам. У рамках аднаго віду яны ёсць. Зноў ж такі, тут у гэтай галіне ёсць спроба крытыкі такога палавога эсэнцыялізму. Эсэнцыялізм — гэта погляд, звязаны, погляд, згодна з якім ёсць пэўная эсэнцыя таго, каб быць мужчынай, самкай, самцом, або быць жанчынай. Ёсць эсэнцыя самкі і эсэнцыя самца. Вось звязаныя фенатыпы з імі. І калі якісьці арганізм праяўляе гэты самы фенатып эсэнцыяльны ў меншай ступені, то мы гэта называем адхіленнем. Вось. І крытыкі эсэнцыялізму, яны кажуць, што няма ў жывой прыродзе ніякага канкрэтнага закону, па якім вось самцы яны заўсёды сябе будуць паводзіць так, а не іначай, і самкі будуць паводзіць сябе канкрэтна так, а не іначай. Вось, адпаведна, эсэнцыялізм раз'ёбаны. Але калі мы проста паспрабуем гэты самы эсэнцыялізм трошкі злекалізаваць, прынамсі вось на ўзроўні не тое, што папуляцыі, а хаця б віду, то там ужо гэты аспект ахуіцельна працуе. Але зноў ж такі, мы не абавязаныя ўспрымаць недаразвіццё якіх-небудзь фенатыпічных структураў, напрыклад, тэстастэрон нізкі ў мужчыны, як тое, што у эвалюцыйным сэнсе гэта нейкая ягоная хіба. Гэта можа быць хіба, безумоўна. Нізкі тэстастерон можа прычыніцца да таго, што мужчына будзе менш падабацца супрацьлегламу полу. Але у нас ёсць вось такі цудоўны арганізм, такая цудоўная птушка, назву которой я з учорашняга дня ўсё спрабаваў запомніць. Па-ангельску называецца раф, па-лаціне Philomachus pugnax, а па-беларуску гэта турухтан, такая птушка. Я закидваў картинку сёння ў Telegram і у X таксама з подпісам, ці вось гэтая картинка з'яўляецца нейкай нам падказкай на тое, што насамрэч у іх існуе 3 полы. Таму што на здымку прадстаўлены асобнікі аднаго і таго ж віду. Вось як вы думаеце, якая з гэтых формаў з'яўляецца самічай? Вось хто з гэтых прадстаўнікоў самец, а хто самка? Вашыя варыянты ў чаце. А що там з операціями з пересадки матки чоловікам, щоб вона була функціональною? Є якісь перспективи, чи можна йти вішитися? Вішатися, вядома, нельга, але нават калі мы перасоджваем матку, ці, не ведаю, перасоджваем нейкія асобныя клеткі, які прадукуюць ацыты або цэлыя залозы палавыя, то
зноў ж таки гаворка ідзе пра штучны працэс, што мы бярем проста ад іншага арганізму, які характарызуецца жаночым полам, перасаджваем арганізму з мужчынскім полам. Ад гэтага факт анізагаміі, оогаміі ў нашым выпадку, ён нікуды не дзяецца. Тыпаў гамет застаецца 2. Калі мы жаночыя гэтыя ганады, жаночыя палавыя залозы пераносім у мужчынскі арганізм, ён усё яшчэ прадукуе жаночыя палавыя клеткі. Ну, калі прыжывецца, вядома. Сісамка. Окей, якія яшчэ варыянты? Пішыце, пакуль я дайду пассаць. Так. Я вам дам адказ. Гэта ўсё самцы на здымку. Справа вы бачыце форму самца, якая характэрная для прыкладна 84% папуляцыі ў гэтай птушкі. У гэтай птушкі досыць цікавая сістэма размнажэння, спосаб размнажэння, таму што вось гэтыя 84%, такія чорненькія формы, so close, так, ты быў блізка, яны кантралююць тэрыторыю, кожны з гэтых асобнікаў кантралюе пэўную тэрыторыю, і на гэтай тэрыторыі спарваецца з самкамі. Ягоная задача заключаецца ў тым, каб акрамя спарвання яшчэ і абніжаць узровень агрэсіі у гэтых папуляцыях. Ну, літаральна яны дзейнічаюць як такія, не ведаю, лібертарыянскія камуны ці сярэднявечныя дзяржавы. Ёсць проста нейкі такі князёк мясцовы, які ябе ўсіх баб і не падпускае іншых самцоў ебаць ягоных баб, прытым забяспечваючы мір і спакой на сваёй тэрыторыі. А навошта забяспечваць мір і спакой? Таму што 16 прыкладна адсоткаў гэтых самцоў яна выглядае як форма вось пасярэдзіне. Гэта самцы з іншым, як вы бачыце, апярэннем, іх менш, і над імі таксама трэба трымаць кантроль, і яны проста апладняюць тых самак, да якіх не паспеў зноў ж такі дабегчы іх асемяніць самец з чорным фарбаваннем.
То бок яны даядаюць. Яны так сур'ёзна даядаюць за дамінантнымі самцамі, пры гэтым карыстаючыся іхняй аховай ад іншых самцоў. Ну і тым жа часам вось гэтыя дамінантныя самцы забяспечваюць, каб вось гэтыя бета-самцы, так іх назовем, не пасраліся, не перадраліся паміж сабой. А хто гэта ў нас тут злева такі? Чаму вось гэтая форма нам так нагадвае просто звычайную самачку? А таму што гэта, блядь, і ёсць самічы фенатып, то бок гэта самец, іх прыкладна такіх 1% у папуляцыі, і яны займаюцца тым, што маскуючыся пад самак, ім, дарэчы, перыядычна за гэта дастаецца, таму што іх таксама трахаюць, іх таксама апладняюць, нягледзячы на тое, што яны не апладняльныя, яны, блядь, самцы. Яны таксама ебуць іншых самцоў. З гэтым усё ў парадку там у нашых блядь, зноў забыў назву турухтана, у нашых турухтаноў усё добра. Блін, якая добрая назва ангельская, просто зараф. І яны займаюцца чым? Яны вось маскіруюцца пад самак, і ў момант, калі ніхто не бачыць, рэзка падбягаюць да найбліжэйшай самкі і яе апладняюць. І потым зноў губляюцца ў натоўпе, так бы мовіць. То бок яны проста ў пацука, пакуль ніхто не бачыць, і іх ніхто не ідэнтыфікуе як самцоў, апладняюць вось самак, да якіх яны могуць дацягнуцца. Ці ў гэтым выпадку мы маем дачыненне з рознымі паламі, з нейкім спектрам полу, ці з нейкай неразвітасцю мускуліннасці ў выпадку гэтых пасярэдніх і такіх самкападобных формаў самцоў. Не, гэта проста розныя эвалюцыйныя стратэгіі. Дамінантныя самцы дамінуюць, уласна кажучы, яны трахаюць, яны ебуць, яны апладняюць большасць самак, але тое, што ён не паспявае апладніць, апладняюць і іншыя, заўсёды знойдуцца тыя, хто даесць. І даядаюць гэтыя прыкладна 16-17% іншых формаў самцоў. Звычайна шкільная іерархія ў ВСЖ, ну, літаральна так. Усе яны самцы проста карыстаюцца рознымі падыходамі для таго, каб перадаць свае гены наступным пакаленням. А гэтыя фенатыпы мужчынскія, яны перадаюцца таксама генамі. То бок неважна, як ты будзеш карміць, як ты будзеш выхоўваць нашчадкаў кожнай з гэтых формаў, яны вырастуць і будуць падобныя на свайго бацю. То бок вось гэтыя самкападобныя самцы, яны будуць нараджаць, будуць даваць патомства самцам такім жа, як яны, самкападобным. Гэта закладзена ў іхнім генетычным матэрыяле, не залежыць ад знешніх умоваў. То бок мы бачым, што пол, ён, канешне, не засацыяваны з нейкім канкрэтным фенатыпам, з нейкім канкрэтным паттернам паводзінаў, але кожная з гэтых формаў імкнецца да таго, каб перадаць свае гены ў наступнае пакаленне. І вакол гэтага круціцца ўсё іхняе жыццё, як у прынцыпе ты і вакол любога жывога арганізму. Калі мы паглядзім на яго, не на арганізм канкрэтна, а на від хутчэй, калі мы паглядзім на яго ў гісторыі, таму што, вядома, ёсць шмат асобнікаў, якія не задумляюцца пра сваё размнажэнне, іх не будзе існаваць хутка, на іх можна пакласці хуй. Ось. Бок пол у гэтай сістэме каардынат, ён выконвае значную прадказальную функцыю. Мы можам прадказаць, як сябе будуць паводзіць самцы ў той ці іншай папуляцыі вось у тых ці іншых умовах.
беручы пад увагу, вядома, іншыя фактары, але вось пол з'яўляецца адным з такіх досыць істотных фактараў, і ён пры гэтым з'яўляецца бінарным, бо прадукуюцца выключна жаночыя і мужчынскія палавыя клеткі. Так, на заканчэнне я прыгадаю гісторыю, якая была досыць гарачая недзе год ці два таму, звязаная са спартсменкай, якая выступала у жаночых спаборніцтвах нейкіх баявых. У яе імя было, по-мойму, Имен Хелиф. Имен Хелиф. Вось як вы думаеце, гэта мужчына ці жанчына? Давайте, ацэначнае ваше суджэнне, сексістскае, спермабацкае. Быў вялікі скандал наконт таго, што вось гэты чалавек, ён пабіў жанчыну, і жанчына, потым перадаючы свае ўражанні, сказала, што ніколі не атрымлівала такога моцнага удару па ебальніку, як у той дзень. І потым людзі пачалі звяртаць увагу на аўтара удару, так бы мовіць. Шмат хто пачаў як бы задавацца пытаннем, ці з'яўляецца гэты чалавек жанчынай, ці мае ён права ўдзельнічаць у жаночых спартыўных спаборніцтвах, асабліва такога баявога характару. Загадзя скажу, што не тое, каб мне была цікавая гэтая тэма алімпійскіх спартовых гульняў, прафесійны спорт, як я ўжо сёння казаў на пачатку стрыму, забава, не для мяне, скажам так. Але гэта цікава з пункту гледжання крытэрыю полу, таму што пасля гэтага выпадку алімпійскі камітэт ён увёў канкрэтныя крытэрыі таго, як пацвердзіць свой пол, жаночы або мужчынскі. Наколькі памятаю, гэта ў выніку мужчына, але з кепска развітым чэлесам. Вось мы не ведаем насамрэч, наколькі кепска там развіты ягоны ці ейны чэлес. Так, мы не адмаўляем існаванне жаночых пенісаў, як мы сёння даведаліся. Ну, прынамсі, жанчыны з XX-сіндромам яны развіваюць такія пенісы, бо пеніс ён развіваецца з клітару. Але тут у гэтым выпадку апынулася пазней, што вось у гэтага чалавека, назовем яго так, ёсць ген SRY. Ці гэта азначае, што мы маем дачыненне з мужчынай? Ну, не абавязкова. Якія тут ёсць варыянты два? То бок, першы варыянт, што гэта мужчына, проста звычайны мужчына, які апрануўся, не ведаю, прычоску сабе зрабіў жаночую, так? Першы варыянт. Другі варыянт, які можа быць, што гэта жанчына з сіндромам XX. Гэта калі SRY перакідваецца на X-храмасому. Можа такое быць. Таму што выкрыццё у тэсце гену SRY яшчэ не кажа нам канкрэтна, якая храмасома там была ў нас. Трэцяе, што можа быць? Можа быць вось... Да не, гэта не можа быць ЦАХ, таму што жанчыны з ЦАХ, у прынцыпе-то, выглядаюць як больш-менш звычайныя жанчыны. То бок тут, па сутнасці, два варыянта. Або XX-сіндром, або гэта проста мужик. Па уласным сцверджанні спартсмена, слэш-спартсменкі, яна не з'яўляецца трансгендерам. То бок, магчыма, мы сапраўды маем дачыненне з XX-сіндромам. Асабліва улічваючы, што прадметам гэтага скандалу тады з'явіўся, акрамя знешняга выгляду, вялікі ўзровень тэстастэрону. І па прызнанні, зноў ж такі, Имен Хелиф, ён праходзіла лекаванне, якое ўключала ў сябе абніжэнне гэтага самага тэстастэрону. Вось, то бок мы дакладна не ведаем, з якім полам мы канкрэтна мелі дачыненне, таму што цяпер алімпійскі камітэт ён
ён дае такія крытэрыі, што мужчынскім арганізмам лічыцца той, у которага ёсць SRY ген і пры гэтым няма цаіс, той нячуласці рэцэптараў на андрагены. Наколькі я магу судзіць, чалавек на здымку не прайшоў бы гэты тэст, калі б яна хацела удзельнічаць у жаночых прафесійных спаборніцтвах. Вось так скончылася гэтая гісторыя, не ведаю, ці будзе там нейкі працяг, але на сённяшні дзень, прынамсі мы ведаем, што SRY сапраўды меў месца, шмат тэстастэрону, гэта і на знешнім выглядзе таксама адбілася. А канкрэтна да якога полу можам мы аднесці гэты арганізм, так скажам, я не ебу, таму што тут патрэбныя далейшыя тэсты. Такім чынам, падводзячы высновы, мы з вами разабраліся з тым, што насамрэч пол вынікае не з фенатыпу, а з анізагаміі. Анізагамія прадугледжвае два тыпы гаметаў, адпаведна, два полы. Не любы арганізм валодае полам. Не любы нават арганізм, які існуе ў рамках віду, які размнажаецца палавым спосабам, мае пол, як мы сёння ўжо на шматлікіх выпадках адхіленняў разабраліся, адхіленняў і канкрэтных хваробаў, таму што гэта менавіта што парушэнне рэпрадуктыўнай сістэмы, калі рэпрадуктыўная сістэма не прадукуе гаметы, тое, для чаго яна ў прынцыпе з самага пачатку задумвалася эвалюцыйнымі працэсамі. Ані храмасомы, ані гены, хаця гены ў большай ступені там уплываюць, але так ці іначай не да канца. Там, калі мы проста SRY на XX перанясем, з полам будзе поўная хуйня, нефертыльнасць. То бок ані храмасомны пол, ані фенатыпічны пол у сэнсе другасных палавых прызнакаў, там вузкія плечы, грудзі развітыя, малочныя залозы, там неразвітасць таго самага пенісу, больш-менш там нейкая знешне прынамсі сфармаваная вагіна, узровень тэстастэрону, там чуласць рэцэптараў, нічога з гэтага не мае дачынення насамрэч да полу. Або, скажем па-іншаму, гэта ўсё мае дачыненне да полу у той ступені, у якой дазваляе прадукаваць нармальныя гаметы. Калі мы не маем дачынення з прадукцыяй гаметаў, то колькі тэстастэрону ты туды не ўлей у гэтую кроў, колькі храмасомаў не дадавай, не адымай, арганізм не будзе мець полу. Просто з дэфініцыі таго, што такое пол у біялогіі. І Мейнкеліф нават не знаю, чалавек чи жінка. A man and a woman. То бок, што ў гэтай сітуацыі робяць трансактывісты? Яны змяняюць дэфініцыю пола, забываюць пра тое, што асноўным момантам інтарэсу гэтага паняцця і біёлігаў, якія яго стасуюць, з'яўляецца прадукцыя гамет, забываюць проста пра гэта і змяняюць дэфініцыю пола на такую, каб гэтая дэфініцыя адпавядала менавіта што гендару. То бок таму, як людзей успрымаюць у грамадстве. Вось ты будзеш ісці на вуліцы, ты пабачыш чалавека з цаіс, і ты падумаеш, што гэта жанчына. Ну, значыць, гэта жанчына. Але гэта проста падмена паняццяў.
Вядома, можна змяніць любую дэфініцыю так, каб паняцце, якое спачатку павінна было канкрэтна катэгарызаваць канкрэтную групу арганізмаў на две катэгорыі, дзве ключавыя і адзіныя, змяніць яе такім чынам, каб яна ператварылася ў нейкі спектр, які насамрэч можа не мець абсалютна ніякага дачынення да першаснага значэння. Як то вось, напрыклад, тыя ж самыя жанчыны з ЦАІС, якія не могуць мець дзяцей. Жанчыны, ці можна іх мужчынамі назваць, абсалютна не мае ніякага значэння, калі мы гаворым пра біялагічны пол. Я абяцаў, што не будзе пра гендер у сённяшняй лекцыі, не будзе пра самаідэнтыфікацыю, і пра гэта сапраўды нічога не было. Мы з вамі размаўлялі выключна пра біялагічны пол. Магчыма, мы з вамі працягнем гэтыя гутаркі пра біялогію пола, разглядзім там палавы дымарфізм. Магчыма, калісьці да гендеру мы дойдзем, да самаідэнтыфікацыі, там знешняй і ўнутранай ідэнтыфікацыі. Але на сённяшні дзень мы вось заклалі такую базу для нашых далейшых сустрэчаў, дыскусіяў, што пол — гэта бінарная катэгорыя, ёсць толькі пол жаночы і пол мужчынскі. Трэцяга варыянту няма. І Трэш-Смэш, які піша падобныя бздуры на сваім акаунце, будучы біёлегам па адукацыі і географам, павінен задумацца. Я разумею, што можна было недзе там памыліцца. Магчыма, ён не меў на ўвазе, што пол біялагічны гэта спектр, але я сутыкаўся ўжо не толькі з Трэш-Смэшам, які выказваў падобныя аргументы. Ёсць на Ютубе такі канал доктор Томпсон, які здымае таксама лекцыі, так ён прэзентацыі паказвае па нейрабіялогіі, і ў яго ёсць самыя папулярныя стрымы на канале, гэта тыя, дзе ён адказвае Бену Шапіра, крытыкуючаму трансаў. Там ён потым пачынае вось усе гэты доктор Томпсон разглядаць усе гэтыя варыянты, якія я сёння таксама ўзгадаў, даводзячы нібыта, што пол гэта занадта складаны аспект, там што ён патрабуе столькі, там вось у часе развіцця столькі ўсяго адбываецца, столькі ўсяго можа пайсці не так, што мы павінны прызнаць, што пол гэта не такая простая хуйня, якую можна падзяліць на дзве групы. Насамрэч можам, калі мы, паглядзім на дэфініцыю таго, што такое пол, а не будзем яе выдумляць зноў, каб адпавядаць сучасным палітычным тэндэнцыям. То бок гэта і досыць паважаныя акадэмікі заяўляюць, як Джон Дупрі, як гэты доктор Томпсон, як шмат розных іншых дзеячоў у навуцы і філазофіі, якія проста не прачыталі фундаментальную дэфініцыю полу і пачалі яго рэлятывізаваць. Таму гэта не толькі наша лякальная беларуская праблема, што нашыя інтэлектуалісты намагаюцца нам давесці, што у біялогіі няма ніякіх канкрэтных катэгорыяў, усё, што ў біялогіі існуе, прадстаўлена спектрам. Гэта, у прынцыпе, заходнія досыць вялікія кірункі і тэндэнцыі, якія намагаюцца пераглядаць асноўныя палажэнні біялагічнай дысцыпліны. Я палічыў, што нам з вамі на гэтым канале варта звярнуць на гэту ўвагу і разабрацца, раскласці ўсё па палічках. Спадзяюся, што ў мяне гэта атрымалася. Калі не, то выбачай, па-першае, а па-другое, можаце задаць мне свае пытанні ў чаце, я на іх буду адказваць. Пасля у нас з вамі яшчэ будзе прагляд відэа сёння вамі замоўленых, таму не пераключайцеся, пасядзім з вамі яшчэ, да якой мы будзем сядзець. Да поўначы будзем сядзець сёння па польскім часе, па беларускім і украінскім нават да гадзіны ночы. Часу шмат.
Фух. Я нарэшце правёў гэтую лекцыю, гэты мазгінез. Даўненька планаваў. І самае цікавае, што дыскусія гэтая заўсёды зводзіцца ў нейкія абсалютна, блядь, недатычныя тэмы дыскусіі кірунак. Вось у абмяркоўванні нейкіх храмасомаў, абмяркоўванні фенатыпу, абмяркоўванні таго, як у каго барада, блядь, на ебале расце. Абсалютна не мае ніякага дачынення. І мне здаецца, што мне ўдалося больш-менш арыгінальны пункт гледжання адстаяць, таму што звычайна акурат аргументы справа выглядаюць як спасылка на тое, што вось што поінты трансактывістаў яны уяўляюць сабой выключэнне. Я не спасылаўся на выключэнне, я спасылаўся на тое, што гэта не выключэнне, гэта проста прыклады неплодных, бясплодных арганізмаў, парушэнняў развіцця рэпрадуктыўнай сістэмы. У некаторых выпадках гэтыя адхіленні яшчэ з'яўляюцца прымальнымі, можна там казаць пра катэгарызацыю палавую, а ў некаторых не, у некаторых проста арганізмы губляюць здольнасць прадукцыі гаметаў. І тады мы не называем іх мужчынамі ці жанчынамі з пункту гледжання біялогіі. Дзякую, было дужа цікава. Да, вам дзякую за ўвагу. Падзякі, як гэта ў нас прынята, вітаюцца выключна з донатамі. На піку было 19. Ну, нармальна, ў прынцыпе. Для мазгінезу гэта унікальныя лічбы, хутчэй за ўсё. Так, дзякуй вялікі. Да, няма за што. А з гендерамі што тады? Што гэта за хуйня? Залежыць ад дэфініцыі. То бок гендер гэта ж адначасова ідэнтыфікацыя унутраная і знешняя. То бок ёсць паняцце таго, як чалавек сам пра сябе думае, ён сябе называе жанчынай або мужчынай, або іншым якім-небудзь гендерам. Гэтых гендераў можа быць неабмежаваная колькасць, наколькі мы ведаем. А ёсць паняцце сацыяльнага гендеру, то бок тое, як гэтага чалавека будуць успрымаць у грамадстве. Ну і сапраўды складана вось так проста на вуліцы, калі ты ідзеш, правесці тэст на наяўнасць SRY гену і адсутнасці ЦАІС. Ты проста глядзіш на чалавека, і калі ён падобны на жанчыну, ты пра яго думаеш як пра жанчыну. І вось, напрыклад, у такіх мовах, як польская, дзе ёсць падзел зваротаў на жаночы і мужчынскі, ты скажаш або пан, або пане, або пані. Проста арыентуючыся на знешні выгляд. Ты не палезеш там у трусы, блядь, не будзеш генетычныя тэсты рабіць. Вось гэта называецца сацыяльны гендер. Ну і тут ужо як бы сапраўды не паспрачаешся, так? Людзі, якія фенатыпічна выглядаюць як жанчыны, яны па гендеру жанчыны, нягледзячы на тое, што біялагічна гэта могуць быць мужчыны або, у прынцыпе, бясполыя асобы. Я, напрыклад, тут праблемы ніякай не бачу. Праблему я бачу, калі гаворка заходзіць пра самавызначэнне. Таму што калі чалавек выглядае як мужик, а пры гэтым прымушае ўсіх навокал называць яго і прымаць яго за жанчыну, то тут ужо ўзнікаюць праблемкі.
тут ужо асадачак застаецца. Мінус вайбік. Калі блік запрацуе, спачуваю, у мяне таксама, блядь, праблемкі з гэтым ёсць. Чи правильно я зрозумів, що бувають проміжні форми між геніталіями, недочлен, переклітор, але немає проміжних форм поміж гаметами, так? Так. Так. Ти все правильно зрозумів. У жанчын некаторых з высокім узроўнем тэстастэрону, вось менавіта прэнатальна нават, калі паглядзець, развіваюцца клітары, якія нагадваюць па памерах пенісы. Я не буду гэта паказваць на стрыме, я не хачу, каб мне выпілілі канал, але можаце гэта загугліць проста. Гугліце XX синдром і можаце наглядзецца на гэтыя карцінкі ўсласць. Там недоразвитая мошонка может быть, такі микропенис. Ну, пенис, я нагадываю, он развивается у нас с клитору, потому что по дефолте люди развиваются по жаночей программе. Отсюль у мужчинов соски, отсюль пенис мужчинский развивается с клитору. Ну, грубо кажучи, это, знову ж таки, такое трошки... у адукацыйных целях спрашчэння, тому что, ну, что такое клітар? Клітар гэта менавіта бімбачка такая у жанчын ужо сфармаваўшыхся, якая у іх такая гіперчулая на механічную стымуляцыю. Але, ну, калі мы кажам пра эмбрыянальнае развіццё, там пра клітар не прыходзіцца казаць, таму што гэта яшчэ ані пеніс, ані клітар, гэта, ну, бімбачка нейкая, так. Просто у жанчын гэтая бімбачка застаецца мікрабімбачкай, а ў мужчын робіцца гігабімбачкай, у якую потым яшчэ ўваходзяць моча гэтыя праводы, урэтры крацей і семеннікі туды свае каналікі накіроўваюць. Таму што ў жанчын, я спадзяюся, моя аўдыторыя ведае, але жанчыны яны не пісаюць клітарам, і камевіком іхні клітар таксама не з'яўляецца. То бок ён такі слепа замкнуты, можна сказаць. Але чыста антагенетычна у клітара і пеніса аднолькавая гісторыя, ну, прырода, паходжанне агульнае. Ну і ты можаш хуй адрубіць мужику, у яго ўсё роўна застануцца гаметы мужчынскія, сперматазоiды. І калі пастарацца, то як бы можна гэтыя сперматазоiды і выкарыстаць, каб усё ж такі патомкам даць магчымасць жыць. Но гендер і шиза такім чынам без ніякіх біялагічных падстаў. Ведаеш, на гэтую тэму вельмі мала літаратуры, то бок ты ж зараз хутчэй за ўсё пытаеш пра гендер як самаідэнтыфікацыю. Тут яшчэ такая праблема, што ўзнікае чыста метадалягічны аспект. То бок самаідэнтыфікацыя гэта хуйня нейкая, якая адбываецца ў чалавека ў свядомасці, у ягоным квале. А калі мы элімінатывісты, скажам, то мы не прызнаем свядомасць, ну, менавіта як суб'ектыўны досвед. Мы кажам, што яго няма, або што мы яго неправільна дэфінюем. І адпаведна гендераў ніякіх няма таксама. Таму што гендер як самаідэнтыфікацыя гэта хуйня у свядомасці, а свядомасці няма. У мяне з гендерамі чыста метадалягічная праблема, таму што я не веру ў свядомасць. Я лічу значную частку псіхалагічных падыходаў да праблемы свядомасці некарэктнымі, памылковымі. Я не прызнаю досыць вялікую частку сучаснай псіхалогіі
Вось чыста з пункту гледжання метадалогіі. І моя праблема з гендерамі не таму, што я, блядь, не ведаю, трансфоб. У мяне сур'ёзная праблема ёсць з тым, што людзі сябе называюць так, а не іначай. У мяне проста праблема са свядомасцю, з самаідэнтыфікацыяй як такой. Я так хутчэй за знешнюю ідэнтыфікацыю, за тое, што калі цябе людзі распазнаюць як мужчыну або як жанчыну, то гэта вось так яно і ёсць. Гэта і ёсць твой гендер. Тое ж самае з нацыянальнасцямі, з этнасамі. Калі чалавек сябе лічыць беларусам і пры гэтым не праяўляе абсалютна ніякіх прыкметаў беларуса, то не трэба здзіўляцца, што калі ён прыязджае ў Польшчу, на яго проста глядзяць як на чарговага мігранта з усходу. Таму што ён, блядь, падобны на сваіх жа савецкіх суайчыннікаў з Украіны і з Расіі. То бок яго такі сацыяльны гендер русня. І ўсё. А то, якім ён сябе лічыць, нас ебаць не павінна. Нас павінны ебаць выключна знешнія праяўленні таго, як ён магчыма сябе там лічыць. Ён можа лічыць сябе хоць баявым верталётам. Важна тое, як ён выглядае, як ён сябе паводзіць. Ты можаш называць сябе бясконца палякам, жыдам. Ад гэтага ты палякам і жыдам не зробішся. Вось. Таму я ў прынцыпе ў адну катэгорыю заношу і гендерных актывістаў, ЛГБТ-актывістаў і нацыяналістаў, там, скажем, нацыстаў всялякіх, лібералаў, у прынцыпе, усе ідэалогіі, якія так ці іначай будуюцца на нейкай ідэнтыфікацыі, менавіта ўнутранай, не знешняй. Вітаю, прывітанне, рэалітэ. Але і да гэтага калісьці дойдзем, магчыма. Можна запісаць яшчэ лекцыю па палавым дымарфізме, неўрадымарфізме, то бок чым адрозніваюцца мужчынскія і жаночыя мазгі і як гэта перакладаецца на розніцу ў паводзінах. Я сёння ўжо часткова там узгадваў пра ратацыйны тэст, але там ёсць пра што яшчэ паразмаўляць больш глыбока. Текст, ну ладненько тады. Запиши лекцию об... Иди нахуй. Корпус Фрэна, ўсё, што тычыцца Фрэна, калі ласка, на ягоных стрымах, блядь, абмяркоўвайце, хоць абмяркоўвайцеся. А тут я галоўная зорачка. Цікавіцца можна толькі мной. Давайте тады пяройдзем да прагляду відэа, як я і абяцаў. Так, праверым на ўсялякі выпадак данаты. Тут, здаецца, няма. Тут таксама. Ну, так ці іначай, данаты я вашыя прымаю. Спасылкі ўсе у апісанні. Маргинез боится конкуренции нашего проводыра. Не, я боюсь, что люди неправильно зразумеюць мой канал. Мой канал гэта не агітацыйная пляцоўка для Олега Фрэна. Мой канал гэта я. І вакол мяне ўсё круціцца.
І, па-мойму, у людзей пачынае ўзнікаць ілюзія, што гэта не так. І гэта трэба на каране абрубаць. Проста для захавання субардынацыі. Хто такі гэты ваш фрэн? Гэта наш Олег. Што там па палавому адбору, ці стрым па ім будзе калісьці пазней? Я думаю, будзе. Я, дарэчы, у рамках падрыхтоўкі да гэтай лекцыі я сутыкнуўся з такой даследчыцай, ну, у сэнсе, з інфармацыяй пра яе, як Джоан Рофгарден. Дарэчы, таксама па ўласным прызнанні, там ёй было недзе 52 гады, яна прызналася ў сваёй трансгендернасці. Наколькі я разумею, яна раней была ім. І, карацей, ейная галоўная праца апошніх год, яна менавіта што засярэджвалася на крытыцы палавога адбору, і наколькі я разумею, у навуковым асяроддзі яны не спаткалі вялікага захаплення, але, прынамсі, гэта заслугоўвае на узгадку ў рамках якога-небудзь з нашых далейшых мазгенезаў. Чаму б і не? Ну, там была палеміка з Докінзам. Вось я з таго, што я прачытаў, магу сказаць, што у жанчыны гэта ёсць праблемы некаторыя з разуменнем эвалюцыянізму і з разуменнем у тым ліку канцэпцыі генацэнтрычнай Докінза. Таму што яна, напісала цэлую кніжку ў адказ на канцэпцыю Докінза аб тым, што гены, яны, карацей, не толькі спаборнічаюць паміж сабой, яны яшчэ тыпу і супрацоўнічаюць. А Докінз-то ніхуя пра гэта не ведаў. Докінз-то думаў, што эгоістычны ген гэта вось літаральна пра тое, што кожны ген у кожнай клетцы нашага цела, ён, карацей, проста накіраваны на знішчэнне ўсіх астатніх, Ён вось эгоіст такі, хоча адзін пратрываць. Гэта ж не так, што Докінз у сваіх кніжках спецыяльна цэлыя раздзелы кіруе на абарону ад такога роду крытыкі. Таму што яна несастаятельная. Ягоная канцэпцыя, яна, не закладае існаванне рэальна, генаў, якім на ўсіх насраць абсалютна. Яна не адмаўляе кааперацыі як элементу эвалюцыі. Проста гены, яны нават калі кааперуюць, яны кааперуюць ва ўласным інтарэсе. Докінз пра гэта 2 кніжкі цэлыя напісаў. Эгоістычны ген і пашыраны фенатып. Дарэчы, раю усім, хто укатваецца ў біялогію, у прынцыпе. Неважна, нават калі не эвалюцыйную, калі вы хочаце разумець, як біялогія працуе як дысцыпліна, то гэтыя 2 кніжкі, гэта для вас будзе must-read. Такія, я б сказаў, уступныя. Але вось, на жаль, спадарыня Джоан Рофгарден не змагла ахапіць сваім розумам настолькі простую канцэпцыю, у якой проста ген з'яўляецца адзінкай эвалюцыйнага адбору. Адзінкай натуральнага адбору, выбачайце. Ну і як бы ўжо некаторыя негатыўнае ўражанне такое сфармавалася ў мяне пра даследчыцу і пра тэму крытыкі палавога адбору. Хаця не адмаўляю, што цікавыя моманты там можна разглядзець. Падобнага роду крытыка класычных канцэпцый біялагічных – гэта вельмі добрая рэч. Вось калі б не з'явіліся людзі, якія лічаць пол спектрам, вось пра што б мы размаўлялі-то сёння? Хто б яшчэ мог бы даць нам нейкую інтэлектуальную задачку, якую нам прыйшлося б вырашыць? Хто б яшчэ мог бы аспрэчыць нашы фундаментальныя тэорыі, фундаментальныя катэгорыі, каб нам прыйшлося трошачкі парушыць нашымі мазгамі, падумаць над тым, як сапраўды іх абараніць і чаму мы насамрэч гэтых самых пазіцыяў фундаментальных прытрымліваемся. Вось, калі б такой нагоды не было, то хутчэй мы паўтаралі б гэта як нейкую мантру, але аргументацыйнага складніка ў нашай пазіцыі не было б.
А так у нас ёсць шанец, дзякуючы гэтым людзям, сабрацца інтэлектуальнымі людзьмі, людзьмі, якім людзьмі з вышэйшага кварталю раскладу IQ, сабрацца і паміж сабой зразумець у рамках кам'юніці, для которага фундаментальныя біялагічныя катэгорыі маюць значэнне, чаму у прынцыпе гэтае самае значэнне яны для нас маюць. Чаму б нам просто не ўзяць і не аддаць гэтае паняцце на расцярзанне, не прызнаць, што пол гэта спектр. Як ставіцца маргінез да Чак эн Чиза? Да Мак эн Чиза? Да нормально. Лепей, канешне, з халапеньо ўзяць бургер. Мне больш падабаецца. Так, наколькі неадчуванне сябе з сацыяльнымі чаканнямі ад полу і гэтак далей карэлюе з аўтызмам і раз? Ну, гендерная дысфарыя, калі ўжо мы пра гэта завялі гаворку, яна карэлюе з досыць вялікай колькасцю разладаў. Там, але галоўным чынам гэта дэпрэсія. Не памятаю, які яшчэ. Дэпрэсія адзін з галоўных. Наколькі гэта звязана з аўтызмам, я б сказаў, што звязана. З таго, што я сабе прыпамінаю з літаратуры, але не магу паглыбіцца, на жаль, у гэтую тэму, пакуль што я не вельмі шмат пра гэта чытаў. Эгоістычны мем, змаганне мемаў у целе. Ну, дарэчы, Жан-Франсуа Гар'епі паказаў, што мемы яны не працуюць як гены. Гэта досыць бесталковая канцэпцыя. Калі не браць пад увагу, як ён гэта называў, фенатыпічную рэвалюцыю, у яго кніжка называлася «Фенатыпічная рэвалюцыя». То бок пакуль штучны інтэлект не пачне выкарыстоўваць людзей для ўласнага размнажэння, ну менавіта размнажэння штучнага інтэлекту, а не людзей, то пра адбор сярод мемаў казаць не прыйдзецца. Прыходзілася для курсавых па мемах чытаць раздзелы з Докінза. Ну, дарэчы, вось гэты раздзел пра мемы, ён хутчэй носіць такі ілюстратыўны характар. Гэтая канцэпцыя. Ну ладно, там культуролягі нейкія абоссаны яе крытыкавалі, гэта то похуй. Але сярод сур'ёзных даследчыкаў, людзей, якія разбіраюцца ў тэме, таксама знайшліся людзі, якія раскрытыкавалі мемалогію так званую. Ну вось, прынамсі, Жан-Франсуа Гар'епі. Па канцэпцыі Жана-Франсуа Гар'епі, калі што, фенатыпічная рэвалюцыя адбылася, калі рэпліканты перайшлі ад РНК свету да свету ДНК. То бок ДНК пачало выкарыстоўваць РНК для капіявання саміх сябе і для сваёй рэалізацыі. Вось. А да гэтай пары мы існавалі, ну як мы, у прынцыпе, першыя формы жывых арганізмаў існавалі ў РНК свеце, дзе ўся інфармацыя запісвалася на носьбіце РНК. І толькі потым, з цягам часу, з'явілася больш стабільная малекула, такая як ДНК, якая пачала выкарыстоўваць РНК, якая перапісвалася проста з гэтых самых ДНК, як спосаб самарэалізацыі і самарэплікацыі. Тое, што мы бачым у сучасных арганізмаў, у которых, каб сінтэтызаваўся бялок, спачатку на матрыцы ДНК павінна сінтэтызавацца РНК, а потым з гэтай РНК на рыбасомах бялок. Вось першыя арганізмы ў эвалюцыі, яны не мелі ДНК. Там гэты РНК яны самі сябе капіявалі, самі сябе рэалізавалі потым, і ім было абсалютна
абсалютна да пізды, не патрабавалася ім ніякая ДНК. А потым з'явілася ДНК і пачала выкарыстоўваць РНК проста у эгоістычных сваіх мэтах. Адпаведна, РНК з цягам часаў проста зрабіўся такім прамежкавым прыдаткам, часткай механізму экспрэсіі генаў, якія запісаныя ўжо ў нас у ДНК. І Жан-Франсуа Грагіпі лічыць, што адбор на ўзроўні мемаў ён пачнецца толькі тады, калі штучны інтэлект пачне адбіраць людзей, пачне рабіць такі штучны інтэлектавы адбор сярод людзей для сваёй карысці, на карысць вось размнажэння сябе, размнажэння штучнага інтэлекту. Каб людзі зрабіліся вось гэтым самым РНК у таких хітрых кіпцюрах штучнага інтэлекту па аналогіі ДНК. І вось толькі тады, па меркаванні Жана-Франсуа Грагіпі, пачынаецца мемная эвалюцыя. Таму што, можна сказаць, што штучны інтэлект, ён складаецца з мемаў. Адпаведна, штучны інтэлект, які будзе складацца з лепшага набору мемаў, будзе дамінаваць пры канкрэтных умовах. Не магу сказаць, што я згодны з гэтай канцэпцыяй. Гэта хутчэй такі натхнёны навуковы футурызм, чым сапраўдная застаяўшыся ў акадэміі аналіз, такі класычны, усімі прыняты. Гэта менавіта што такое маргінальнае ноу-хау. Каму цікава, можаце зноў ж такі або кніжку пачытаць. Кніжка ёсць, так і называецца, па-мойму, фенатыпічная рэвалюцыя ці рэвалюцыйны фенатып, неяк так. Або паглядзіце проста які-небудзь інтэрв'ю з Грагіпі. Ён там тлумачыць канцэпцыю. Так, ну што ж, давайте тады да відэа пяройдзем ужо сёння. Перейдем до відео. Текст. Выдалим. Так, вось оно наше відэо. Я яшчэ раз адбягу пасаць, зараз сядзем за прагляд. Давайте. Перапынак. Быў у нас тэкст для перапынку? Быў. Добра.
Так, давайте напишем яшчэ ў тэлеграме, што пачынаем прагляд відэа. Вось. І пачынаем. Так. Відэо у нас з каналу Аферіст Легенда. Называецца «Аджималки Гімн». А мы яго не глядзелі яшчэ? Не, походу не глядзелі. Ну што ж, погнали. Мы белорусы, мирные люди, преданы сердцем родной стороне. Не, стоп, мы гэта глядзелі ўжо. Мы гэта глядзелі, правильно ж? Дзе яны адціскаюцца пад нейкі наўраслоп. Ну давайте яшчэ раз паглядзім, хулі не ведаю, я не выкрэсліў са спісу, магчыма я забыў, а магчыма гэта проста падобны відос. Глядзелі? Окей, тады не будзем ставіць. Тады я просто забыў яго прыбраць з чаргі. Ой, блядь. Так. Значыць, гэтае відэа. Відэа з таго ж каналу называецца «Покушение на Трампа. Мне приснилось в сне. I dreamed about the assassination attempt on Trump». Цікаво, давайте. Пацаны, хотите верьте, хотите нет, перед нападением на Трампа Хочу. мне Я хочу снился верить. во сне этот стрелок. Да. Но мне во сне пришел, я же не знал. І гэта былі твае першыя палюцыі ў жыцці. У 53 гады ці колькі табе там. Что это этот стрелок? Во сне мне пришел, и я подумал, что это Боярский. Человек похожий на Боярского, в шляпе в большой. С бородой. Не, ён просто показаў табе шляпу, а ты не уловил отсылку. С усами, понял? С большой шляпой. Но пришел он на синий, сзади был синий фон. Голубы, блакитный, попрошу. Синий фон. И какие-то цепи сзади были, вот синий фон и цепи. Такие блестят, как хромированные, понял? И я Понимаю. сейчас посмотрел на этого стрелка нападающего, а он в одежде, вы видели, шляпа треугольная такая, типа судья. И он тоже весь бородатый, с усами, и вот в такой треугольный американский судья, в четырехугольная такая шляпа на 4 угла. И висюлька такая висит, понял? Представляешь, он мне снился, это уебище. Вот. Я вам больше скажу, мне недавно снился сон, после этого сна мне снился. И там Трамп на синем фоне, вы видели? Трамп на синем фоне. Там шторы все синие, короче. Буквально за день, за два, мне нет, дня за 3, снился сон про вот этого стрелка, про Трампа. Про Трампа ничего не было, я Боярский, мне снился Боярский и цепи, хромированные цепи. И сзади синий фон. Короче, мне на днях буквально... Вось як можна не верыць у тое, што пол гэта спектр, калі вось нават у гэтага мужика пад барадой просто цицька выросла. І гэта нават не цицька рогатки. Снился сон, пилот самолета, фуражка, понял? Фуражка, вот это вот, околыш вот этот, как у пилота самолета. Блондинка стюардесса. Вот. Самолета вот я не видел. И сзади на фоне горит, ну, типа какой-то дом. То ли 5-этажка, то ли 9-этажка. Горит дом. Ну, мне что это в голос? Само, блядь, пришло.
Нет. Стюардесса блондинка. И пилот самолета в фуражке, тоже усы, У борода. цябе ёсць галава, ніхуя сабе. Черная, по-моему, да. Усы и черная борода. И фуражка, понял? Я так, ну, мне так чудилось, что это пилоты самолета, а в оконцовке еще и... Да, гэта просто табе прыснілася пілотка таго транса, які ў Трампа страляў. І у цябе біба паднялася. Сзади горит что-то такое, что-то типа дома какого-то, поняли? Всем доброе утро, пацаны, что вы обо всем думаете, хотите верьте, хотите нет. Ну вот такая абракадабра, я у себя в канале пацанам рассказал. Скажут точно, дед уже долбоеб, нахуй. 6-я палата. Всем привет, пацаны. Дзякуй за відэа. Блін, у гэтага дзеда... О, дарэчы, цікавы стрым. Дакладна варта зайсці паглядзець. У гэтага дзеда вайбы дзікія шабухі. Просто пиздец. Такс. Гэта мы паглядзелі. Дарэчы, нагадваю, што актуальная чарга другая. Мазыч, Расія нападзе на Польшчу, казалі пра нейкую правакацыю. Я схільны лічыць, што калі Расія будзе нападаць на краіны НАТО, то пачне яна не з Польшчы, а менавіта з краінаў Балтыі. Таму што яны тупа менш і яны дазваляюць прорубіць калідор да Калінінграду. Нахуя уступаць у вайну з краінай з насельніцтвам 40 мільёнаў чалавек? Неясна. Калі можна напасці на краіны, дзе насельніцтва там па 3, па 2 мільёны. Колькі там у Латвіі? У прынцыпе, там жа і расейскамоўных яшчэ дохуя. Зноў ж такі, добрая глеба для таго, каб разгойдваць усялякія сепаратысцкія настроі. А якія сепаратысцкія настроі можна ў Польшчы разгойдваць? Ну хіба што у Варшаве, блядь, з украінцамі або ва Ўроцлаве. Па-мойму, гэта ім не зусім актуальна. Я значна больш верагоднасці даю на тое, што атакаваныя ў першую чаргу будуць краіны былога Саўка. То бок гэта або зноў Грузія, або якая-небудзь Арменія, або краіны Балтыі. Нават хутчэй краіны Балтыі, чым Грузія, таму што ад Грузіі ўжо поначаплялі кускоў, з імі трэба разбірацца, а тут можна заняць нейкія новыя тэрыторыі, можна пракласці калідор у Калінінград. То бок тут стратэгічных-то плюшак нашмат больш, асабліва пры уліку, што галоўным ворагам Расіі з'яўляецца Захад, а не Кітай. То бок калі б Кітай быў ворагам, то там, канешне, было больш сэнсу займаць тэрыторыі Грузіі, Арменіі, краінаў тыпу там Казахстану, Узбекістану. А так-то нахуя, калі гэтыя краіны і так ужо кантралююцца стратэгічным саюзнікам Кітаем. Вось на захад прырубаць акно, так? Мае сэнс. Але не ў Польшчу. Гэты кусок, я баюся, Расія, дакладней, я не баюся, я, блядь, удзячны Богу, што Расія хутчэй за ўсё не ў стане такі кусок праглынуць. Текс. Наступное відео. Что? Той же канал, называется «Мода от легенды». Что, пацаны, произошло в мире с женщинами? Вот я вам показываю прическу. Вот Гэта Олег, так, мы ведаем яго. В Яндексе просто прически для женщин. Женские прически. Коли анексія Малопольщі. Адразу пасля Львова. Калі вось Львов будзе анексаваны у Рэч Паспалітую трэцюю, то паўстанне чацвёртае,
якая далучыць да сябе ўсе ваяводствы Польшчы, у тым ліку Малапольшчу. И мне выдало... Але ў прынцыпе не заікайцеся нават пра нейкія анексіі у рамках Польшчы, спадары украінцы. Вам лепей сядзець, маўчаць, там, пасмоктваць зараз, рабіць выгляд, што вы, блядь, не памяшаліся нацыянальна на кульце Бандеры. Вам лепей вось кудысьці туды папусціцца, як то кажуць. В основном вот такие прически, волосы, вот такие край. Все, других причесок там я, волос ниже я не видел под словом женские прически. Вот посмотрите, прически. Ён не бачыў волос ніжэй, гэта азначае, што ён не пазнаў усё ж такі гэтай жаночай цеплыні. Ну, дарэчы, я менавіта так сябе самому сабе уяўляю вось у 70 год. Женщины. Вот. Так будуць выглядаць мае прамыя трансляцыі, калі што, рыхтуйцеся. На прическа женщины, посмотрите. Вот. И вы знаете, я сижу... Річі Посполити хуёва кінчаюць. Ну так, то ли справа Украины, блядь. Просто тысячагадовая нахуй республика. Так яму 30. Ягоны сацыяльны гендер узроставы, мне кажа, што яму прынамсі за 50. В ТикТоке днями сижу, неделю, вторую. Я ни одной прически такой в ТикТоке не... Ну, я прыкладна так сабе і уяўляў насамрэч людзей, якія днямі і месяцамі сядзяць у ТикТоку і дрочаць на нейкіх кароткавалосых альтушак. Вижу сутками, их нету. Почему нету причесок? Почему бабы приходят в ТикТок не причесанные? У меня вопрос. Вот Яшчэ раз. в ТикТок не причесанные. У меня Не-не-не-не-не. нету. Почему нету Ён причесок? толькі што сказаў, бабы нету. Так почему бабы приходят в ТикТок не причесанные? У меня вопрос. Я таксама ніхуя не разумею. У чым складанасць-то, блядь? Узяць просто, пагаліцца на лыса, і тады прычосвацца не спатрэбіцца. Гэта ўсё ўжо перажыткі традыцыйнага грамадства. Нам трэба ісці ў фуры будучыню, дзе прычоскі ў прынцыпе не будзе толькі фуры сьют, які будзе апранацца на ўсё цела і будзе прышывацца да скуры, каб яго было немагчыма зняць, як у фільме «Бівень». Рыба-людына по Лавкрафту. Ну, нешта накшталт, хаця па Лаўкрафце людзі такога ўзросту у Інсмуце ўжо хутчэй ператвараліся цалкам на рыбаў. Вот другая, смотрите, какая прическа. Ну хотя бы вот такая. Вот сюда посмотрите, хотя бы такая прическа. Почему они все приходят, Паглядзіце, вот утром встал, паглядзіце сюды, ну хаця б вось такая прычоска, ну нахуя на лыса-то, блядь, стрыгчыся, ёпта. Что за самокастрацыя такая сімвалічная? Ён яшчэ і голіцца, як гой. Мужик павінен насіць даўгія валасы, валахню на ебальніку, не галіць падмыхі. Вось гэта прызнакі мужчыны, гэта ягоная эсэнцыя, карыстаючыся узгаданай сёння ўжо тэрміналогіяй. Мамыні гены сыльні. Ну там ціцішкі, я так гляджу, хутчэй нармальныя, такія можна за іх патрымацца і пацягаць так. пробор, вот такой пробор, блядь, вот так разгребла, блядь, чем длиннее, тем кайфовее, круче. Вот так разгребла, трохи с двух Мне падабаецца, як ён на сабе паказвае. сторон чесанула, майку з секонд-хенда, блядь. А у тебе борода росте, чи ти китаєць? Не, я типовий беларускі сялюк, у мяне расце нейкая хуйня на ебальніку, вось такая.
Але я не збрываю, не галю, таму што ў мяне тут другі падбародачак такі, як у груднічка чыста выстае. А калі ёсць гэтая валахня, гэта блядь, лапковыя валасы на барадзе, то складваецца ўражанне, што я зграбнейшай постаці чалавек. Хаця мне ўжо сёння пісалі, што я шокі наеў. Трэба менш на вугляводы налягаць. Красиві вусікі. Дзякуй, дзякуй. Мне, блядь, апошнім часам на вуліцы робяць кампліменты ўсе пра мою гэтую, пра мой капялюш. Вы бачылі ўжо хутчэй за ўсё і неаднаразова на стрымах. Але я просто так па вуліцы хожу, калі сонечнае надвор'е, і мне сонца ў вочы свеціць. Я не люблю сонечныя акуляры, гэтыя сонцаахоўныя. Я хаджу ў шляпе, і просто шляпа мне тень стварае вось тут на вочы. Кідае тень. Я хаджу ў гэтай шляпе, у гэтым капялюшы, і мне робяць кампліменты. Але ўсе кампліменты яны выключна ад мужчынскага, блядь, боку. Ідуць, кажуць, файны капелюш. Кажу, дзенькі, дзенькі. Адны мужики, блядь, готовыя ацаніць чалавека ў капялюшы. Нікуды наша культура імкнецца. Якая будучыня нас чакае? Гэта разлажэнне грамадства. У прамым эфіры, можна сказаць, нават. Так, секунду. Так, всі польскія пані пісяюцца, гэта праўда. А капялюш яму якраз, а та ты шо, кавалер, ще й мало поляк. Мейне респектірунг. Не карыстайцеся мовамі, якія я не ведаю, калі ласка. Я прыгадваю стайл з 2010-х. Не ведаю, для мяне гэта просто зручная, блядь, форма аховы ад святла, якое мне ў вочы ябошыць. Гэта вось як мяне паляць, блядь, на тым, што я бумер, блядь, бумер-думер, на тым, што ў мяне гэта чахол, кніжка, нахуй, для тэлефону, і ўвесь пры гэтым пашарпаны, вось чыста такі бацін чахол. Але, блядь, гэта самая надзейная ахова для тэлефону ў прынцыпе, самы надзейны чахол. Людзі ходзяць, блядь, з раз'ёбанымі экранамі, нахуй, з гэтымі бамперамі і абоссанымі, якія ніхуя ніякай аховы для тэлефону не даюць, усе, блядь, патрэсканыя, нахуй, раз'ёбаныя, абоссаныя, расцарапаныя, а ў мяне экран ахуительны, блядь, у першасным выглядзе, фактычна, ніводнай трэшчынкі. Вось і думаеце. Все як в Грэцыі, вокладка кніжка гэта лепшая, абажаю. Так, гэта самая практычная вокладка, чахол. Нахуя карыстацца іншымі варыянтамі, я ў прынцыпе не разумею. У чым сэнс, блядь, чахла для тэлефону, які не пакрывае экран? Асноўнае, што можа здарыцца з тваім тэлефонам хуёвага пры механічным сутыкненні з цвёрдымі паверхнасцямі, гэта разбіццё экрану. Увесь, блядь, інтэрфейс, ён на экране, тыпу. Ты калі тэлефон сабе раз'ябеш, ён патрэскаецца, не будзеш бачыць ніхуя, што на экране. І сэнсар перастане дзейнічаць адэкватна. Тым часам людзі, блядь, куплю сабе чахол, які будзе пакрываць выключна заднюю частку тэлефону, на якую і так похуй. Я не хочу выглядаць як бумер, я куплю чахол, які не мае сэнсу, які не дае ніякай аховы. Чаму Польшча готуе напад на РФ? Таму што ты дурачок. Чаму палякі хочуць війны з мірнаю РФ? Ясна, гэта чарговая спроба ў тонкі тролінг.
Не троль, калі ласка. А то мне таксама прыйдзецца, вось як Міхасю Ільіну, блядь, пісаць скаргі табе ва універсітэт, ці дзе ты там на працу табе, і ментам скардзіцца. Усім паскардзіцца на тое, што ты пішаш вось такія тролінг паведамленні ў мяне ў чаце. Гэта непрымальна абсалютна. И у тебя кто лезет, бля, чуешь, не? Ну, а ніхуя сабе, дык гэта беларус. А можете мяне пазнаёміць з лорам гэтага мужика? Ты на себя посмотри, 50 лет, а выглядишь на все 65. Развитие, как у 13-летнего подростка. И другие. Есть, карацей, два типа белорусов. Як вы бачите, ты на себя посмотри, 50 лет выглядишь на 65, и все верно, одни лахудры, причем лахудры с павагой, вось, з вялікай літары написано. Можна яшчэ перакласці на беларускую, дзякую YouTube. Круто. Справжні беларус мае написати як мінімум 10 доносів. Гэта база сапраўды. Коли на стрімі в конфі дык ладзяцца конфы перыядычна. Папярэдні стрым літаральна быў канфой. Можаш яго паглядзець. Гэта мужик з Гомеля, які падняўся на сваіх каментарах падчас гульні ў танк. Ну, гэта нібыта апісанне любога бумера ў інтэрнэце. Хацелася б падрабязней, таму што вось мы зараз чуем развагі не пра танкі, мы чуем развагі пра забойства Трампа, пра забойства, блядь, жанчын, якія не ўмеюць прычоскі сабе рабіць. Все, нет, чтоб нет, пацаны, все с такими прическами, вот так вот, разъебенит нахуй, блядь, висят, вот это все висит, как будто смолой, блядь. Ты глядзі, не колупай занадта свою лысину, а то потым лёд прыйдзецца накладаць пасля відосу. И, блядь, понял, и Ты всё. уже, блядь, раздзірае нахуй. А Ты некоторые... ад механічнай стымуляцыі твае валасяныя цыбулінкі не актывуюцца, дзед. Вообще там даже... Дзед, ты звар'яцеў, пей таблеткі. Я про цього чела на відео питав, типу, коли він на стрімі буде. Я думаю, він живе у Білорусі. Йому небезпечно со мною стримить. И подчесывают нихуя, ты понимаешь, так, вот, почему это в мире происходит-то, я не понимаю. Нету, я написал женские прически, в Яндексе мне не выдало ни одной вот такой прически, что вот это... Ён написал, блядь, у Яндексе, яму не выдало ніводнай прически, ось, падобнай на ягоную. Хаця вось было пахуительно, калі б ён убіваў нейкі запыт у Яндексе, а потым у яго комп бы просто вырубіўся, і ён бы глядзеў у экран на сваё адлюстраванне і такі, блядь, нарэшце, нахуй, і пабег бы драчыць. І ты просто просвярліў бы дзірку у маніторы і пачаў бы туды свой камавік піхаць з размаху. Эх, шкода. Ну так, што ж паробіш. Вайна уплывае на ўсе індустрыі, у тым ліку на стрімерскую. Можна сказаць, нават у першую чаргу на стрімерскую. Це адмын тага каналу «Советская Белоруссия». Ну, подобны. Еще и прическу. Вот, к примеру, посмотрите внимательно, шея видна, посмотрите, сережки. Видно, что девушка причесанная, вышла в люди, ты посмотри, Они мне говорят все, а вот так-то удобнее, а так-то удобнее. Понятно, что удобнее на тракторе. Ну вось глядзіце, гэта насамрэч базавы дзед, таму што ён супрацьпастаўляе свой ідэалізм утылітарызму сучасных жанчын. Ён такім чынам аб'яўляе вайну
сучасным каштоўнасцям і уяўленням пра прыгажосць. Так. На мяне 2 чалавекі падпісаліся, гэта ахуенна. Вось ён аб'яўляе вайну крытэрыям прыгажосці. Хаця можна было б, так сказаць, нават проста паглядзеўшы на ягоны ебальнік, але ягоны ебальнік адпавядае насамрэч ягоным поглядам. То бок гэта чалавек, які як на ўнутраным, так і на знешнім узроўні знаходзіцца на максімальнай ступені гармоніі. Там няма ніякай гендернай дысфарыі. Абсалютна спойны, так бы мовіць, прадстаўнік Homo sapiens. А вось ён такія ж каментары пускае падчас гульні у тым жа стылі і зваротамі тыпу «Небрытая ракушка! Бау! Дамашні! Гашане джунджурак!» Людзі з гэтага рофляць. Ён пачаў далей контент піліць з лаянкай падобнай і рубіць прагляды. Ну гэта літаральна як мае трансляцыі, мала чым адрозніваюцца. Усім прывітанне з вёсцы Бруклін. Прывітанне. И по грязи ебашить нам, конечно, удобнее, блядь. Но, а где красота, я не понимаю, где? Все. Блять, які ж ён базік усё ж таки. Посмотрите, какая королева. Ой, выбачаюся. Да не важно, ну, какая-то там короткая стрижка. Ну, ты, если у тебя там на голове что-то есть, наоборот, раньше девки, вот, длинные волосы, с них что-то можно придумать. Раньше так было, если у тебя длинные волосы, из них что-то можно сделать. Ну вось гэта насамрэч працяг нашай размовы пра гендеры. Дзед абураецца тым, што уяўленне пра сацыяльны гендер, стандарты прыгажосці для жанчын змяняюцца і адыходзяць старыя ў небыццё і новыя, которые прыходзяць на замену, на жаль, не адпавядаюць ягоным уласным, што выклікае патрэбу ў бунце. Вести косичку можно, одну, вторую косичку. Вы знаете, как мне нравятся девочки, у которых вот так вот торчит косичка, блядь? Так, з лысай башкі такой же, як у цябе. Шикарно, Як у серіяле From. блядь. Нет, приходят как лохудры, вот такой пробор, блядь, посередине, вот тут все висит, блядь. Майка секонд-хенда или кенгурятник какой-нибудь. Все. Я у всех сегодня на ТикТоке спрашиваю, а что случилось-то в мире, блядь? Блять, я боюся за гэтых жанчын, я же просто реально ходзяць по ТикТоку, піша нейкія каментары. Ну покажи. Пытае, што здарылася. Ну вот прическа же. Што з вашай знешнасцю, а у яго на аве вось гэта. Вот, смотрите, вот. А? Это же бомба. Ты посмотри, какая красота. Ладно. Но они сидят, и им эти трактористы, блядь, вот эти дрюкальщики, блядь, ты понял? По 3, по... Як Female Raiders в третьому Fallout. Так, блять, там же была літаральна такая прытча, нахуй. Бля, реально, там же была гэтая хуйня. Яна называлася яшчэ неяк по-ублюдску. Тыпу там панк, ці... Вось недзе так, і там просто два чуба таких, карацей, у розныя бакі на лысай башцы. По 5, по 10 тысяч. Там смотреть не на что, страх божий, блядь. Мужики, вы куда вообще, куда вы, блядь, укатились-то? Где королевы, блядь? Или вам насрать, куда втыкать? Я не понял, алло. Олег, прислухайся. Где королевы, мужики? Ты прикинь, эти шпаклёвщики там шпаклюя где-то, блядь, у Европе, блядь, он шпаклюя, нахуй. Гэта я. И гроши сюды, нахуй, бля. Убачив эту вот, нахуй, блядь, лохудру, блядь. И я баша, нахуй. Гэта я. Не, у меня вот такие вопросы. Ну, у сэнсе лахудра, грошай-то у мяне ніякіх няма. Как укладаць у жанчын будзе-якіх. Интересно. Поставьте лайк по-бэрому и напишите Подобайку свое мнение. так поставим. По
по-царски. Бэм! Дзякуй за відэа. Вы, дарэчы, таксама не забывайце ставіць падабайкі на гэтую трансляцыю і шэрыць яе сярод знаёмых. Так. І гэта мы з вами паглядзелі. Наступны відос. З таго ж каналу называецца «Пабег из беларускай тюрьмы». Открывайте рот. Самолетик залетая. Бррр, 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 бррр. Посмотрел я Щадилу, сейчас он рассказывает о побегах из тюрьмы. При моей памяти я отсидел 6,5 лет из десятки. При моей памяти на зоне было 6 побегов, ребят. Кому падабаецца канал, вось гэта аферыст легенда, пішыце ў чаце дзякуй. І я адразу зразумею, які стыкер хаваецца за гэтым словам. Я вам про них расскажу. Петухи бежали. Осуджаю. Добежали до последней запретки, перелезли 3 забора, и там еще 4-й забор, вернулись назад. 4-й забор не... Ну, нажрались, короче, и побежали. Вернулись назад, и когда назад вернулись, в отряд заходили, их уже кто-то сдал, мусора их уже ждали. Всех приняли, там их было 4. А вот, значит, был побег, подкоп Пішла права база. из клуба. Копали. Я не зразумеў, праўда, нахуя гэтыя петухі, якія збягалі з турмы і вярнуліся туды назад. Яны тыпу просто сабе гэтую адлушку ўзялі, як гэта ў арміі называецца, калі ты бярэш сабе выходныя дні. Па-польску прыпустка. Забыў, як гэта па-беларуску сказаць. Пацан копал в клубе. Все, да там не пацан, 3 человека копало в клубе, песок где-то там складывали, на мусорку закидывали потихоньку. Батька Френа same mind. Тоже их кто-то сдал, ну, как говорят в тюрьме, кто-то уфурдосил, короче. А вот, кто-то сдал, менты пришли, их всех там повязали, поймали и так далее. Был товарищ, который работал в столовой на какой-то должности хорошей. Ну, я б сказаў, што ў гэтага персонажа здольнасць фармавання сваіх думак вышэй значна. Заработал с помощью продажи продуктов нормальную сумму денег. Вот. И он тоже делал подкоп прямо из столовой. Вот. И когда докопал до запретки, начал копать в этом месте начал копать только во время дождя. Во время ливня, дождя и плохой погоды. В этот момент вообще там бегает на запретке собаки. Вот. Собаки, и еще там работает такая штука, сигнализация на движение, короче. Ну, в плохую погоду, когда дождь идет. Так, і там просто у одного пеўня на другого хуй падняўся і ўсё, сігналізацыя спрацавала і накрылі ўсю аперацыю. Што ж ты будзеш рабіць? Толькі апошні натурал можа выратаваць ситуацию. Эта херня не работает, оказалось. Ну, потом уже все. И он копал это все, эти вопросы, копал в плохую погоду, короче. Выкопал, вылез в телогрейке, и вот здесь бирку оторвал, бирку с телогрейки. Бибку. Короче. И осталось белое пятно такое, ну, из-под бирки, понял? А уходил под химией, короче, уходил. Вот. Ну, потому что как копаешь полгода. Потом наступает момент, когда ты уже подготовился. До речі, хто-небудзь калісьці задумваўся, чаму гэты прысуд домашняга арышту называется хімія. Есть все. Вот. Ты выбираешь момент, почаря нахуй и погнал.
В оконцовке его так занесло в этом вопросе. Его искали к вечеру. Его нашли в автобусе. В автобусе он спал. На автовокзале в автобусе он просто спал. Там какой-то отрядник, менты сами ищут, короче, по всему городу. Какой-то отрядник, значит, просто шел в автобус, там, ну, в авто видит телогрейка и бирка торчит, понял, наш пацанчик, все, приняли. Вось гэтае пятно на ягонай за пазваленнем сказаць цішотцы, спадзяюся, сведчыць аб тым, што ён усё ж такі развіў у сваім целе гінекамастыю, супрацьпастаўляючы зноў ж такі сваё цела агульнапрынятым стандартам прыгажосці, і малачко сцэджвае ў бутэлечку ці проста ў роцік сабе ці сваім дзецям, магчыма. Хаця, улічваючы, што хутчэй за ўсё мы маем дачыненне з паўнавартасным калдуном, то сцэджвалася ўсё спецыяльна для дамашніх жывёлаў. Выключна. Або для спадароў на літару П. Говорят, бьют не по-детски, ну, в этом плане. Якія збягаюць з турмы. А вот, короче, ну, я не помню, по-моему, добалтывают трешку и дальше сидишь, короче. Или там раскрутка. СРН-гей. Ніхуя сабе. Вось это навіна. Ты яшчэ скажы, што ў Савецкім Саюзе 16гадовых хлопчыкаў кідалі на кулямёты. На строгий режим. Один был, заблудился. Только в карантин попал, короче. Вот. Только в карантин. И ему тут рассказывают, он говорит, а что там? Карантин говорит, какие-то попал. дома? На промке срубы стояли, делали срубы. Работяги. Вот. И он только в карантин приехал, только на зону приехал, спрашивает, а что там за дома такие за забором? А ему говорят, все, свобода. Что тут хуйня? Я ему кажусь, Майнкрафт. Спадару. Яно хімія толькі ў Беларусі, бо людзей адпраўлялі на хімзаводы і іншыя заводы тэрмін адбываць у калоніях адкрытага тыпу, трудавых лагерах. Ну вось. Цяпер ясна. Ну так, з паловай хлеба кірпічыка. Менавіта. Дураку сказали, он там ночку подумал и решил рвануть. Но они вдвоем решили рвануть, тоже где-то там лейку залили, короче. Зима была лютая. И вот они рванули, там маленький заборчик, рванули, а дальше заблудились. На промке просто пьяные заблудились, короче. И они в этих срубах там где-то спрятались. Их полночи искали, короче, кое-как нашли. Вот такая хуйня. Было. Потом был еще один удавшийся побег. Был конкретный. Был какой-то нерусский. Гэта літаральна сын, блядь, Шабуцкага з гэтым Абэмай, которого мы таксама глядзелі даўным-даўно. Он работал на промке жестянщиком. Он ремонтировал автомобили ментам, короче. Ремонтировал. Ну, к нему пригоняли автомобили менты со свободы, и он там ремонтировал. До такой степени втерся в доверие к милиционерам. Бухал пьяный постоянно, с бутылкой водки мог ходить прямо вот на промку и обратно, и в отряд. Настолько его никто не трогал, со всеми здоров, со всеми был, как говорят на зоне, в золотых. Или в шоколаде, короче. Ну, вот такое. Ну, або просто обоссаны. Втерся в такое вот доверие. В оконцовке у него побег был подготовлен со свободы. На зону все время заезжали фуры с разным материалом. Фуры. Забирали, привозили, отвозили. Блять, это все больше и больше нагадывая фанфик Олега. Продукцию, диваны делали всякие на зоне, на промке, на промзоне. А вот. И вот он в эту фуру залез, его там законопатили чем-то там. Ну, сделали двойное дно, короче.
продиравили, карате, и малютку. фуре. Стенка задняя. Сделали двойное дно. Ну а что там того дна? Люди, зэки-то худые, блядь. Что там того дна? 2 ладошки, блядь, пускай 3. Все. 2 ладошки так. Согнутые у кулачки. И он выехал на этой фуре. Вот. Дурак дураком, ходил такой дурак дураком, алкаш алкашом такой, знаешь, и выехал. Не русский. А тогда времена такие были, тогда еще были такие, ну, эти, плохо было там, короче, все. Я не буду говорить эти слова. Вот. И она А зараз у турме охуительно, я так разумею. А на свободе его ждала машина. Его подобрали и увезли туда. Ну, к Кадырову туда. Блин, я спадзяюся, што ён у такім палажэнні заўсёды знаходзіцца, просто на баку ляжыць і ссыць пад сябе. Малачко таксама ў яго сцітек сцякае просто на бялізну. І ён запісвае відосы адзін за адным, нават не змяняючы палажэнне, то бок не перакульваючыся з аднаго боку на другі. Понял? И вот І единственное... не мыецца, спадзяюся, И таксама. вот этот побег, его и не нашли, и не поймали, короче, этого пацана. Мы тогда стояли всю ночь до утра. Ну, зону считают. И раз посчитали. Да Адзінае тады ў такім выпадку загадкавае, што ў яго цішотка змяняецца. Нету. 2 посчитали, нету. Ну, часа 3 точно ночью выгоняют всех. Не до счета. Хаця, магчыма, гэта не цішотка, гэта просто некая такая коўдрышка ці простынька. Человека. И стоишь, мерзнешь. Вот. И его так и не поймали. Вот. Но на этой зоне, до моего приезда на эту зону, значит, рассказывали сказки, что люди ездили на телеге, на лошади, прям вот на свободу, выезжали, набирали пойло в магазине, назад приезжали. Пешком ходили через забор, там было, говорят, 2 забора таких трюхлявых. Ходили пешком в магазин. Кошка приносила, блядь, оттуда передачки сюда, ну, спиртные. Вот. Ну, такие были истории интересные. Кошка прынасіла. Гэта зноў пра котка дзяўчынак нешта. А потом, пока я уже там отбывал, при моей бытности только, ну, наверное, 4 хозяина поменялось, начальника зоны. Вот. И с каждым начальником все было жестче и жестче. Я когда пришел, в Отрицалово уходило большинство. Ну вот, с карантина в Отрицалово, короче, поняли? А когда я уже уходил с зоны, из 30 этап 30 человек. Тряпку не брало человека 3. А все остальные брали. Уже все. Уже зона уже была поломана. Вот. Но тех, кто не брал, жестко отгребали, жестко до бессознания. Жорстка ебали, В медпункт, потом диравили, робили двойное, подвоенное вот эти все дно. кичи, как они там, я уже забыл, буры, кичи и так далее. Ну, то бишь, ну вот процент какой, понимаете? А как я приехал, был процент наоборот. И когда я уже уезжал, поменялось несколько начальников, и каждый из них был все жестче и жестче. А вот. Я уже когда уходил, вся зона очень часто ходила в столовую, все ходили под барабаны с песней. А вот. И не дай бог ты не пошел в столовую. А когда я пришел только в зону, то вообще никто не ходил в столовую, все питались в отрядах, короче. Ну, особенно блатные там. То есть, блатных заставили ходить в столовую. Ну такое, всем по привету, 9 минут, пацанчики. Стрип-клуб, блэк-лист, роднульчики. Я не зразумеў апошняе, што ён сказаў. Але дзякуй за відэа. Такс. Так, на відэа, дарэчы, 2000, блядь, і плюс праглядаў, 52 падабайкі, каментары. Только сберегать собирался. Спасибо. Ок. Добрый вечер. За что сидел? Не за что, а на чым? Дакладней. Трэба задаваць такое пытанне.
Наступний відос. Так. Самое вкусное, хлопцы. С того же самого каналу называется «Трамп такого не видел никогда». Самое вкусное, хлопцы, что можно купить в Беларуси и в год. Глядзіце, як ён эфектна змяніў абстаноўку. Ён замест таго, каб перакуліцца на іншы бок, проста адлюстраваў сваю вебку ці камеру на тэлефоне, не ведаю, на што ён здымае. Или в частности, это вот такая штучка. Смотрите. Я думаў, ён зараз проста пачне яе паебалі размазваць. Мягенькая. С чесночком. И Эх, захацелася, правда? Пишите, кому захотелось. Фермон Ферран продается советский блатной хлеб. Свеженький, посмотри, свежий, горячий. Никуда не ходите. Ты посмотри, какая шкурочка. Ах, это скура, блядь, ёпта. Калі карасей грошай на перасадку скуры з задніцы хапіла толькі на палову аперацыі. Вы мне говорите, я жру на эфире? Я кушаю деликатесы дорогущие, блядь. Правильно. Нигде в мире, Идите в мире нахуй. такого не купили. Какая вкуснотень, как в рай попал. Какая вкуснотень. Нахуй не нужны ваши все креветки, блядь, роллы, шмолы, блядь, Макдональдсы, блядь. Ну, честно, Бля, мяне реально як быццам бы жыццю вучаць, я сяджу, упітваю. Адчуваю себе на уроку. На уроку, вось, реально, вось як з бацей, блядь, ці з дедам якім-небудзь. Хаця, ведаеце, не, гэта хутчэй, калі у транспарце падсаджваецца нейкі, блядь, бімш або на вуліцы даёбваецца, і ты вось наступнае, што ты чуеш, гэта... ты хуй когда чем заболеешь, нахуй. Никаких туберкулезов, блядь, и спидов, блядь, ваших. Можно не ахоўвацца. Просто ешь, блядь, свиную скуру з чесноком. Тебе дадут в Макдональдсе чеснок. Хаця з іншага боку, ты сапраўды ніколі не захварэеш спідам і туберкулёзам, калі ты просто ляжыш на канапе, еш сала, гэтую, ці нават скуру свіную і не выходзіш з дому. Тут не паспрашаешься. Нормально, китайского только подсунут, да. Смотри, я прихожу, а мне тетушки, я ночью отправил смс-ку на Viber: оставьте мне шкурочек. Они говорят: ты не мог, блядь, ночью, говорит, ты с ума сошел? На заказ все. Слюнки потекли. Прихожу в 2 часа, не в 10. В 2 часа дня. Хлеб мягенький, прям. Такого хлеба нигде в Европе не купишь, но. Бомба. Вчера приходит одна баба, говорит: я буду на вас жаловаться, я буду жаловаться с Европы, я буду на вас жаловаться, я буду жаловаться. Ой, это был пиздец. Это был пиздец, так было смешно, но его нахуй. Як думаеце, што ў яго за татушка такая, вось там схаваная пад адзежай? Не тое, каб ён хаваў сваё цела, вось прыгажосць сваіх валасатых мужчынскіх грудзёў,
Але вось ваше меркаванне, што там можа хавацца? Якая выява? Я говорю, у нас в Беларуси жаловаться западло. Жалуются только петухи, блядь. Рабочие, нахуй. Вот они жалуются. Правильно. Ну, Я абсалютна з ім згодны, дарэчы. и колымцы. Вы калі нешта вы калі на штосьці скардзіцеся ў Беларусі, вы разумееце, што 99% насельніцтва гэта вось такія такія людзі, тыпу, каму вы скардзіцеся і на што, блядь? Бярыце свае манаткі і з'ёбвайце. Такие, блядь. Нормальным людям западло. Да, правильно, блядь. Правильно, нахуй, блядь. Жалобы писать. Сегодня какая-то баба нашла на мусорке типа куртку такую, дубленку. Приволокла себе домой. Смотрит, рукава нету, нахуй. И начал жаловаться, блядь. Нашла на помойке бесплатно, еще жалуется, блядь. Сука, блядь, неблагодарная, нахуй, блядь. Выкинула с балкона прямо возле подъезда. А все Сука, блядь, курку добрую выкинула, нахуй. Некоп носить, блядь. Неблагодарная, сука, блядь, неудяшная, нахуй. ходят, думают, кто-то пьяный. Я гэтую скуру, нахуй, и стягнул, зараз сяджу хрущу, блядь, с хлебом советским, нахуй. Блядь, ух, бля, ух, блядь, нахуй, блядь, Потерял. смакота. Я сидел на лавочке, мне уже эту интригу рассказали, что с первого якобы подъезда, блядь, кто-то с мусорки затянул к себе домой, а потом с балкона выкинул. Да потом с балкона выкинулся. Тренирование, блядь. Не было рукава. На, бомба. Я знаю, вы тоже смотрите мои видосы и кушаете. Даже некоторые срань. Так, я кушаю базу з гэтых відэа, якая плыне просто з экрану. Увесь стол заліла мне ўжо. Ходят. Гэты тлушч з той самай скуркі. Всем приятного аппетита, хлопцы. После таких шкурочек надо ехать в стрип-клуб Blacklist, пацаны, к девочкам. Пасля После таких шкурочек надо ехать до шкурочек, коли вы разумеете, про что я кажу. А у тебя хороший аппетит, красивые девки. Тогда и бабки хорошо зарабатываются. Всем по привету. Дзякуй за відэа. Адназначна падабайка. 41 каментарый, нихуя сабе. К вам приедем, угостимся. Лидия Коробкова. Галина Нилова. Приятного аппетита. Блять, колькі тут, блять, усе жанчыны, нахуй. Тут мэтавая аудыторыя, гэта нейкія бабкі-сракі. Светлана Скирда. Вкусно, я тоже вечером с сальца пару кусочков с черным хлебушком. Не, трэба, я упэўнены, што ў гэтых жанчын голас дакладна такі ж, як у яго. К вам приедем, угостимся. Приятного аппетита. Вкусно, я тоже вечером с сальца пару кусочков с черным хлебушком схомячила и с горчишкой. Как красиво и культурно кушает с приборами первобытный человек. Все правильно, приятного аппетита. После таких шкурочек суставы будут в отличной форме. Интересно, суставы моя проблема. А как с холестерином плохим от шкурочек? Или какая-то дозировка есть в лекарственных целях? Так, зачем такое показываете? Это правда деликатес. Пошла я с сальца с чесночком шкурку снимать. Приятного аппетита. А у нас сало продается как подошва, тонкая, жесткая, столетних истощенных каких-то животных. А шкурку даже собака не разжует. И по бешеным ценам.
Не видел никогда, это нету времени, не видел никогда. Мы варили суп и добавляли шкуру вкуснятина, ну, естественно, со свинины, а со шкурой надо аккуратно. Ее надо хорошо свалить, чтоб волосами жесткими не исцарапать кишечник. Жилетку бы шила. Тебе особенно приятного аппетита. Ему надо овечью жилетку, чтобы не застужал спину и плечо. Гадко смотреть на вас. Пиздец, давайте напишем, блять, в отказ. Нет, на себя посмотри, не варто. Татьяна Терещук. Давайте просто напишем что-нибудь про шкурку. Шкурка молчать. Jeszcze. Блять, где это эмодзи? Сука, блять. Перестань прогружаться, алло, камон. Шкурка, жилетка. Советский хлеб. Вкусно. А ты молчи. Вось. Блин, почему я это смотрю и всегда до конца же? Сп. Блин, ну ён, конечно, не шматслоўны. Персонаж Сп. Сп. Блять, он на все поведомления отказывая Сп. Молодец, всегда правдивый и честный. Киев. Ой, блять. Человек с никнеймом «Да воскреснет Бог, да расточаться в...» Охуенно. А об чым думаюць кіяўляне? Нахуя нам пародыя набраў на вось дыямент? Ой, бля. Дзякуй за контент. Паглядзелі мы гэтае відэа і мы даглядзелі другую чаргу ўсю. Таму калі хтосьці хоча адразу зараз паглядзець сваё відэа, можаце замаўляць па другой і мы яго паставім. Так, а пакуль што пераходзім у першую. Даўненька нас тут не было. Так. Тайм-код там быў яшчэ 10:55. Мы пачыналі яго глядзець ужо. Чакайце, я адыду пассаць. Хутка вярнуся.
Так, я зноў з вами. Дарэчы, нагадваю сваім патронам на ўзроўні Неўраманарх, што ў вас досыць сур'ёзныя сумы накапіліся на вашых рахунках, і вы можаце іх выкарыстоўваць для замовы відэа. Акрамя таго, у нас яшчэ ёсць банкі, і на банку Пазняка ляжыць 6 $/еўра. Таксама можаце скарыстацца. Вось, а пакуль што глядзім відэа з каналу Толк, якое называецца Дашкевіч, якія мы вахлакі, самі ва ўсім вінаватыя. Зміцер Дашкевіч у Ток. Пагналі? Сели играть на этих сценах, ранее накреслено были сцены драўляныя, сели играть. Я, здаецца, яго партейку ці две выйграў. Потым ён што робіць? Ён выйграе ў мяне пешку, все мяняе і мяне абыгрывае. Я думаю, ах ты, я и так, я и гэтак. Ён все равно эту пешку где-то у меня оттисне и все равно выиграе партию. И мы играли, памятаю, з ім играли в гэтыя шахматы весь час. И потым, калі меня вызвалілі с этой камеры, я прыхожу до хаты, скидаю эту вопратку и думаюся, выхожу з душа, так смердит, такі жудасны смрад в хаце. Думаю, что гэта такое? Это мои шмотки, не засмердели так всю хату, что ты выходишь с души, ты думаешь, ё-моё, что за дикий духан такой? Я полез в эти шмотки и достал там пару шахматных фигур. Думаю, хоть так я тебе отпомсил. Отчинились резко двери, а мы играли в шахматы. Калі ты цалкам перайшоў на беларускую мову? Ой, неяк так у календарэ гэта не записываў, калі я уже перайшоў. Быў такі паступовы працэс. Так. Можа, праз некалькі гадоў пасля далучэння до Малага фронту. Таму што я чула, што калі ты стаў начале маладафронтаўцаў, то забараніў усім размаўляць па-расейску. Да ты што? І піць. І піць? Значит, калі северынец быў... гэта ўжо геноцид, можна сказаць. Такі, ліберал, такі я забараніў. Слухай, па-першае, я думаю, нікому немагчыма нічога забараніць. Як ты забароніш? Можа быць, я недзе мог там пажартаваць з кімсьці, што? Не ведаю, мне цяжка сказаць. Такіх, каб забаронаў, я там выступаю, я забараню вам зараз. Не ведаю. Калі нехта так гэта ўспрыняў, трэба паразмаўляць, што гэта маецца на ўвазе. Цікава. Згадваючы свае часы ў Маладым фронце, якія акцыі ты можаш прыгадаць? Таму што ў Маладога фронту было шмат такіх палітычных акцый, дзеянняў. І чаго вы імкнуліся дасягнуць? Пэўны час мы імкнуліся дасягнуць улады. Калі там удзельнічалі в выбарчых кампаніях. В 10-м годзе, это, здаецца, 10-й год, я со сваім сябрам Эдуардам Лобавым, светлай памяці Эдуардам, які загінуў на вайне за Украіну, паклалі манціроўкі у заплечнікі і пайшлі на выбары. Я ў Маладым фронте так казаў. Так, ты гатовы 25-ку браць? Ідзі. Не гатовы? Сидзі дома. Мы паклалі манціроўкі, пайшлі на плошчу. Не дайшлі. До этой плошчы не дайшлі. Хто б мог падумаць? Круцілі там нападаць? Так, там адсачылі кватэру, дзе мы жылі, мы менялі кватэру з адной на другую, калі мы менялі нас. І пасля ты прысеў па крыміналцы. Так. Нас абвінавацілі, што мы накінуліся на кагосьці там у дварах білі. Таму былі розныя акцыі. Напэўна, самае было эфектыўным, і мне запомнілася, можа быць, это мерапрыемствы апошніх гадоў, калі я ўжо быў сям'ёй і разумеў, што я не магу шмат пасвячаць часу грамадскай дзейнасці, калі мы збіралі подпісы за чырвоны белы сцяг, за беларускую мову. Тады, напрыклад, было шмат такіх дыскусій, якія і цяпер узгадваюць людзі, кажуць, а як было нам сабраць 100 000 подпісаў, это ж трэба столькі людзей, 1000 людзей сабраць. Мы тады выходзілі 5-10 чалавек, не адрываючыся ад працы, за месяц збіралі па 1000 подпісаў за беларускую мову, за чырвоны белы сцяг. Гэтым паказваючы, што не трэба 1000 людзей, проста трэба хаця бы 100 чалавек, якія будуць, не адрываючыся ад працы, пасвячаць сябе пераменам. І, можа быць, самымі былі такімі яскравымі для мяне мерапрыемствам гэта абарона Курапатаў. Калі мы, таго самі не чакаючы,
аб'ядналі вакол абароны курапатаў вельмі шмат людзей, і гэта абарона нават прынесла вынік, якога мы не чакалі, пераможны вынік. Ну, так, напэўна, можна шмат узгадваць, гаварыць, все ж такі это гады і гады, в некаторых выпадках дзесяткі гадоў. Як фармаваліся твае палітычныя погляды? Можаш згадаць? Ну, цяжка так сказаць. Палітычныя погляды, ніхто не ставіў такую задачу там выпрацаваць нейкую там дактрыну. Я зараз прыйду, возьму улёткі, там налепкі, але для гэтага мне трэба выпрацаваць палітычную дактрыну. Можа быць, нейкі чалавек так гадоў там 40-50 ідзе ў партыю, яму трэба прачытаць там нейкі статут, выпрацаваць дактрыну. Ішлі падлеткі, моладзь ішла ў Малады фронт, таму што любіла Беларусь, любіла беларускую мову, быў чырвона-белы сцяг. А потым ужо неяк паступова разумелі, ну, рэчы больш глыбінныя. У Маладым фронце Або не разумелі. ідэі, каштоўнасны падмурак быў закладзены, канешне, северынцам, ягонымі паплечнікамі, і гэта у пэўны час для многіх людзей давала падмурак пад нагамі. Нацыянальныя ідэі і хрысціянскія каштоўнасці. Чаму ты не далучыўся да Адно супярэчыць другому. беларускай хрысціянскай дэмакратыі, северынц? Так, Немагчыма быць паслядоўным нацыяналістам і паслядоўным хрысціянінам адначасова. Таму што калі ты хрысціянін, няма ані Эліна, ані іўдэя. Ну, калі ты сапраўдны хрысціянін, а не каталік ці праваслаўны. пытанне, ну, непростае. Я тады яшчэ займаўся Маладым фронтам трошкі. У Пашы была свая стратэгія. Ну, я чым мог яму дапамагаў на той час, але я быў, ну, не гатовы гэтаму пасвяціць свае сілы. А да БНФ, а чаму не далучыўся? Слухай, да далучацца можна да чаго заўгодна. У мяне быў свой крыж, свая адказнасць, моладзь, якая была в Маладым фронце. Любы нацыяналіст, прытрымліваючыся хрысціянскіх каштоўнасцяў, мусіць уступаць у канфлікт паміж гэтымі двума полюсамі, не ведаю сваёй ідэнтычнасці, таму што калі ты хрысціянін, то для цябе браты па веры павінны быць вышэй за любыя нацыянальныя падзелы. Ну, адпаведна, які ж ты нацыяналіст? Ты інтэрнацыяналіст. Я не Бок разважаў. нацыі, яны ў прынцыпе ты не павінен дзяліць людзей на нацыі, там, на этнасы. У першую чаргу ёсць хрысціяне, не хрысціяне. Хрысціяніну даражэй павінен быць брат па веры з якога-небудзь Конга, чым, скажам, белы паганец. Ці, скажам, не ведаю. У асобных выпадках гэта могуць быць мусульмане белыя, которые расчароўваюцца ў хрысціянстве і ідуць у іслам. У мяне па гэтай нагодзе шмат знаёмых з хрысціянства зышло, бо погляды пераціраліся. Ну так, ты павінен або сысці з нацыянальнага варушняку, або сысці з хрысціянскага. Пра нейкую палітычную. Або проста забіць хуі і на чыста сімвалічным узроўні прызнаваць сябе там хрысціянінам, насіць крыжак, хадзіць з бел-чырвона-белым сцягом і рабіць выгляд, быццам бы гэтыя дзве сістэмы поглядаў не супярэчаць адна адной. Але каб рабіць такі выгляд, трэба нічога не ведаць ані пра адну, ані пра другую. То бок гэта чыста вайб хрысціянскай дэмакратыі якой-небудзь, нацыянальнай хрысціянскай дэмакратыі. Пабудуем, карацей, хрысціянскае грамадства ў асобна ўзятай краіне. Вось, вельмі паслядоўна. Вось як камунізм быў у асобна ўзятай краіне, у Савецкім Саюзе, так і хрысціянства. Так, можа, там хтосьці А што там было у свяшчэнным пісанні, ўжо асабліва не цікавіць. У нас ёсць свой савет сіёнскіх мудрацоў, які вырашыць за нас, як нам правільна маліцца, у які бок і каго лічыць сваімі братамі. Галоўнае толькі Біблію не адкрываць, не спрабаваць яе зразумець, вось беспасрэдна, што там напісана.
разважае. Я просто стараўся рабіць сваю рэчы, за якія я взял адказнасць аддана і правільна. Гэтым быць, можа быць, прыкладам для тых некалькіх людзей, якія на мяне глядзяць, якія са мной побач, каб потым перадаць ім гэту адказнасць за малады фронт. Вось так. А якога ты меркавання? Гэта вось як Зянон Пазняк сябе лічыць хрысціянінам, пры тым, што ён выступае супраць канфесійнага падзелу за стварэнне агульнай беларускай царквы на нацыянальнай аснове. І такая царква павінна сябе супрацьпастаўляць царкве расейскай, напрыклад. Ці наогул хрысціянам Расіі як такой. Не трымаўся тады, трымаешся цяпер пра Пазняка. Можна, канешне, сказаць, што ў іх проста неправільнае праваслаўе ці неправільнае хрысціянства наогул, але па факце мы маем падзел па нацыянальнасці тупа. Вось ёсць беларусы, ёсць расейцы, і гэтага ўжо дастаткова. То бок мы можам, канешне, рацыяналізаваць гэта па-рознаму, што там неправільныя хрысціяне. Але неправільнасць хрысціянства, яна нейкім дзіўным чынам заўсёды прымае межы палітычнай мапы Еўропы. Як так атрымліваецца? Гэта нейкія таямніцы проста. Проста вось мы як вожык у тумане сярод гэтых фактаў. Нічога не ясна, складана і хочацца какаць. Пра Пазняка. Паслухай. Всіх так цікавіць, якое меркаванне пра Пазняка. Я думаю, што цябе Пазняк бы не папракнуў, што ты там несапраўдны беларусь, ці гэбіст, ці яшчэ хтосьці. Лёгка, я думаю, што там пішуць, што гэбіст, здраднік. Ва ўсялякім выпадку, калі... Я думаю, што пішуць. Круто. А як наконт загугліць? Я з актывістамі БНФ дамовіўся, што мы будзем ставіць крыжы ў Курапатах. Яны сказалі, добра, стаўце, там, все класна. То потым яны доўга пісалі, зараз, напэўна, пішуць, што от правакатар, ГБшнік, там, палез у Курапаты ставіў. А можна канкрэтных аўтараў якіх-небудзь, якія крытыкавалі? Мне гэта мала цікавіць. Пазняк гістарычная асоба, які шмат зрабіў. Цябе Пазняк крытыкаваў за тое, што ты крыжы хадзіў ставіць у Курапаты? Калі што, канцэпцыя курапатаў пад аўтарствам Пазняка гэта народны мемарыял, у які людзі павінны прыходзіць і ставіць свае крыжы і такім чынам захоўваць памяць аб гэтых падзеях, аб расстраляных саветамі беларусах. Выбачаюся. То бок у канцэпцыю Пазняка ўваходзіць, што людзі рандомныя проста прыходзяць і ставіць туды свае крыжы. Я сумняюся вельмі, што канкрэтна Дашкевіча Пазняк крытыкаваў за тое, што ён выконваў фактычна гэтую самую праграму, гэтую самую канцэпцыю народнага мемарыялу, як яе называў Пазняк. Свой час для Беларусі. Але даваць нейкія такія ацэнкі там, для чаго? Гісторыя дасць свае ацэнкі. Чаму для цябе настолькі важныя Курапаты, так? Чаму ты вырашыў, што беларусы павінны паставіць там крыжы, так? Што ты змагаўся за іх, хоць пасля ўлады ўсё роўна там спакавалі тыя крыжы, вывезлі ўсе? Таму што для многіх людзей, асабліва для тых, якія падняліся ў 20-м годзе, Лукашенка з'яўляецца прычынай усіх іхніх праблемаў, як яны мяркуюць. А гэта неправда. Лукашенко... А праблема ўся ў тым, што ад Езуса адмовіліся. Вось калі б Езус быў, калі б мы расейцаў упускалі ў краіну не таму, што мы камуністы, а таму, што мы хрысціяне, гэта была б зусім іншая гісторыя. Як можна гэтага не разумець? Як? Лагічны, заканамерны вынік неасэнсаваных курапатаў, нераскаяных злачынстваў камунізму. Каб зразумець, што адбываецца ў Беларусі, чаму адбываецца, чаму так доўга пануе гэты тэрор, трэба разважаць пра курапаты. Пакуль гэтага не пачнецца, пакуль мы не зразумеем, што падмурак і карані злачыннай ідэалогіі, якая цяпер пануе ў Беларусі, у камунізме гэтыя карані, пакуль мы не зразумеем,
не будзе ніякага руху далей у нас. Таму гэта так важна. На жаль, я яшчэ не сустракаў ніводнай крытыкі камунізму з боку нацыяналістаў і нават кансерватараў па тыпу Пазняка, які крытыкаваў бы менавіта камунізм як ідэалогію, сістэму поглядаў, у тым ліку поглядаў на жыццё чалавека, на гісторыю, на прагрэс, на традыцыю. Я чуў толькі пра тое, што гэта расейцы прыйшлі, карацей, захапілі краіну і усталявалі дыктатуру. Гэта вось асноўная лінія аргументацыі, асноўная лінія крытыкі камунізму з боку так званых нацыянальных дзеячоў. Па-мойму, ўсё ж такі ёсць глыбейшыя карані таго самага камунізму, якія часамі даюць пра сябе ведаць нават па-за рэжымамі, якія прынята называць камуністычнымі. Таму што пасля таго, як у 20 стагоддзі камуністы сябе праявілі як людажэры, сучасныя левыя партыі, прынамсі у постсавецкім блоку краін Еўропы, не любяць называцца камуністамі, таму што ў людзей камуністы асацыююцца з беднасцю, з рэпрэсіямі, з вайной, з нястачай прадуктаў, з адсутнасцю свабодаў, з адсутнасцю адэкватна неяк стабільна дзейнічаючых інстытутаў. Але пры гэтым погляды там абсалютна тую ж самую крыніцу маюць, што камуністычныя. Яны проста паслядоўна яшчэ не развіліся да таго ўзроўню, каб мясцовыя леніны пачыналі станавіцца на браневічкі і штурмаваць які-небудзь там гэты дом ураду, забіваць мясцовых паноў, адбіраць у іх іхнюю прыватную уласнасць, адбіраць землю, раздаваць бамжам. Пакуль што гэтага не адбываецца, але карані ідэалогіі такія ж самыя. Ці вы думаеце, што ідэалогія камунізму, яна проста засярэджана вось на гэтым сатанізме, на тым, каб больш ахвяраў Богу крыві прынесці, як у Вархамеры, на тым, каб усіх прыгнятаць, проста сядзець зверху сваёй задніцай і высмоктваць апошнія сокі з беднага селяніна, у якога мы адбяром хлеб і закупім на гэтыя грошы сабе заводаў, на якіх мы будзем будаваць танкі, і потым гэтыя танкі пусцім на Еўропу у імя сусветнай рэвалюцыі. Карані як бы камуністычнай ідэалогіі, у прыватнасці марксізму, яны трошкі іншыя і трошкі па-іншаму там гэта ўсё працуе. Гэта не проста ідэалогія, па якой трэба ўсталяваць дыктатуру і забіваць усіх нязгодных. То бок на практыцы гэта, безумоўна, атрымліваецца менавіта так. Але ідэйныя падмуркі там маюць насамрэч досыць хрысціянскую прыроду. Камунізм атрымаў сваё галоўнае натхненне з хрысціянства, з гэтага пачатковага сапраўднага тунэльнага хрысціянства для бедных жыдоў і іншых прымкнуўшых. Ніхто не крытыкуе асабліва плянавую эканоміку Саўка, не крытыкуюцца інстытуты Савецкага Саюзу. Наадварот, нібыта ёсць жаданне проста ўзяць савецкія інстытуты і пачаць іх выкарыстоўваць у так званых нацыянальных мэтах. Крытыка камунізму ўся зводзіцца да таго, што гэта проста дрэнныя людзі,
дрэнныя людзі наебалі сваімі аповедамі часной народ і пачалі яго хуярыць. Менавіта што расейцы, вось ахуенны расеец Сталін, першыя ўрады гэтыя савецкія, ахуенна расейскія, рускія, выбачаюся. Так, безумоўна, камунізм быў прынесены на нашыя землі рускімі. Гэта проста праява расійскага імперыялізму, як можна не разумець. І не важна, што ўнутранае ўладкаванне расійскай імперыі прынцыпова адрознівалася ад уладкавання Савецкага Саюзу. Гэта ўсё ж расейцы, правільна, рускія. Рускі імперыялізм. Гэта не быў камунізм, а значыць, давайте не будзем адмаўляць вось так сходу прапановаў пабудаваць правільны камунізм. Вось не з рускімі, а з беларусамі, як гэтым планавалі займацца дзеячы БНР, якія былі камуністамі, але правільнымі камуністамі, нацыянальнымі камуністамі. Нізкі ўзровень насамрэч. І тады было, і сёння. То бок нібыта губляюцца асноўныя прычыны катастрофы 20-го стагоддзя. І яны ўпіраюцца ўсе проста ў нацыянальнае пытанне. На мой погляд, міма, абсалютна міма. Так можна сказаць, што сучасныя расейцы гэта саўкі. Але рускія ў сэнсе расійскай, у тым сэнсе, у якім гэты этнонім выкарыстоўваўся ў расійскай імперыі, гэта ж абсалютна розныя рэчы. Розны стасунак да эліты, да рэлігіі, да свабодаў палітычных. Я не ведаю, нахуя гэта ўсё зараз распавядаю. Я не ведаю канкрэтна поглядаў Дашкевіча па гэтым пытанні, але дапускаю, што яны менавіта такія, як у Пазняка. Таму што далей за крынжовы рамантызм 19-го стагоддзя, на жаль, мала хто з нацыянальных так званых дзеячоў вырас. Каўцы дагэтуль не могуць пакінуць у спакоі Курапат. Ты ведаеш, гэта духовая сфера, пра яе немагчыма так патлумачыць проста 2+2 4. Гэта духовая рэальнасць. Гэтыя бесы, яны не могуць проста так глядзець, што ёсць гістарычна даказанае крвавае злачынства камуністычнай ідэалогіі, якая цяпер пануе ў Беларусі. Ці мог бы ты ўвогуле уявіць, што ты сябруеш з камуністам? Калі б, напрыклад, Я не ведаю, мабыць, мы зараз пачуем нейкую базу па камунізме, чаму канкрэтна гэтая ідэалогія з'яўляецца злачыннай сама па сабе нават без разгляду практычных яе вынікаў. Чалавек, які называе сябе камуністам, выйшаў у 20-м годзе і сеў у тарму і пакутаваў, я б такога чалавека падтрымоўваў, і я падтрымоўваў усіх, хто сидзеў у турме. Всім палітвязням, якія сидзелі на момант майго арышта, кожнаму я напісаў ліст ад рукі. І дзеці мае пісалі, і малюнкі малявалі. Кожнаму, незалежна ад таго, якія погляды. Пачакай, дык кожны чалавек, які выходзіў у 20-м годзе, ён быў камуністам. Ці спрачаўся з нейкім чалавекам? Гэта ніхуя не меншасць. Не спрачаўся. Гэта чалавек, які пакутуе за святую справу. Але каб сказаць, што нейкага чалавека з злачыннымі ідэямі я запрашу там разам нешта рабіць, такое немагчыма. Так, што за гэтыя злачынныя за ідэі-то за. Якое у цябе стаўленне да анархістаў? Ясна. Праехалі. Анархістаў, хай бы анархісты самі разабраліся, якое у іх стаўленне
да людзей, якія называюць сябе анархістамі. Ну вот я ведаю Міколу Дзедка, майго сябра. Ён, по-моему, ўжо адмовіўся ад анархізму, то бок тарпядок ужо ўсё. Ён там ці то нейкі гуманіст цяпер, ці то хрысціянін, ці то лібертарыянец. Ну гэта класычная хуйня, калі чалавек пасля турмы пачынае проста галаву пеплам пасыпаць і садзіцца на хуі, вось у ідэалагічным сэнсе. А магчыма, ён проста паглядзеў на сваіх калегаў анархістаў у Варшаве якой-небудзь, ці ў Вільні, дзе ён там жыве, і зразумеў, што не хоча быць у адным палітычным лягеры з прадстаўнікамі гэтага руху. Сустракаемся, разам молімся за Беларусь. Вось такімі, як Олег Френ, наш анархакамуніст. Называе сябе анархістам. Ну, дзякую Богу за такога чалавека. У яго ёсць нейкі там ідэйныя перакананні, разбірацца ў іх, казаць, што правільна, што неправільна. Ну, не лішу патрэбным. Мне сваё меркаванне. Вядома, навошта разбірацца ў ідэалогіі, у поглядах, навошта людзям тлумачыць, чаму менавіта камунізм з'яўляецца злачыннай ідэалогіяй, чаму менавіта гэтая ідэалогія прывяла да злачынстваў і вось гэтай рэпрэсійнай машыны 20-го стагоддзя. Чаму менавіта марксізм і розныя рэфлексіі на ягоную тэму прывялі да стварэння найбольш жахлівых рэжымаў за ўсю гісторыю нацысцкага і камуністычнага, рэшткі апошняга з которых да гэтай пары прыводзяць да смерцяў сотняў тысяч мірных людзей. Навошта гэта тлумачыць, калі можна проста хадзіць са сцягамі, атрымліваць плюс вайбік, маліцца і, не ведаю, вышыванкі насіць. Можна проста вышыванку апрануць і ўсё, ты перамог ідэалагічна. Яно троху адрознае ад меркавання Міколы. Але гэта не перашкаджае нам сустрэцца разам, размаўляць. Што такога ёсць у камуністычнай ідэалогіі, што прымушае людзей забіваць проста цэлымі мільёнамі прадстаўнікоў уласнага народу? Не, нахуя з гэтым разбірацца-то, блядь? Ну ты... дэбаты нейкія, дыскусіі. Вось ён там крытыкаваў людзей, для которых Лукашенко галоўны вораг, але для вас-то, блядь, тое ж самае. То бок вам абсалютна похуй на ідэалагічны складнік вашага руху, вам галоўнае хадзіць, сімволіку на паказ выстаўляць. Палітызаваць мову, як то спявалася у вядомай песні. Таму вас і называюць правакатарамі. Таму што зместу ніякага ў вашага руху ніколі не было, акрамя вось гэтых налепак, якія вы на сябе клеілі. Налепак у метафарычным сэнсе. На адной мове і маліцца за нашу радзіму. Вось гэта галоўнае. Маліцеся, браты. Хочу с тобой меркаваць 20-й год. Маліцеся, браты, і Беларусь будзе свабоднай. Або не. Як важную рысу беларускай гісторыі. У 20-м годзе мы пабачылі сотні тысяч людзей на вуліцах беларускіх гарадоў. У адным Менску там выходзіла. Там у адзін дзень можа быць да 400 тысяч. Агулам па краіне нашмат больш. Як ты ўспрымаў тыя падзеі? Як цуд, як Божы цуд, натуральна. Чаму людзі раней не выходзілі так масава? Не было, напэўна, гістарычных перадумоваў. А можна больш не трэба нам такіх цудаў, калі ласка боженькая? Змілуйся, блядь, пане Аллаху, змілуйцеся над намі. Не спасылайце нам больш такіх ахуительных цудаў на галаву. Вось... Нібыта сотні тысяч адпіжаных і дзясяткі забітых беларусаў, яны былі таго не вартыя. Ёсць у мяне такое падазрэнне, блядь, пане Аллаху. Цудаў не трэба больш. Вы паказалі, на што вы здольныя. Давайце мы, блядь, як-небудзь самі ўжо разбярэмся. Расла яшчэ адно пакаленне
У 2001 годзе на рэжым, які пануе ў Беларусі, ціснуў маё пакаленне 20гадовых, там пакаленне маладога фронту, як назвал яго Северынец, 75-85 гадоў нараджэння. У 10-м годзе ўжо на гэты рэжым ціснула яшчэ пакаленне 85-го, 90-го. Ціснулі на гэтых катоў, блядь, ціснулі, сука. 95-го году нараджэння. 20-м ціснула ўжо пакаленне нулявых нараджэння. Саспелі гістарычныя ўмовы. Ты доўгі час трымаўся трошку на адлегласці Умовы для чаго, блядь? ад падзей, якія сталі перадумовай 20-го года, так? Было адчуванне, што ты не падтрымліваеш нікога з кандыдатаў, ну і стараешся ўвогуле як бы гэтую кампанію прапусціць. Наколькі гэта так? І калі так, то чаму? Все гэта для многіх людзей ужо было праасэнсавана, зразумела да 20-го года. Сапраўды, там не было маіх кандыдатаў, не было людзей, якіх бы я падтрымліваў. І для мяне стала зразумела, што ў 20-м годзе нічога не атрымаецца у Курапатах. Калі ў Курапаты паехалі адэпты альтэрнатыўных кандыдатаў, абражалі мяне мацюкамі і казалі: ты такі-сякі, не там стаіш, ідзі ў іншым месцы, стой са сцягам. І калі да 20-го года паганіць у Курапатах, там, танцаваць пад крыжамі ехалі адэпты акупацыйнай адміністрацыі, то ў 20-м годзе, на маё вялікае здзіўленне і мой шок, туды паехалі адэпты альтэрнатыўных кандыдатаў. І я зразумеў, Нечакана. гэтыя людзі не зразумелі. Нечакана. Гэта ж не так, што, блядь, на вуліцы выходзілі аматары далучэння Беларусі да Рашкі. Людзі, якія збіраліся галасаваць за Бабарыку. Хто б мог падумаць, што іхняе стаўленне да ахвяраў, беларускіх ахвяраў камуністычнага рэжыму Саўка будзе такім жа, як у іхніх усходніх, блядь, братоў. І, блядь, людзей аднолькавых, такіх же самых, скажем, па стану мыслення, па ладзе мыслення і па ўспрыняццю гісторыі Беларусі, Расіі і Савецкага Саюза. Прычынна-следчую сувязь. Хто мог падумаць, блядь, што бабарыканцы гэта такія ж Саўкі, толькі, ну, ім, тыпу, акцэнт Лукашэнкі не падабаецца калхозны. Ім трэба, каб ім сказалі: «Крым! Я не знаю, что это такое. Крымовский. Беларуси никакой не было. Я русский пидорас». Вось, а Лукашенко там: блядь, бульба нахуй, блядь, ебать, хуё моё. Вось гэта, ну, колхозная некая тэма нам не падабаецца. Нам трэба, каб нам інтэлігентна распавядалі, што Крым гэта, вось, нашыя тэрыторыі імперыяльныя. Калі не усвядомілі, дзе наша праблема, яшчэ раз, Лукашенко гэта заканамерны, лагічны вынік неасэнсаваных у 90-х годах курапатаў. Лагічны Бабарыка таксама. цяг нераскаяных злачынстваў камунізму. Яны здзіўлялі. Чаму я гей, я не зразумеў. Ну, з дэфініцыі гей гэта гэта асоба мужчынскага полу, якая стасуецца з полам, да якога сам належыць. Што тварылася на Акрэсціны у жніўні 20-го года. Тое ж самае там тварылася у 37-м годзе. Неасэнсаванне гэтага прывяло да тых жа самых вынікаў. Я зразумеў, што, на жаль, нічога не атрымаецца. Нічога не будзе ў 20-м годзе. У мяне быў свой Крым. А нахуя ён тады павінен быў узнікнуць, гэта 20-й год, адбыцца, і чаму мы яго называем Божым цудам? Была свая адказнасць, праца, сям'я, курапаты ў меру магчымасцяў. І я не лез у гэты вір падзеяў, хоця, канешне, удзячны Богу і рады, што адбыўся гэты грандыёзны нацыянальны выбух, фактычна, нараджэння нацыі ў 20-м годзе. Але цяпер нам трэба ісці далей. Дзіцёнак, які нараджаецца... А можна нам, калі ласка, вось як-небудзь без нараджэння нацыі? Ён развіваецца. Ён ідзе далей.
А што далей? Таму што вось неяк да 20-го году нацыі не было і жылося ў Беларусі лепей, чым калі яна ўзнікла. Куды нам трэба ісці? Прычым гаворка не толькі пра эканамічны ўзровень, але і пра ўзровень свабодаў. Свабодаў і прасторы для выказвання, для быцця беларусам. Асэнсаванне, чаму гэта з намі адбываецца, асэнсаванне сваёй гісторыі. І перш за ўсё разуменне значнасці беларускай мовы. Не пакідайце мовы нашай, каб не ўмёрлі. Можа быць, ідзе гэты працэс, но мне здаецца неяк павольна. Тых людзей, якія я бачу, прыехалі вось у выгнанне, Чакайце, я сабе папіць налью. Тарашкевіцы не спектр, а спектр. Мне похуй. Так, працягваем. Розныя краіны. Ну вот, здравствуйте, извините, пожалуйста. Сяброўка моя одна распавядае, яны пасля 20-го года паехалі ва Украіну, а нашы дзеткі, напрыклад, выраслі на украінскім кінематографе, на перакладах Дисней і астатніх, таму што па-беларуску проста нічога не было. Гэта вельмі блізкая да нас мова, дзеці цудоўна разумеюць, і вот яны паехалі в Украіну, спакойна аддалі дзяцей в украінскую школу, яны спакойна там вучацца, все разумеюць. А многія беларусы пешом лезли, каб пайсці ў рускія школы, вучыцца на руском языке. І колькі ім Путін не даказвае, што дзе руская рэч там. І мы, это рускі мір, яны гэтага не разумеюць. І пры тым многія з іх. Ну тут няма да чаго даебацца, сапраўды па справе ўсё. То бок беларусы, яны просто реально тупыя, як корак нахуй. Ім колькі не тлумач, што мова гэта аснова вашай бяспекі, яны ўсё роўна будуць пиздзець нешта пра трыадзіны народ, блядь, пра вялікую культуру, пра вялікі рынак, блядь, расійскі, яшчэ пра нейкую хуйню, блядь, пра перспектыву расійскай мовы. Прычым нават у замежжы, вось як падкрэслівае гэта Дарашкевіч. Бля, ён так ціха кажа, АСМР быццам, драчыць хочацца. Ні ў чым сабе не адмаўляе, срэн. Хочуць кіраваць Беларусь. Як ты думаеш, калі б беларусы загаварылі па-беларускі, гэта было б дастаткова для самазахавання? Гэта было б недастаткова і хутчэй, каб дайсці да таго, каб пачаць размаўляць па-беларуску на пастаяннай аснове, а не толькі ў садсетках, трэба ўцяміць яшчэ некаторыя рэчы. Іначай ты доўга беларускамоўным не пратрымаешся. На модзе можна некаторы час чыста на хайпе пачаць размаўляць па-беларуску. Я такіх людзей ведаў, якія з цягам часу вельмі хутка, на сённяшні момант, напрыклад, з 22-го ўжо даўным-даўно кінулі, блядь, гэтую ідэю і размаўляюць па-расейску, вядуць свае садсеткі па-расейску. Таму што не было ніякіх ідэйных падставаў для такога пераходу. Ідэйных, там, мабыць, практычных якіх-небудзь.
развагаў, ну, у сэнсе практычных на ўзроўні таго, як гэта можа быць карысна, як можа быць карысна на практыцы размаўляць па-беларуску. Навошта яно трэба? А сярэдні беларус, ён яшчэ і з руснёй стасуецца пастаянна, і яму рэальна невідавочна, што гэтыя людзі хочуць ягонай смерці. Як мага хутчэйшай. Каб прыехаць і засяліць гэтую краіну сваімі сальнымі цельцамі. Беларусу, вось самае складанае патлумачыць беларусу, што яго ніхто не любіць насамрэч. Самае складанае патлумачыць беларусу, што яго атачаюць дзяржаўныя праекты, большасць з которых накіраваная на тое, каб, блядь, беларусам сраць на галаву, наёбваць, цягнуць грошы або выкарыстоўваць у сваіх вайнушках. Вось гэта беларусу абсалютна немагчыма патлумачыць. Таму што беларус, ён бачыць увесь свет проста як нейкую вялікую каманду сяброў, вялікі карагод дугінскі, які ўсё чалавецтва круціць уздоўж экватару. Абсалютна ніякіх рэфлексіяў над тым, што калісьці там цябе расейцы забівалі, цяпер яны цябе шчухваюць, у турмах паміраюць найлепшыя прадстаўнікі тваёй нацыі, твайго народу, твайго палітычнага праекту, нават калі яны самі не палітыкі. Проста гэта найлепшыя людзі, тыпу Алеся Пушкін, напрыклад. Людзей у галаве не шчолкае. Ты вось распавядзеш сярэдняму беларусу пра лёс Алеся Пушкіна, выдатнага мастака і аднаго з найлепшых сыноў Беларусі. І беларус такі скажа: ну, я палітыкай не інтэресуюсь, але, мабыць, ён зрабіў такое нешта дрэннае, за што яго захуярылі. Або яго не захуярылі, а там проста нейкая памылка здарылася. Ва ўсялякім выпадку не трэба было яму проста вылазіць, хай бы ён сядзеў і так бы і дасядзеў дзе-небудзь там на маргінезе. Пачакай, я ж не памёр у турме. Ай, блядь, ідзі нахуй. Мама твоя. Вось у чым, на мой погляд, палягае асноўная праблема з беларусамі. Беларус, ён проста па жыцці перакананы ў тым, што ўсе проста яму рукаплескаюць нахуй. Што людзі навокал, што суседнія народы. Адзіны народ, які рэальна лаяльна ставіцца да беларусаў, гэта палякі. Але да палякаў акурат у беларусаў найгоршы стасунак, вось ёсць такое адчуванне, асабліва па апошніх паведамленнях у сеціве, калі частка з беларусаў пачала салідарызавацца з украінцамі па пытанні УПА. Што мне, напрыклад, абсалютна недаступна да разумення, як гэта працуе ў галаве ў людзей. Што краіна, якая іх найлепш прымае, найбольш магчымасцяў дае развівацца і асімілявацца, у вачах беларусаў апыняецца самым страшным, блядь, проста панам-тэрарыстам, які сядзіць і прыгнятае на ўсе бакі, вось гэтая гіена Еўропы. У той час, калі Украіна якая-небудзь, якая не дае нават па-нармальнаму на які, блядь, ужо 5-й, 6-й, нахуй, год вайны, нават добраахвотнікам беларускім, якія змагаюцца за незалежнасць Украіны, неяк там легалізавацца па-адэкватнаму. А ў Польшчы табе дастаткова проста быць беларусам, блядь. Каб ужо атрымліваць неверагодныя плюшкі ад польскай дзяржавы і ад саміх палякаў. Ну, таму што УПА ваявала за Беларусь. Так, усім вядомы факт. Украінская УПА перакладаецца, вось гэтая абрэвіатура, як беларуская паўстанчая армія. Вы не ведалі? У for Belarus. У for Belarus. Так яно і расшыфроўваецца.
Вось гэтага мне ніколі не зразумець. Як можна салідарызавацца з кім заўгодна? З руснёй, блядь, з украінцамі, нахуй, з літувісамі. З кім, нахуй, заўгодна. Толькі не з палякамі. Хоць палякі галоўныя підарасы. Яны нас мацней за ўсіх пакрыўдзілі. Яны, блядь, мы на іх будзем высірацца, блядь, у інтэрнэце 24/7. Якая ў іх хуёвая бюракратыя, блядь. Якая дыскрымінацыя. Як не прымаюць на працу. Як, блядь, глядзяць на чалавека другога сорта. Вось гэтыя праклятыя палякі, якія ўпусцілі нас у сваю краіну і не хочуць нам раздаваць проста так пашпарты. Тым часам Украіна проста сцыць беларусам на ебальнікі, а яны дзякуй, ахуенна, залаты дождж. Дэвіз упаў, умры Беларусь. Так. Ну, да літоўцаў тэж хейт моцны. У беларусаў? Да не. Ну, пра літоўцаў, пра літувісаў беларусаў у сярэднім проста не ведаюць. І не ведаюць, які ў літувісаў хейт да беларусаў. Таму як бы па дэфолце таксама ставіцца адносна станоўча. Ну, я зараз не кажу пра людзей, якія рэгулярна ездзяць у Літуву з Беларусі. Гаворка больш пра насельніцтва ў самой краіне, у якога збольшага няма магчымасцяў выязджаць. Хаця, у дачыненні Літувы, канешне, гэта не так па-дэбільнаму выглядае, як з Украінай ці з Рашкай. Сапраўды, мне здаецца, адсотак беларусаў крытычна настроеных у бок літувійскай дзяржавы больш, чым у бок украінскай ці расейскай. Так мне падаецца. Галоўным чынам праз тое, што Літува, яна актыўна прама падсірае. Актыўна падсірае, дэпартуе, заводзіць справы па пазбаўленні там статуса уцекача, актыўна крытыкуе беларускую гісторыю, у прынцыпе, беларускі нацыянальны праект. Украінцы ўсё ж такі такім не займаюцца. Дзеля справядлівасці трэба заўважыць, што украінцы ў сярэднім ім насраць на беларускі нацыянальны праект, а шмат хто і падтрымлівае нават. У літувісаў нават гэтага няма, таму як бы гэта той момант, калі беларус разумее he fucked up. Як думаеш, замосткі запаноў? Да похуй. Я думаю, не. Але похуй. Абсалютна, і гэта было б не проста дастаткова для самазахавання. Гэта было б дастаткова для таго, каб Беларусь стала свабоднай і незалежнай. Дастаткова для таго, каб над намі не панавала акупацыйная адміністрацыя, за якой цяпер людзі пакутаюць у выгнанні, і за якой многія беларусі сядзяць і чакаюць, прыйдуць ці не прыйдуць. Ты думаеш, што лукашысты тады б не ўтрымаліся пры ўладзе? Гэта абсалютна немагчыма. То бок галоўны грэх беларускі гэта наіўнасць. Гэта вельмі добра апісана было ў Аляхновіча у ягоным уступе у кіпцюрох ГПУ, як ён з міжваеннай Польшчы, вось гэтай краіны прыгнёту і дыскрымінацыі з боку паноў, пераехаў будаваць свабодную сацыялістычную беларускую дзяржаву ў БССР у 20-е гады па аповедах агентуры і камуністаў у Польшчы. Па выніку чалавек адсядзеў, блядь, колькі там, 6 год ці нават 10 у салоўках, працуючы вось як вязень палітычны. Не толькі потым, блядь, зразумеў, што аказваецца, блядь, ебаць, камунізм-то гэта таталітарная сістэма, у якой няма свабоды і няма магчымасці быць беларусам, у якой людзі не збіраюцца ў рэстаранах і кафэ, таму што баяцца. І максімум, што могуць сабе дазволіць у рамках збору нейкіх
у рамках нейкіх лякальных такіх масавых мерапрыемстваў максімум, што яны могуць сабе дазволіць, гэта кватэрнік, дзе людзі проста збіраюцца бухаць. Як так-то, блядь? Абяцалі ж проста будаўніцтва новай свабоднай краіны. А вось. Вось яно як апынулася-то. Оказывается, ёсць злыя людзі ў гэтым свеце, якія хочуць цябе забіваць проста таму, што ахуеть. Большасць, абсалютная большасць прадстаўнікоў сілавых структур, якіх я бачыў у кабінетах, гэта адэпты рускага міра. Менавіта рускага света, у сэнсе ідэалогіі і у пераканання. падаўляльнай большасці расійскі сцяг у кабінеце. У турэмных чыноўнікаў, у мусаўскіх чыноўнікаў, у губазікаўскіх карнікаў. Расійскі сцяг у кабінеце. І калі цябе на выхадзе з турмы ці ў турме супрацоўнік адміністрацыі можа біць за тое, што ты размаўляеш па-беларуску, ну хто гэта? Яны не атаясамляюць сябе з беларусамі, тыя людзі. Для іх Беларусь это нешта чужароднае. У іх саюзная дзяржава в мозгах і Москва. А мы, вось, працягваем так казаць. Люблю Беларусь і беларускую мову, але буду размаўляць на рускай мове. А ты думаеш, у іх гэтая прыхільнасць да Расіі, гэта выключна пра грошы, ці гэта сапраўды пра вялікую імперыю і жаданне быць датычнымі да яе? Не, гэта не пра вялікую імперыю, гэта ў першую чаргу пра добрых рускіх. То бок сярэдні беларус, ён ніхуя не ябе, што там у Расіі, як там працуе палітычная сістэма, якая там культура стасункаў паміж людзьмі. Ён проста глядзіць расійскі YouTube, расійскія тыктокі якія-небудзь, слухае расійскую музыку і думае, што гэта Расія. Што вось гэты культурны пласт, гэта Расія, гэта і ёсць тое, як жыве гэтая вялікая краіна, вялікая ў сэнсе па памерах. Тое, што ўвесь гэты культурны пласт паходзіў выключна з Масквы і Піцеру, а ўся астатняя краіна жыве ў памойках, блядь, у бараках сталінскіх, гэта ў галаву звычайна не прыходзіць. Ну а як яно можа прыйсці з іншага боку-то? Беларус, акрамя таго, што ён паталагічна наіўны, ён яшчэ паталагічна нічым не цікавіцца. Менавіта, што навокал. Ён пиздец як засяроджаны на сабе, у хуёвым сэнсе гэтага слова. На сябе, канкрэтна на сябе, а не на сваім народзе, не на сваёй сям'і, а на сябе. Яму трэба, каб быў камфортик, каб быў плюс вайбік. А ўсе іншыя да пізды, абсалютна. Абодва гэтыя фактары значныя для іх. Калі пачытаць дыскусію 90-х гадоў гэтых... Гэта бачна і па беларускім кантэнце. Толькі апошнім часам некаторыя YouTube-каналы, некаторыя Telegram-каналы пачалі рабіць кантэнт, які датычыць нечага, блядь, звонку, нейкіх звонкавых дыскурсаў, палітычных у тым ліку. 30 год просто, блядь, было гэта вечнае перажоўванне спрэчкаў пра мову, пра Лукашэнку, пра калхозны ягоны говор, акцэнт. Не больш ніхуя. То бок беларус, ён літаральна жыў, блядь, гэтымі мемамі пра Лукашэнку. Я просто вось памятаю, як Лукашэнка ўспрымаўся ў беларускім грамадстве да 20-го года. Гэта вось той мужик, які прыходзіць і кажа, вось у вас карова абосраная, на ёй ужо ўсё закарэла, блядь. І потым раздае, нахуй, аплеухі гэтым чыноўнікам, блядь, баярам ебаным. Правільна, нарэшце прыйшоў хазяйственнік пасля 30 год кіравання бесперапыннага. Сказаў, што каровы абосраныя,
Узяў просто і ось як такі праўдаруб. Просто мужик з сяла узяў і сказаў: у вас абосраныя каровы. Нарэшце хоць хтосьці пра гэта сказаў. Правільна, правільна. Літаральна сярэдняе меркаванне, якое можна было пачуць ад людзей, скажам, у грамадскім транспарце, з якімі ты сутыкаўся і перыядычна там мог перагаварыць выпадкова, гэта тое, што Лукашэнку проста перашкаджаюць ягоныя вось гэтыя баяры, чыноўнікі, перашкаджаюць яму кіраваць, і ўсё было б добра, калі б ён проста ўсіх перасадзіў нахуй у пізду, як Сталін. Ну, то бок літаральна вось гэтая калька з расійскага уяўлення сабе Пуціна. Што ён проста не ведае. Калі б ведаў, то, вядома, абурыўся б і тэрмінова увёў бы практыку сталінскіх чысткаў. Таму так, беларусы нават ганарыліся Лукашэнкам. Паглядзіце, у нас вось такі мемны прэзідэнт. У нас вось сацыялізм тыпу працуе, савецкія прадпрыемствы стаяць. Не распрадаў краіну. Унікальны шлях сярод постсавецкіх краінаў. А некаторыя дзеячы па тыпу там якога-небудзь расійскага ватаадміна яшчэ прыязджалі, казалі: так, ахуенна, ВВП на душу насельніцтва больш, чым ва Ўкраіне, гэта дасягненне вялікае, так, унікальная эканамічная мадэль, Лукашенко ўсё робіць правільна, гэта ані разу не працяг савецкай, блядь, эканамічнай сістэмы, якая працуе выключна на грашах з Расіі. Не, больш, чым ва Ўкраіне. Беларусы слухалі ватаадміна ў тым ліку і такі: так, блядь, сапраўды, у нас жа больш ВВП на душу насельніцтва, чым ва Ўкраіне. Мы ахуенныя. Чаго яшчэ можна жадаць-то, ёпта? Паглядзіце, і IT-індустрыя развітая, і IT-індустрыя развітая. Да таго ж яшчэ і IT-індустрыя развітая. І самае галоўнае, развітая IT-індустрыя. Чаго яшчэ трэба для шчасця чалавечага? Дзіўныя гэтыя апазіцыянеры нейкія. Адэптаў. А потым здарыўся каранавірус, Лукашенко ў мемах, якія раней успрымаліся як хі-хі-ха-ха, пачаў абражаць беларусаў, і яны такі: бля, нешта мінус вайбек. Мінус вайбек, нешта, блін, капец, канешне, ён нас не паважае. Не паважае ён нас, так. А вось Пуцін гэта іншая справа, так. Вось у Расію к нам далучыцца да рашкі. Там і боже мой, блядь, стыпендыя. Там і пенсіі вышэйшыя, ёпта, калі ты сілавік. І курорты ёсць уласныя. І рынак больше. І менш у турму саджаюць за усялякую хуйню. Гэта, дарэчы, праўда. Таму што ў Расіі за апошнія 30 год ніколі не было масавых рэпрэсіяў, а ў Беларусі яны зараз адбываюцца. Мінус вайбек, так. А потым яшчэ і кандыдаты прарасійскія зарэгістраваліся, якія нам абяцалі далучыць Беларусь да рашкі. І ён іх пачаў абражаць таксама. Як ён можа? Гэта ж расійская культура, музыка. Столькі усялякіх культурных праектаў сумесных. У нас там і сваякі, блядь, хуякі. А Лукашенко, ён парушае дружбу народаў, карацей. Бля, я толькі зараз заўважыў, што яны на фоне, дзе Фрэн у касцюме паўстанца фоткаўся. Шкада, што не з шаўронам СБМ. Славянофильство, там, Москвы.
пісьменнікаў нават многіх, там Шамякіна, іншых. У іх вот такая аргументацыя ў творах. А что мы будем делать без русского газа? А как мы а кто нам даст нефть? Беларус, якога Купала пророк называе панам сахі і касы, гаспадаром над сахой і касою. Так, гэта вельмі добра пра гэтага беларуса кажа. Пан сахі і касы. Яны кажуць, што беларус это калека, інвалід, дегенерат, ён не можа себе пракарміць. А пан сахі і касы гэта чалавек, які дахуя вось навыкаў сучасных прыдбаў, шмат у якіх новых галінах вытворчасці можа сябе праявіць, інавацыйныя тэхналогіі развіваць. Пан сахі і касы, ахуительны просто дэвіз у 21 стагоддзі, дзе ўжо, блядь, ніякіх няма ані касы, блядь, ані сахі, нават у сельскай гаспадарцы. Прынамсі ў краінах, дзе сельская гаспадарка рэальна існуе, а не як у Беларусі, блядь, дзе часамі нават бульбы, блядь, не хапае для таго, каб саміх сябе прыкарміць. Дык ён жа, па-мойму, так і сказаў, не? Не, ён жа сказаў, глядзі. Сахі, касы, гаспадаром. Вось. А што мы кажуць усялякія гэтыя Шамякіны, ці пра каго ён сказаў? Нават многіх там Шамякіна. Вось Шамякін, што яны кажуць, нібыта нафты не будзе, таму як бы нам без Расіі нікуды. Ён прыводзіць у прыклад Купалу, які называе беларуса панам сахі і касы, і гэта нібыта павінна нам сведчыць, што беларус насамрэч ён такі працавіты, ён і без нафты прыжыве, таму што ў яго ёсць, блядь, каса і саха. Вот такая аргументация у творах. А что мы будем делать без русского газа? А кто нам даст нефть? Беларус, якога Купала пророк называе панам сахі і касы, гаспадаром над сахой і касою. Яны кажуць, што беларус это калека, інвалід, дегенерат, ён не можа себе пракарміць. Вось. Ну, што я неправільна заінтэрпрэтаваў? У вачах Дашкевіча Купала узнёс беларуса да ўзроўня пана. Ён жа не спадар касы і сахі, а пан касы і сахі. Усё, блядь. Мільёнаў беларусаў ганаровы статус. Не могуць себе пракарміць. Трэба, каб Расія давала нафту і газ. І ў перакладзе это азначае, мы ідыёты, калекі, мы не можам працаваць, не можам сабе зарабіць. Але ж гэта неправда. Это неправда, у нас ёсць каса і саха, і мы над ёй гаспадары. Даць магчымасць працаваць, і ён будзе паспяховы. І у адэптаў... Не спадары, прашу звярнуць увагу, а гаспадары. Расійская. Таму што у нас будзе газ. Свету. Ну вот. Блядь, такая тупая хуйня. Сука, блядь. Мы не спадары, а гаспадары, таму што у нас ёсць газ. Дашкевіч анархафеадаліст. Анархапрымітывіст, магчыма. Я думаю, спалучаюцца гэтыя две ідэалогіі. Феадаліст, мне не падабаецца гэты тэрмін. Феадалізм гэта тэрміналогія марксісцкая. Ніякага феадалізму ніколі не было. Ну, прынамсі на нашых тэрыторыях. Арды і дайце нефці, потому што здохнем без вашай нефці, працаваць не хочам. Але слухай, вось ты сапраўды вельмі важную рэч узняў, таму што большасць беларусаў абсалютна прыхільна ставяцца да беларускасці, да беларускай мовы, нават калі яны не размаўляюць па-беларуску, так? А сілавікі не. Дэкларатыўна, выключна дэкларатыўна, таму што сярэдняе сцверджанне беларуса аб тым, што ён валодае беларускай мовай, як ён кажа, ведае беларускую мову, заключаецца ў тым, што ён проста так кажа. Ён насамрэч не ведае беларускай мовы. Ён максімум можа ўспрымаць яе на слых. Магчыма, штосьці прачытаць на ёй. Але ён не ведае беларускай мовы, таму што ён ёй не карыстаецца і не можа карыстацца нават на прасцейшым узроўні. Гэта як праводзіліся ў нас перапісы насельніцтва, і людзі пісалі сабе беларускую мову.
як першую родную. Просто таму, што ім самім сорамна прызнацца, блядь, што яны што яны, блядь, русакі ёбаныя. Адсасі. А мабыць, ты? То бок для многіх з іх гэта чырвоны сцяг, так? Гэта чырвона-белы сцяг, па якім трэба абавязкова патаптацца, так? Беларуская мова, за якую трэба даць па галаве, так? Чаму так? Сярэдняя беларуса спытае, што такое гаспадар, дык ён пра газ падумае. Ну, як я, так. Адкуль гэта ідзе? У карнікаў адкуль гэта ідзе? Ну, з выхавання ідзе. Ну, у карнікаў гэта часткова ідзе праз тое, што палова гэтых карнікаў гэта проста чурас, блядь, з Расіі. Якія абсалютна ніякага сентыменту да Беларусі не пытаюць. Кажу табе, нават сябе ўзгадваю. Ну, от вучылі так на школе. Брыдзіцца гэтым. Брыдзіцца беларускай мовай. А потым, ну, чалавек ужо там... Ну, гэта праўда. Тут няма чаго дадаць ці заўважыць. Карыта насёрбаўся. І ўжо не толькі там антыпатыя да беларушчыны, але ўжо, ну, і карыта цягне. Я разумею, што калі я пачну тут па-беларуску, ці калі я там выкажу нейкую спагаду, ну, это будзе ўспрынята як нешта варожае. Але праблема не ў карніках, праблема не ў іх, праблема ў нас. Вот сидзіць з табой чалавек размаўляе, які прэтэндуе на нешта, і не можа па-беларуску связаць некалькі слоў. І кажа, я люблю Беларусь. Я рады, што гэтыя людзі любяць Беларусь. І рады, што яны артыкулююць гэта і кажуць, што я люблю Беларусь. Але нам трэба зразумець. Маскіроўка такая, так. Бля, ну сілікоў там таксама шмат. Дзе там? Не, любоў павінна развівацца. Любоў павінна... Ці ты пра перапіс насельніцтва? Ну, ўсё ж такі давайце ўзгадаем, што большасць насельніцтва Беларусі жыве ў гарадах, а не ў сёлах. Учынкі. Это як дзіцёнак. Калі ён расце, ён 2 гады, ён ці любіць он маму 2 гады? Ну, конечно, любіць. Но ён можа маму укусіць. Ён можа маму ручкай ударыць. Так, як вось беларусы укусілі за руку Лукашенко, з якой ён карміў іх калам. Ну, 2 гады. Ты глядзіш, ну, на гэта як бы шалады. У карных органах. А, ну, таксама так. То бок людзі, якія прасцей ставяцца да гвалту, але так ці іначай, такія людзі, яны звычайна на кіроўчыя пасады не здольныя ісці. І тады трэба ўзяць якога-небудзь чураса з Расіі, які будзе выконваць гэтую функцыю лідарскую. Ты ему скажаш, так нельга. Ну, калі он 22 так робіць, а калі он 52 так робіць. І вот беларусы... Вось, ну, тыповы прыклад гэта Караяў, які камандаваў усімі гэтымі разгонамі мітынгаў у 20-м годзе. Так робіць. У 52 гады ён можа маму укусіць і маму ударыць ручкай. Ну, казаць, я люблю маму. Вы будзеце развівацца? Вы будзеце ісці далей ці не? Не, яны не хочуць. Таму праблема вся ў нас. Самі мы вахлакі. Пакуль мы не зразумеем важнасць беларускай мовы, у нас няма ніякіх перспектыў. Я разумею, што ты, напэўна, апелюеш да маёй гутаркі з Віктарам Бабарыкам. Ну, конечно, апелюю. І я хачу спытаць у яго, якога ты меркавання пра яго прытрымліваўся ў 20-м годзе. Цяпер. Мяне гэтыя все людзі не цікавілі ў 20-м годзе. Ёсць адзін сваяк у нас, які ў 20-м годзе казаў: ай, гэта агент, ай, ты там у Маскву, ай, ты то, гэта сё, прычым ты сваяк размаўляе, ну, пераважна па-расійску. Ну, пашоў за ўсіх падпісаўся. Калі даведаўся, што іншы іхні сваяк не падпісаўся, яго пацянуў і яго падпісаў за ўсіх, да? Разумеючы, што яго такое стаўленне да гэтых людзей. Я лічу, што гэта вельмі добра, што такі чалавек, як Віктар Бабарыка, выйшаў з гэтай сістэмы, кінуў ёй выклік. Я з ім персанальна не знаёмы. Ну, я табе казаў, што мы пісалі всім палітвязням лісты, і Бабарыку пісалі, і маліліся мы за Бабарыку, за Марыю Калеснікаву. І Віктар адказваў нам нешта, і дзеці ім малявалі малюнкі. Добра, што людзі паўсталі супраць хлусні. Прыйшоў дзень, калі яны паўсталі. Але да чаго я... Бабарыка адкрывае канверт, а там просто вялікімі літарамі тыпу намалёвана
Не просто написано, а менавіта, што намалёвана на лісце паперы такі. Ты пидор. Блин, не забылі. Эх, ганаруся беларусамі. Трэба ісці далей. Заб'ю толькі палову з іх аб украінскі фронт. Не трэба вісець у мінулым, якое цябе цягне і паглынае. Ну не трэба ў гэтым вісець. І калі вы не ідзіце далей, ну на што вы прэтэндуеце, пра што вы гаворыце? Таму, ну, у мяне не было ілюзій. Я не тое, што не агітавала, я нават як бы старался і ввогуле не заўважаць. Ну, калі я слухал вот это ў Чарнігаве, ну я чырванел. Это дикая жудасць. І што бы я чакал вот ад яго там, ад Мары, каб яны сказалі, ну прабачце, ребята, ну тупанули. Ну робіцца выгляд, што все нормально. Табе нагаварыць слова можна якіх заўгодна. Ну, як кажуць у беларускім народзе, да калі ты брэшаш? Ну калі ты брэшаш, ты тады брахаў? Ці ты зараз брэшаш? Ты гаворыш супрацьлеглыя рэчы. І моя прэтэнзія такая, ну не брашыце. А вы, журналісты, як бы, ну, гатовы слухаць, што вам гавораць. Вам гавораць, ну класна, вы добрыя рэчы гавораць, добра, будзем слухаць. Трэба задаць пытанне, паслухай, а калі ты брахаў, тады ці зараз? Нам трэба разабрацца. Ну, ён сказаў, што брахаў тады. А, ну супер, я не даслухаў гэта. Не, ну, то я завуалявана, але... А завуалявана не трэба, трэба канкрэтна сказаць. Паслухайце, ребята, я вам брахаў. Ну так, ён сказаў, што У з 14-го 20-м годзе я казаў, года для рэпрэсій яго нема. ўсё было ясна. Я спрачаўся са сваім сябручочкам Стасем Карпавым там у эфіры нейкай студыі. Я кажу, дык яны ж брэшуць. Бабарыка ўзначаліў антырускі бунт. Не, з майго пункту гледжання галоўная правіна Бабарыкі, яна заключаецца не ў тым, што ён там Крым не прызнаваў, Каліноўскага, блядь. А Каліноўскі ў яго не мог за Беларусь змагацца, таму што Беларусі не было. Галоўнае, самае шкоднае, што ён піздзеў у 20-м годзе, гэта што масавыя палітычныя рэпрэсіі ў Беларусі гэта міт. І што не будзе ніякіх масавых палітычных рэпрэсіяў. 6 год, блядь, у Беларусі трываюць масавыя палітычныя рэпрэсіі у значнай ступені праз ягоную гэтую авантуру. Вось гэта самае паскуднае, блядь, што ён казаў і прасоўваў. Гэта нават горш за Крым, там, блядь, за Каліноўскага і іншую хуйню, там, сцяг, герб і так далей. Цяпер кажуць, ёсць рэпрэсіі. Ну для чаго? Тады, разумееш, якая праблема? Вось, ён узгадаў пра рэпрэсіі. Так, гэта, блядь, самае важнае. Што ён тут сказаў? Казаў, рэпрэсій Для яго няма. ўсё было ясна. Вось, блядь, ну я ж літаральна, блядь, сказаў, што масавыя рэпрэсіі гэта міт, што нічога не будзе. Немагчыма забраць галасы у, колькі ён там казаў, 50-80% насельніцтва. Блядь, ну ведаеце, магчыма нахуй, магчыма, таму што вы жывяце у аўтарытарнай, ужо таталітарнай нахуй краіне. Са сваім сябручочкам Стасем У Карпавым. якой вас ратавала толькі тое, што на вас усім было похуй да пары да часу. Там у эфіры нейкай студыі. Я кажу, дык яны ж брэшуць. Цяпер кажуць, ёсць рэпрэсіі. Ну для чаго? Тады, разумееш, якая праблема? Што мы самі, і вы, першую чаргу, журналісты, вы прадукуеце вось гэтую як бы такую інфантыльнасць. А, ну брэша, ну добра, мы разумеем, чаму ён брэша. Стасік сябар мой даказваў. Ну ён брэша, да, но ён брэша вот для гэтага, а тут ён брэша для гэтага. Ну паслухайце, у нас... Ну калі Бабарыка так ахуіцельна брахаў, што яму сапраўды ўдалося заняць уладу, а потым сказаць, карацей, я ўвесь гэты час прыкідваўся руснёй, проста з палаты мераў і вагаў. Але цяпер я карацей дастаю са свайго, блядь, са сваёй валізкі, са свайго чамаданчыку чырвонага, дастаю праграму БНФ з 90-х год і яе рэалізуе. Вось. Каму не падабаецца чамадан, это валізка, вакзал, Москва. Вось гэта было пахуіцельна. Тады можна было апраўдоўваць ягоны піздёж хоць да пасінення. Вось як піздёж Лі Куан Ю.
апраўдоўваць, калі ён збіраўся на словах будаваць сацыялізм у Сінгапуры. Просто каб да ўлады прыйсці, а потым сказаць, у вас ёсць 24 гадзіны на тое, каб пакінуць тэрыторыю маёй юрысдыкцыі. Вось гэта база, так. А тут просто руснявы пиздеж дзеля руснявага пиздежу. У нас ужо ёсць бацька хлусней. Лукашенко. Ну асабіста мне гэтага хопіць. Ісус кажа, сатана. Ну, дарэчы, у Лукашэнкі лепей атрымалася, чым у Бабарыкі. І Лукашенко ёсць падазрэнне, сказаў за сваё жыццё менш руснявай хуйні. За Бабарыку. Вось літаральна, блядь. Асабліва позні такі Лукашенко прыкладу 19-го, пачатку 20-го году. То бок, калі параўнаць Бабарыку пачатку 20-го году і Лукашенку пачатку 20-го году, то у Лукашэнкі значна больш было пра беларускіх тэйкаў, чым у ягонага контркандыдата. Гэта агентура, гэта людзі, якія скампраметавалі сябе, гэта маргінез, якія зайшлі ў тупік. Гэта мы. Інструктор по фістингу даслаў 500 расійскіх рублёў з пакрыццём камісіі, піша на празднічны стол на Камаедзіцу. Дзякую табе вялікі за 500 расійскіх рублёў, ты неверагодны. Камам наядзімся ўсёй сям'ёй. Так, і ўсім чатам. Я пасля стрыму просто гэтыя грошы ўсе раздаю сваім любімым падпісчыкам. І мы разам ідзем за камавікамі у бліжэйшую бедронку. Таму дзякую за донат. Увесь кам будзе з'едзены. Гэта беларуская нацыянальная ідэя. Вось калі б мяне запрасілі на Еўрарадыё, на праграму «Ідэя X», я прыйшоў і адразу сказаў: нацыянальная ідэя беларусаў заключаецца, па-першае, у тым, што чым горш, тым лепей, а па-другое, у тым, што ўвесь кам будзе з'едзены у працэсе Камаедзіцы. І мы будзем потым гадамі гэты момант святкаваць. Батька всякой хлусни. Это батька хлусни поселился в Беларуси. И его адепты, которые створили себе идола, называют батьком. Так и есть. Батька хлусни. Ну хопить одного. Тому... Не, ну зноў ж такі, палітыкі хлусяць. Ахуець, як гэта магчыма? Выключны беларускі сцэнары, выключна беларуская праблема. Палітык хлусіць. Палітык, кіруючы краінай, хлусіць. Ахуець. Ніколі такога не было, і толькі ў беларусаў. З усіх, не тое, што постсавецкіх, а, блядь, з усіх краінаў па ўсім свеце Беларусь унікальны сцэнар. Толькі ў якім-небудзь Зімбабве можа паўтарыцца такая сітуацыя, што прэзідэнт узяў і напиздзеў свайму народу. Пиздец. Як беларусы ў прынцыпе жывуць-то ў такой краіне, дзе палітыкі ім пиздзяць. До кінця. Так, ну з такімі донатамі сапраўды да кінця. Тут паўгадзіны стрыму засталося яшчэ. Самае трывалае засталіся, я гляджу. Ну сёння відосы так сабе. Дзякуй Богу, што такія людзі, як Віктор Бабарыка і іншыя, якія, можа, нават бліжэй... Чат не вельмі актыўны. Я звычайна, калі відосы гляджу, просто з чатам піжу пастаянна. А так, ну, прыходзіцца душніць, таму што відос замовілі за грошы. Іншых відосаў няма. Па другой, глядзім па першай, вось гэта. А тут духаніна, прыходзіцца таксама пару паддаваць. А колькі гэтага кала? Ён увесь замоўлены. Усё інтэрв'ю. А то бок яшчэ гадзіна. І былі в гэтай сістэме. Выйшлі з яе, узняліся і патрымалі. Гэта называецца першая чарга.
Падпісчыкі неўраманархі, яны проста закідваюць сюды усялякае смецце за капейкі. А я потым вымушаны глядзець гэта гадзінамі на стрымах. Праўду. Супер. Нам трэба дзякаваць гэтым людзям за тое, што яны зрабілі гэты крок. Бабарыка прынёс вялікую ахвяру. І дагэтуль працягвае прыносіць сын ягоны пакутуе. Яго катуюць 6-й год. Віктар прыносіць гэту ахвяру. Але, давайце, неяк разважаць. Дарэчы, многія лічылі, што Бабарыка, магчыма, рука Крамля, так, што за ім Масква, але ў інтэрв'ю Віктар Пеніс. адмаўляе гэта. А магчыма, нават клітар Крамля. На адрэз скажа, што Бабарыка гэта клітар Крамля. ніякай Масквы не было, што ўсё гэта выключна ягонае ўласнае памкненне, за якое ён дорага заплаціў. Ты верыш яму? Як бы так сказаць, у нас няма доказаў Які Норвуд? У каго? не верыць. У каго з іх? Ці ты пра мяне? Што ён кажа? Я не маскоўскі кандыдат. У мяне няма прэтэнзій, маскоўскі ці не маскоўскі. У гісторыі дэмакратычнага руху на многіх кандыдатаў... Каб па шкале Норвуда ацэньваць, трэба, каб быў выгляд зверху. Або каб ён галаву апусціў вось так. Гэтае таўро, Так складана праз перспектыву. ён нейкі маскоўскі. І некаторыя з іх як бы так і ганарыліся, што вот мяне будуць, можа быць, больш падтрымліваць, калі нехта прыдумаў, што я маскоўскі. Прэтэнзія канкрэтная, пра канкрэтныя рэчы. Тое, як вы зганьбілі Беларусь у Чарнігаве, вы павінны прасіць за гэта прабачэнне. Як бы ты сказаў у Чарнігаве, калі б была магчымасць у цябе там сядзець і размаўляць з украінцамі, што б ты ім сказаў? Так а што сказаць? Тое, што і табе, што мне казаць украінцам? Беларускі народ пакутуе. Тым ліку, многія цяпер мы нават публічна не ведаем гэтай гісторыі. Я ведаю, калі размаўляю з сябрамі, якія в Беларусі, кожны дзень арыштоўваюць за падтрымку Украіны. Катуюць у тым ліку маіх братоў-сёстраў з пратэстанцкай царквы. Арыштоўваюць кожны дзень. Пра гэта не пішуць, гэта ніхто не ведае. За падтрымку Украіны. Я б казаў тое, што табе кажу. А калі вы не маеце што сказаць, маўчыце тады, не размаўляйце. Гэта правільна, што беларусы, многія беларусы, некаторыя беларусы пайшлі ваяваць за Украіну ў 22-м годзе? Канешне, правільна. Проста ў кожнага свая мера магчымасцяў, свая мера адказнасці. Я маючы малых дзяцей на руках. Правільна гэта было ў выпадку, калі мы гаворым пра людзей, якія ва ўкраіне жылі і баранілі свой дом літаральна. А вось заклікі, напрыклад, ад таго ж Пазняка з Польшчы. Гэта не нацыянальныя людзі, гэта агентура, гэта людзі, якія скампраметавалі сябе, гэта маргінез, якія зайшлі ў тупік. Так, тут карыснае паведамленне поступіла. Инструктор по фистингу задонатил 100 рублей российских с покрытием комиссии. Пиша: можешь определить правила для скипа видоса и сколько надо задонить? Я смогу спасти твой сон. Я, вядома, павінен быў напісаць гэта ў апісанні, гэта мой праёб, але правіла ёсць такое, і ты павінен заплаціць проста ў 2 разы больш, чым каштуе відос. То бок нам засталося, скажам, акругліўшы ўжо, засталася гадзіна, па першай чарзе гэта 6 еўра/даляраў. То бок ты павінен задоніць 12, каб праскіпаць. У рублях расійскіх гэта 1200. Не выхоўваючы з пакрыццём камісіі. 3,5 гады. Не магу гэта зрабіць. Хтосьці можа гэта зрабіць. Гэта героі. Нам трэба дзякаваць Богу за тое, што многія самаахвярныя людзі... Але дзякуй за 100 рублёў, ты неверагодны. Дзякуй. У Беларусі і ва ўкраіне змагаюцца за Украіну. Вось я казаў пра тое, што я асуджаў і раней, і цяпер асуджаю гэтыя заклікі да беларусаў, якія жывуць у Польшчы, ўсё кідаць і ехаць ва Украіну ваяваць. Гэта абсурд. Калі вам сапраўды хочацца ваяваць за сябе, за свой дом, то
рыхтуйцеся да абароны Польшчы ў будучыні, калі вы жывяце тут. Не трэба ехаць, блядь, наймітамі ва Ўкраіну. Вам ніхто за гэта дзякуй асабліва не скажа. Ну, дзякуй вам скажуць, але на словах, так бы мовіць. Вам гэтая вайна не прынясе ані грошай, ані статусу ва Ўкраіне. То бо калі вам падабаецца проста ваяваць як прафесія, то у мяне праблем ніякіх няма. Просто калі вы думаеце, што у планах Украіны ёсць у вас адпаведна вашым заслугам узнагародзіць, то вы памыляецеся. Ось. Але да людзей, якія ва Ўкраіне жылі да 22-го і бароняць яе зараз на вайне з ражкай, я маю вялікі шацунак. Такс. Ну, маю на ўвазе беларусаў. Гаюцца такім чынам за Беларусь, за свабоду. Северинец даволі добра выказваецца пра Калеснікава, згадваючы Не тое, каб ім быў патрэбны мой шацунак, не тое, каб ён шмат каштуе. Żeby nie było złodziejstwa, żeby nie było niczego. Інструктор па фістінгу заданаціў 1199 рублёў з пакрыццём камісіі і піша: «Белья не хватает, ну ладно, тогда продолжаем смотреть». І вось як мне гэта ўспрымаць? Не, насамрэч хапае, таму што ты заданаціў у еўра 12.24. Таму просто скажы, і я скіпну. Гледачы, як вы думаеце, ён сапраўды хацеў скіпнуць, ці гэта двайны тролінг? Трайны тролінг, чацвярны. Я павінен скіпнуць, ці затроліць у адказ і сапраўды сказаць, тыпу, ну, 1 рубля не хапіла, выбачай. Так ці іначай, дзякуй за 1200 расійскіх рублёў, ты неверагодны. Дзякуй Божа, што ў мяне ўсе гэтыя грошы драўляныя пераводзяцца ў сапраўдныя еўра і потым выводзяцца на картку. А ён казаў, якой ён дэнамінацыі? Дашкевіч? Ці інструктор па фістінгу? Я не памятаю, я не шару за лора Дашкевіча, гэта хутчэй да Патрыка. Ось пытанні ўсе гэты. Ён гэты відос замаўляў, і ён хутчэй за ўсё нешта ведае па тэме. Йен гэта валюта кітайская, па-мойму, такая. Ці я блытаю? Китайская ж валюта йен, ці не китайская, некая іншая азіяцкая. Не, ну калі б мне у йенах данацілі, было б яшчэ лепей. Патрык. Ці гэта павінна было азначаць йон, і ты просто як русак пішаш е замест йо. Ну что, скипаем ці не скипаем? Ладно, скипаем. Я вырашыў, што гэта скіп. Алло, алло, живем? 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 Пишите, мы живем ці не живем? Живем ці не? Жыве Беларусь ці не жыве ўжо? Напишите, ці Беларусь жыве. Давайте, жыве Беларусь, Беларусь жыве. Живем, добра. Маргінез переспал бы з Ровдо. Што такое Ровдо? Калі гэта жаночы фімбой, то безумоўна. Так. Я не памятаю, што я казаў ужо, похуй. Відос скіпаем.
відос з кіпам. Я, па-мойму, казаў, што першая чарга будзе по-любому хуйнёй, таму як бы зараз з аднаго зашквару у другі, з адной лазні душнай у другую просто адразу. Нават не попялёхтаўшыся у халодзенькім снезе. Што там у нас за відэа будзе? О, ну слухайце, у прынцыпе гэта цікавей, мабыць. Так. Толькі я зноў хачу ссаць. Давайте я адыйду, зараз вярнуся хутка. Сядзіце пакуль, папішыце што-небудзь у чат цікавае. Хто яшчэ падабайкі не праставіў, прастаўляйце падабайкі і падпісвайцеся на усялякую хуйню па спасылках у апісанні. Так, я з вами. Подохла Беларусь, Ровдо это журналюга з НН. Я яе не бачыў ніколі, ці яго, я не ведаю, гэта мужчына ці жанчына. Там вот цяжка сказаць. Вось з пытаннямі пра пераспал, пра ебаў, гэта хутчэй да Олега Фрэна. Галоўны у нас аматар засоўваць сваю. Ладно, забудьте, что я сказал. Стыдно и больно. Стыдно и больно. Себе. Стыдно и больно. Так, стыдно и больно. Нормальный сегодня стрим по донатах, дарэчы, просто нечакана ажно. Відаць, сапраўды згаладаліся. Текс. Сасен даслаў $4. Даслаў спасылку па першай. Окей. Гэта не нацыянальныя выбары, гэта агентура, гэта людзі, якія скампраметавалі сябе, гэта маргінез, якія зайшлі ў тупік. Так. Секунду, мне трэба спачатку на першы донат адказаць. Занесці гэта ўсё.
Так, было 4 даляры. Атрымліваецца 40 хвілінаў. Так, так. Так. Занесена. Ахуенны контент, я так гляджу по превьюшцы. Дзякуй за 4 даляры, Сасен, ты неверагодная. Вось табе сэрцайка. Тикс. І наступны донат. Инструктор по фистингу 100 рублёў с покрытием комиссии российских. Бля, я уже подумал, ты взял от Скабра привычку максимально бесцеремонно обрывать стрим, а это просто упали. Ну так. По видосу и скипу не успел ответить на твое усмотрение. Широкая дискреция ТКСКЗТ. Вось апошняе я не зразумеў. Магчыма, я перастаў спрымаць тэкст на расійскай мове. Канешне, але хутчэй ты або скарыстаўся нейкім мемам, за які я не шару, або памылку друку карацей здзейсніў. Дзякуй за 100 рублёў з пакрыццём камісіі, ты неверагодна. Агулам я не люблю параўнанні з іншымі стрымерамі, але табе можна. Я наколькі разумею, ты бязвылазна сядзіш на стрымах Скабра, таму што ў цябе літаральна кожнае другое паведамленне пра Скабра. На гэтым стрыме, на папярэднім стриме было пра Скабра, перад гэтым было пра Скабра. Але мяне цалкам гэта задавальняе, таму што ты літаральна за апошнія стрымы наданаціў больш за ўсіх. Вось я гляджу зараз данаты на Donation Alerts, і ты амаль што адзіны чалавек, які за апошнія стрымы дасылаў мне грошы, таму як бы табе дзякуй вялікі. Дзякуй. Відос мы скіпнулі. Будзем зараз глядзець ваўкалака у гэтага ў шэрага кота. Пол гэта подлога. Не, пол гэта лава. Маргинес, у тебя высшее образование есть? Если да, то что ты окончил? У меня бакалаўр нейробиологии. Окончил я яго учора. Літаральна. Абараніў дыплом свой. Таму цяпер сертыфікаваны нейробіолог. Так. Давайте приступим до прогляду видео. Видео у нас называется «Калі и як вызволім Беларусь». Размова с Денисом Урбановичем с каналу Серый Кот Нью. Давайте, погнали. На фронте, будем так Вот. сказать, в силу своих. Как раз про фронт говоришь. Что, как там на фронте? Орки проснулись после зимней спячки. Ну, як сказать, наколькі мне вядома, ну вось по абстаноўцы зараз, ну я не могу сказать докладно уже там. Не точно, просто в общем. Вось агульна адзінае, что у них як та тактика мясовая засталась, она так и засталась. Стыдно и То бишь, больно. Стыдно и больно. Так. Сасен даслаў 4 даляры, яшчэ адна спасылка па першай. А гэта не тая ж самая спасылка? Ці ты проста яшчэ дакінуў? Гэта тая ж самая спасылка. А колькі відос сам ідзе? Ну-ка, давайте проверим. Ты пераплаціў. Ты хочаш яго падняць у другую, ці што? Ты напісаў па першай. Не, я магу яго перакінуць у другую, таму што ты ўжо заданаціў, у прынцыпе, на другую. Праўда, там мінус хвіліна 19 секунд. Ты замовіў зараз па другой чарзе.
Но я интуитивно хочу поднять у другую чаргу, потому что иначе не ясно. Нахуя было 2 разы писать по першей. Давайте подымем. Ну, калі я нешта неправільна зразумеў, то або у данаце, або ў чаце напішы, як я павінен гэта ўспрымаць. Ну, походу ваўкалак у серага кота скасоўваецца. Мы тут паглядзелі 26 секунд, я думаю, няма сэнсу гэты тайм-код записывать, просто ў наступны раз з нуля пачнем. Ну, давайте тады вось гэты контентик. Хаця зноў ж такі мы сёння не паспеем даглядзець, але прынамсі пачнем. Магчыма, даглядзім у наступны раз. Так. А у нас тут контент сур'ёзны. Я з Пінску і пишу, виконую авторські. Помолчи, калі ласка, пару секунд. Видео с каналу «О чем шепчут улицы». Называется... Стыдно и больно. Бля. Стыдно и больно. Стыдно и больно. Так. Стыдно и больно. Стыдно и больно. Ой, блядь. Сосен, $1. Бля, стримлапс лаганул. Подымаю видос у другую. Это не национальные люди. Блядь, пиздец, вы меня вырашили сегодня грошима закидать. Это маргинез, який зашли в тупик. Дякую, блядь, Лукашенко. Святкуем сёння ахуенный День незалежности Беларуси 3 липеня. Я готовы теперь просто вот со стягом у руках. Я секундочку. Я готовы со стягом сапраўднай, блядь, деревом, гусь. Готовы со стягом сапраўднай вольной Беларуси. Со стягом сапраўднай вольнай Беларусі я гатовы святкаваць савецкі дзень незалежнасці РБ, дзень, у які Менск быў вызвалены ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў, што, безумоўна, азначае волю і квітненне пасляваеннай Беларусі, якую вось мы да гэтай пары хаваем, і у нас няма выбору, так бы мовіць. Таму што свята сёння сапраўды нейкае адбываецца. Іншага дня, вось нібыта там яшчэ нейкі дзень ЗША, магчыма, мне яго варта было б адсвяткаваць, але, па-мойму, вось гэты сцяг, які толькі што я паказваў, ён і пад гэты дзень таксама падыходзіць. Таму што ўсё ж такі першым ЗША была Польшча. Гэта ўсе ведаюць. Так, а цяпер давайте донат прачытаем. Першай Амерыкай была Рэч Паспалітая. Так, я не сказаў, там, здаецца, дзякуй за донату $1, дзякуй за $1. І фактычна $1 у нас гэты можа перайсці у... Карацей, так, відэа замоўлена цалкам. Я просто напишу, што яно цалкам замоўлена. Там не хапала за хвіліну, цяпер хапае з гэтым $1. Дзякуй за донаты. Вы ўсе золатцы і неверагодныя. Не іранічна. Так, инструктор по фистингу. 100 рублёў расійскіх с покрытием комиссии. Лан, пора пойти вздрачнуть на портрет Скабра и ложиться в постельку. Спокойной ночи всем и приятного стрима. ТКСКЗТ это сокращение от «так сказать». Хз, почему я ожидаю от всех, чтобы было очевидно. Ну, вось невідавочна, асабліва калі не карыстаешся расійскай мовай на пастаянцы. Дзякуй табе за 100 рублёў с пакрыццём камісіі. Ты неверагоднейшы, ты самы неверагодны сярод неверагодных на сённяшнім стрыме, прынамсі. Ды і наогул адзін з маіх топавых донатараў. Дабранач табе, прыемнага сну і цудоўных выходных, потому что на выходных я стрыміць не буду. У нас цяпер стрымы, дарэчы, па панядзелках, серадах і пятніцах. Мне так зручней. І гледачоў так нібыта больш. Вось. У суботу і так ніхто не прыходзіць.
і ніхто не данаціць. Таму навошта мучыць сябе там людзей, стрыміць у час, калі ніхто на Ютубе не сядзіць або глядзіць проста іншых нейкіх стрымераў. Таму я вырашыў пераключыцца на панядзелак, сераду, пятніцу. І я буду стрыміць вось па 3 разы на тыдзень па 6 гадзін. І я лічу, гэта база наша на гэтыя вакацыі. Донатаў больш не было, правильно? Пакуль я бегаў за сцягом. Не было. Такс. Так, яшчэ раз, у нас відэа з каналу «О чём шепчут улицы». Называется «О чём шепчут улицы», Янка Дорошенко, «Звездный путь», ссоры, конфликты, комментарии, скупка. Ну што ж, пагналі. Прынамсі пачнем сёння, колькі нам засталося сядзець. Хвілінаў 10. Паглядзім. І потым на наступным стрыме калісьці скончым. Я з Пінску і пишу, виконую аўтарскі беларускамоўны рэп. Які гэта год? 1 год таму, 20 чэрвеня 25-го. Амаль што нават больш за год таму атрымліваецца. Нормально. Зачем обсирать человека, не знавшего в жизни, если человеку нравится, пусть занимается творчеством, по мне, как будто зависть хавает. А кто тут его обсирает? Те его прямо на видео обосрали. Давайте поглядим. Нібыта чалавеку вышыванцы. Як можна такога індывіда чакаць злога чыну? Не, вы будете переводить, если надо. Не, нормально. Я кайфую, я готов працаваць за бескаштоўна. Я, сука. Я таксама гатовы працаваць бескаштоўна, але мне вось мае гледачы перашкаджаюць гэта рабіць. Иди выключи. Я сука. Дзякуй Богу. Ну все понятно, я не обидчивый. Что-то я не продали. Заебался. Это мой текст, вы его пиздили. Все, это мои. Ты типа подал... Не, их по авторским правам за іншие песни. У турму. Турму? Да. Все, меня... Ну понятно, «Звездный путь» уже упал, закончился. Это ну, как бы все. Блять, я яшчэ раз хочу гэты момант. Я разумею, што потым будзе гэта ў асноўным відосе, зараз нарэзка, але... По авторским правам за іншие песни. У турму. Турму? Да. Все, меня... Ну понятно, «Звездный путь» упал, закончился. Это Блять, это просто нахуй комедия деяния. Он просто повинен был... больно. Стыдно и больно. Стыдно и больно. И он просто повинен был, блять, это, блять, як у мультфільме «Роботы», где гэта робоча, кухарка пачынала свою задницу крутить и просто кухню всю разъебывать. Пасля кожнага повороту. Также и Дорошенко повинен был просто разворачиваться и таки, блядь, раз одну шафу поклал, блядь, потом шуфлятку нахуй, окно пробил, вывалился туды, повалился на машину, я ее прогнул там, блядь, так само. Вот это было похуенно. Дорошенко гэта вось адзін з тых людзей, які калі падае, там разбівае сабе нешта, вось немагчыма ўстрымацца ад смеху. Просто хочацца глядзець на гэта і глядзець, як ён падае, потым такі: ой, блядь, блин, сука, ай, блин, ай. Просто бясконца, як на агонь, як на ваду. Так, і Дон Ригул заданаціў $1 і піша: дзякую за лекцію. Дзякую табе за $1. Блять, мушкі нейкія лятаюць. Дзякую вам за увагу. Я спадзяюся, нормально прайшла лекцыя. У мяне просто ёсць такое трохі адчуванне ўжо пасля, так постфактум, што атрымалася трохі сумбурна. Я хацеў гэта трохі неяк лаканічней, што ли, распавесці.
Але ну калі вам падабаецца, то і добра. Я просто даўненька ўжо такіх лекцыяў не чытаў, таму спадзяюся, наступныя будуць лепшай якасці. Дзякуй табе за даляр. Вось ты неверагодны. Так было дуже цікава. Дзякуй. Дзякуй. Я зараз буду спрабаваць надрабіць гэтыя мазгінезы, якіх я не выпускаў ну, паўгады як мінімум. І зараз часу больш з'явілася на тое, каб чытаць усялякую літаратуру дадатковую, і будзе больш тэматычных стрымаў па неўрабіялогіі і біялогіі наогул. Тані нібы было структуравана та чітко. Окей. Ну, значыць, я занадта самакрытычны. Так, ну працягваем. Коллекция, все. Гэты чал ён спецыяльна ўстаў каля той шафы, каб Дарашенко адышоў і перастаў граміць уласную кватэру. Блядь, чаму вы не замаўляеце просто нон-стоп контент з Дарашенкай? Вось гэта я разумею. Вось гэта хочацца сядзець просто і спажываць. Вось гэта рэальна ёсць як каментаваць. Не тое, што гэта інтэрв'ю, блядь, з Дарашкевічам, злым братам-блізняком нашага украінскага базюка Палескага. Хуй не стал крутить подшипник. А там нема... Спиннер тот заебал. Продал на куфе. Там батарейки няма, что ты крутишь-то, блядь? Я батарейки не менял. Сегодня Янка, завтра меня Янка. Серьезно, нахуй? Хто гэтым хлопцам дазволіў мацюкацца? Так. Все. Па-расейску тым больш. Во, вось гэта вось адразу вайбы палезся насамрэч. У Дарашэнкі галава памерам з дзве гэтыя палішкі з алкашкай. Вось як вы думаеце, судзячы па росце, хто з іх сапраўдны беларус, а хто украінец? Ты тоже вроде как? Нет. Курил когда-то. Давно уже когда, да? Работая в культуре, невозможно ни курить, ни пить. Немагчыма ні курыць, ні піць, таму Дарашенко не курыць і не п'е. Ну, всем привет. Сегодня у нас... А відос будзе па-расейску цікаваць, і Дарашенко наш все ж таки вываліць бібу на вонкі і скажа, я тут батя. Гость. Тата раздае. Новый. Думаю, сам представишься, людям расскажешь о себе немного. Всем привітання. Мяне клічуць Янка. Мяркую, што вы мяне бачылі на якім-небудзь беларускім тэлебачанні альбо ў тиктоку. Мы бачылі, так. Праўда, нам спатрэбілася адкрываць архівы КДБ, каб пабачыць твой выступ на Фактор Бай. Сумна вядомы. Але калі прасцей, я з Пінску і пішу, выконваю аўтарскі беларускамоўны рэп. Расскажи. А, ну все. Дзякуй за прагляд. Усім да пабачэння. Почему музыка, почему рэп, как, с чего это все началось у тебя? Ну, слухай, ось... Ну як музыка, слухай. Я задам сустрэчнае пытанне. Ось, калі ты якога выканаўца ты пачуў упершыню? У стылі рэп? Эминема, наверное. Вось. Я Што ён сказаў? У стылі рэп. Эминема, наверное. Вось. Я пачуў яго ў 6 Не, я не зразумеў. Гэта нейкая палеская гаворка, зноў ж такі. Вот. Я перастаў расейскую мову разумець, палескую мову. Праўду, я пісаў пра крывію, што трэба адраджаць гэты міт. Ніякіх, блядь, ВКЛаў, ніякіх, блядь, палесяў, ніякіх ліцьваў, выключна крывія. І тады быў Жыве крывія. Not Afraid. Эмінема, наверно, блядь, просто. Гэта быў Эмінем па-палеску. Популярны выйшаў, мне там нейкі сябра публітозу скінуў. Блин, як же я хачу. Вось віш-ліст, калі б Дарашенко мог бы мне зрабіць падарунак на дзень народзінаў,
Я б вельмі хацеў, каб ён запісаў беларускі кавер на трек Эмінема «Рэп Гад». Вось менавіта з такой хуткай чыткай, толькі па-беларуску. Каб ён перапісаў тэкст, каб там добра клалася ўсё, і потым яго зачытаў. Гэта моя мара цяпер. Гэта віш-ліст. Неяк так пайшло, што я ўсё жыццё і слухаю толькі нейкі амерыканскі рэп. Я з рускага нічога не слухаю, таму што не падабаецца. Вось там, дзе яно нарадзілася, той стыль мне і даспадобы. Ты пачакай, а чаму ты тады не слухаеш выключна чорны рэп, нігерскі? І ў 12 год паспрабаваў я напісаць песню, спачатку верш на конкурс у школе, і так неяк закруцілася. Спачатку быў верш, потым песня, а потым рэп. Мы там кліп снялі на каленках, а потым вось я тут з табой. Понятно. Ну, сейчас же ты не только рэп пишешь. Ну, слухай, зараз каверы, таму што працуючы ў культуры, трэба ўмець хоць трошкі спяваць, пагэтулі эстрадныя нейкія песні, ну не пішу, а менавіта раблю каверы, свае пераспевы ў сваім. А як думаеце, труп Скаймеры ён пад гэтай канапай схаваў ці недзе ў іншым месцы? Тогда хорошо. Мне как белорусу, если честно, чуть-чуть стыдно за то, что я тут язык вообще, практически не знаю. Но я могу так, пару слов Ну, слухай, по-белорусски. пытанне до таго, ведаеш ці не, гэта, у нас две дзяржаўныя мовы. Вось я размаўляю па-беларуску з табой, ты па-руску. Мы аднаго адзін разумеем, всё. Ахуенна. Вельмі важна было ўзгадаць, што ў Беларусі дзве дзяржаўныя мовы. Вось калі б не было, тады ўсё, нельга было б размаўляць ані па-расейску, ані па-беларуску. Дзяржаўная мова, яна ж спецыяльна створаная для таго, каб людзям дазволіць на ёй размаўляць. Блядь. Ты калі робішся беларусам, атрымліваеш беларускі пашпарт, то ты аўтаматычна павінен пераключыцца ў гэты двумоўны рэжым. Зноў ж такі, як пола існуе толькі два, так і мовы ў беларуса. Толькі беларуская і расейская. Трэцяга не дано. Слухайце, нам трэба ўжо скончваць на сёння. Стрымем 6 гадзінаў. Я хачу ўжо кушаць. Падстаміўся трохі. Мне трэба запісаць гэты тайм-код. 3:27. Тут просто кожная секунда лічыцца, так бы мовіць. Нельга упусціць і нельга забыць. Таму вось запісаў сабе з 3:27 до конца. Ну вось. Неяк так. Неяк так. Добра, шаноўныя. На экране зараз два маргінеза. Мой дапельгангер мне кажа аб тым, што трэба завяршаць трансляцыю, язык заплятаецца ўжо. Так, напаследак хачу сказаць дзякуй яшчэ сваім патронам. На ўзроўні Неўраманарх, дзякуючы вам у значнай ступені матывацыя працягваць стрыміць падтрымліваецца. Дзякуй Александры, дзякуй Патрыку і дзякуй Дмітрыю Наскаўцу. Подписывайтесь на YouTube, подписывайтесь на Twitch, на Kik, на Telegram-канал, на Twitter, на Инсту мою. Долучайтесь до нашего серваку у Дискорде, там часто бывает весело у голосовых. Або збіраюцца конфы, каб гуляць у нешта. Усім разам ёсць шанец і за бясплатна проста пагутарыць з цікавымі людзьмі з нашай канфы. Подписывайтесь на мой Patreon. Подпіска на ўзроўні мэцэнат дае вам доступ да нашага прыватнага чату ў Тэлеграме. Што яшчэ? Спасылкі на данаты ў апісанні, калі ёсць яшчэ жаданне па-за стрымом падтрымаць. Гэта таксама вітаецца. Прыходзьце на наступныя стрымы.
У панядзелак я, дарэчы, хутчэй за ўсё не буду стрыміць, таму што я прыйду на інтэрв'ю да Зміцера Наскаўца на ягоным канале. Вось. Але гэта будзе не эфір, гэта проста падзапіс. Таму панядзелак пралятае, хутчэй за ўсё мы з вамі спаткаемся ў сераду. Вось. Таму давайце ўсім да пабачэння, дабранач, прыемных выходных і да новых спатканняў. Дзякую усім за данаты, дзякуй за паведамленні ў чаце, і хто яшчэ не праставіў падабайкі, не зашэрыў, зрабіце. Калі ласка, вось, усім да пабачэння.